Пазнаёміцца з новымі людзьмі і знайсці новыя кантакты, бо гэта вельмі важна ў нашай працы. Паслухаць лідараў беларускіх, якія павінны сёння даць адказы на розныя пытанні, цікавыя пытанні, правакацыйныя пытанні, што атрымалася зрабіць за гэтыя апошнія 5 год. Это обмен идеями, обмен мыслями и навыками и тем, что мы имеем сейчас уже по истечению 5 лет. И самое главное, определиться с дальнейшей стратегией. Паразмаўляць з сябрамі, паразмаўляць з цікавымі асобамі і зразумець, што мы робім далей. Мінула 5 год, і трэба новы план. Мая мэта на канферэнцыі — гэта сустрэць маладых беларусак і беларусаў, абмяняцца ідэямі, зразумець нашыя патрэбы і што зараз мы можам зрабіць. Немножко подразнить всех тех, кто, с кем меня свела жизнь в эти годы. Те, которые по ту сторону. Пообниматься со всеми хорошими людьми. Пабачыць тых беларусаў, якія не здаліся. Я ведаю, што гэта толькі маленькая частка тых людзей, якія працуюць на змены ў нашай краіне. Паглядзець друг другу в вочы, высказаць складаныя пытанні, пачуць адказы, не баяцца гэтага і ўмець размаўляць цывілізавана, таму што я перакананая, што ў нас адна мэта. Ну, то, что мы остались и как бы никуда не делись и не растворились, это самое главное. Тое, што мы не пасварыліся і далей працягваем, нягледзячы на розныя такія складанасці, працаваць над тым, каб вярнуцца хутчэй дадому. Санкцыі, санкцыі. Мы продолжаем ціснуць санкцыямі, і гэта вельмі ўплывае на рэжым Лукашэнкі. Мне здаецца, наша галоўнае дасягненне за гэтыя 5 гадоў — гэта сіла духа, якую мы не втрачаем. І зразуменне таго, што мы нацыя і то, што мы шмат можам зрабіць для нашай радзімы. То, что мы есть и нас много. Мы жывыя, мы на волі, і мы дамагаемся таго, каб выцягнуць з турмаў тых тысяч беларусаў, якіх катуюць ні за што. То, что мы все еще есть, то, что мы находимся в международной повестке, и мы расширяемся, и мы остаемся вместе. Такая мирная сила. Мы остались самими собой. Гэта тое, што мы ёсць і мы мацнейшыя, чым мы былі ў 20-м годзе. Мы больш сталыя, і мы не страцілі гэтую годнасць. Мы змагаемся за лепшую будучыню для сябе і нашых дзяцей. Я не думаю, что у нас есть какие-то провалы. Мы просто учимся на своих ошибках, потому что опыт Беларуси уникален. То, что мы еще не дома. Мне здаецца, гэта тэмп вызвалення палітвязняў. Я разумею, што гэта дужа складаны працэс і шмат было зроблена. Да нет провалов. Галоўны правал, што мы не даціснулі ў 2020 годзе рэжым. Да, тое, што ў 20-м годзе мы не здолелі ўтрымаць гэту сітуацыю, былі фактычна не гатовы да яе, але я пераканана, што да новага ўздыму мы будзем больш сталыя, больш падрыхтаваныя, што тыя людзі, якія 5 гадоў працуюць дзеля гэтага, яны выканалі працу на памылках. Свабоды. Еднасці, гонару і годнасці. Финансирование. Не хапае единства. Оружие. Мне кажется, не хватает все-таки и культурной, и аналитической проработки всего вот этого опыта, который был. Вот сотворение мифа о 2020 годе, оно еще не произошло, не закончилось, и единый нарратив пока не сложился. И это работа, которая должна быть сделана. Аб'яднаная Беларусь. Вольны. Дэмакратыя. Свободный. Я бачу новую Беларусь вольнай. Свободный. Вольная. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Жыве Беларусь. Шаноўнае спадарства, Вітаю вас, гэта канферэнцыя «Новая Беларусь», другі дзень. Я спадзяюся, што вы ўсё ж такі глядзіце канферэнцыю, бо не было з раніцы нейкіх панеляў, таму што сёння усе удзельнікі гэтай канферэнцыі працуюць у працоўных групах, то бок шукаюць нейкае выйсце ці шукаюць нейкія парады, якія могуць уплываць на далейшы шлях беларускай дэмакратычнай супольнасці. Я ўжо знайшла першых людзей, якія могуць адказваць на вашыя пытанні. Зразумела, што ёсць пытанні асабістыя. Мне падаецца, мы можам крочыць да першай асобы. І першым на нашыя пытанні будзе адказваць, ён яшчэ не ведае, але гэта будзе Фёдар Паўлючэнка, галоўны рэдактар Рэформ Бай і бар Рэформ Бар. Гэта другая частка праграмы. Саша, что ты несешь? Учора было пытанне, ці ёсць цэнзура у вашай забаўляльнай часткі дзейнасці. Саша, что ты несешь? Ці неяк цэнзуруе вас калега? Ну, конечно, есть цензура, потому что калі б я дазваляў казаць, выказвацца Александру Напоўніцу, то гэта была б іншая праграма. Было б сорамна глядзець, але, ну, трэба неяк трымаць фармат, таму, безумоўна, цэнзура ёсць. Ну, гэта было пра жарцікі, каб вы неяк падабаечкаў нам наставілі, але ёсць пытанне, мне падаецца, учора у панелі, у якой вы ўдзельнічалі, гэта быў такі погляд рэалістычны, што трэба рэалістычна глядзець на тое, што нас чакае. Вы ўжо ў 10-м годзе адчувалі гэты, ну, я не ведаю, вайб змагання і вайб рэвалюцыі. Зараз у 20-м таксама шмат хто гэта адчуваў, але мабыць, нас чакае і 5, і 10 гадоў, і, ну, не ведаем, колькі гадоў. Ці падрыхтаваная, на ваш погляд як журналіста, дэмакратычная супольнасць і, па-першае, дэмакратычныя лідары да таго, каб весці гэтую дзейнасць ці барацьбу, якое слово вы абіраеце, ну, 10 гадоў ці больш? Ну, глядзіце, не мы выбіралі гэта жыццё, так атрымалася, што цяперашняя ўлада вырашыла за нас, што мы не павінны жыць у Беларусі, мы не патрэбныя яму персанальна. І таму ну, няма простага выйсця з гэтай сітуацыі. І калі няма простага выйсця, трэба прызнаць, што нам спатрэбіцца шмат высілкаў, каб дамагчыся зменаў у Беларусі, што гэта залежыць ад кожных. Гэта не, ведаеце, не начапіць браслетик ці з флагам некуды выйсці. Трэба кожнаму зарабіць грошы, уладкавацца, быць моцнымі, мець магчымасць падтрымліваць сяброў, знаёмых, тых же самых палітвязняў. І праз не ведаю колькі гадоў, спадзяюся, што хутка гэта будзе, але калі будзе акно магчымасцяў, тады шмат якія людзі могуць сябе рэалізаваць у гэтым. І нам патрэбна быць моцнымі, трэба мець рэсурс, каб у гэты момант ну, падтрымаць тых, хто ў Беларусі, зрабіць усё, прафінансаваць насамрэч гэта ўсё. І я лічу, што у нас ёсць такія лідары, не ўсе, наколькі я бачу, не ўсе ў палітычным класе гэта разумеюць ці згодныя з гэтым. Хацелася б, конечно, атрымаць, не ведаю, ну, пажартую зараз, уладу атрымаць хутка, і вось тады мы ўсё зробім. Не, так не будзе. Я бачу, ёсць лідары, якія разумеюць, што гэта доўгае змаганне і што трэба рыхтавацца. Ну, неяк так это выглядае. Ну, то есть гэта не, гэта даволі песімістычны погляд, але ён рэалістычны. Ну, вы ведаеце, гэта в акно магчымасцяў. Гэта ўжо такі штамп, які, мне падаецца, калі пра гэта кажуць, людзі закатваюць вочы. І ці гэтае в акно магчымасцяў толькі эмігранцкае, ці ёсць, на ваш погляд, мабыць, пра гледачоў, якія, ці чытачоў, якія праз ваша медыа камунікуюць, ці гэтае в акно, пра яго думаюць, яго чакаюць унутры Беларусі? Ну, глядзіце, я ўвогуле не веру ў тое, што цяперашнія дэмакратычныя сілы, калі будзе тое самае в акно магчымасцяў, яны атрымаюць уладу. Будуць іншыя людзі, будуць іншыя групоўкі, якія маюць рэсурсы. У Беларусі такія людзі ёсць. Атачэнне Лукашэнкі таксама ўжо зараз думае пра тое, як атрымаць уладу пасля яго смерці. Мы бачым зараз сітуацыю, калі Лукашэнка насамрэч сыходзіць. Гэта апошнія колькі там, не ведаю, ну, 5, 10, 15 гадоў, але гэта апошнія гады. Гэта ўсё, гэта сыход чалавека. І да гэтага сыходу будуць рыхтавацца шмат якія групоўкі, і прарасійскія, і. З атачэння Лукашэнкі. Яны маюць грошы, яны маюць рэсурсы. І нам таксама трэба рыхтавацца. Але калі ўсё адбудзецца ўнутры краіны, ці рэлевантныя гэтыя падрыхтоўкі і у якім напрамку? Ну, напрыклад, гэта пра адукацыю ці гэта пра свядомую журналістыку, ці гэта вось калі вы кажаце, што тыя лідары ці тыя палітычныя дзеячы, якія зараз нешта робяць у напрамку дэмакратыі, у якім напрамку, напрыклад, людзям, якія зараз знаходзяцца ў Беларусі, развівацца, каб у гэтым вакне магчымасцяў неяк сабе праявіць? Ну, глядзіце, калі б усё залежала толькі ад таго, што адбываецца ў Беларусі, магчыма, сітуацыя выглядала па-іншаму. Але зараз нават самыя простыя прыклады. Ёсць вайна, ёсць Расія агрэсіўная з даволі дзіўнай палітыкай знешняй. Ёсць суседзі, ёсць насамрэч Амерыка з даволі дзіўным прэзідэнтам. Шмат адбываецца. Я не ведаю, якія вокны магчымасцяў мы атрымаем, але мы, безумоўна, не толькі, я не падзяляю людзей, беларусаў, на тых, хто за мяжой, і тых, хто ўнутры краіны, таму што мы все маем сувязі, у нас есть сябры, мы размаўляем, мы ведаем, што гэтыя людзі хацелі пераменаў. Шмат хто хоча пераменаў. Дык вось, ну, трэба кожнаму рабіць сваю справу, добра рабіць сваю справу і, ну, ведаеце, не страціць гэтае адчуванне самапавагі. Мне падаецца, што вось гэта адчуванне самапавагі, оно можна захаваць па-рознаму. Можна, напрыклад, нават у Беларусі, нават у сістэме быць і дзесьці там захоўваць гэтае адчуванне, што я насамрэч чалавек, я беларус, я жадаю, каб наша краіна была незалежная. І калі штосьці пачне змяняцца, мы убачым і шмат чыноўнікаў, якія там перайдуць на беларускую мову адразу. І шмат нават праўладных зараз там экспертаў, якія дапамогуць, магчыма, дапамогуць хуткім зменам. Ну, той бок я тут бачу працу кожнага менавіта ў умацаванні сябе. Вучыце мовы, вучыцеся добра, назапашвайце веды, зарабляйце грошы. Вось гэта тое, што трэба рабіць для моцнай Беларусі. Я думаю, што у нас атрымаецца ўсё. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Фёдар Паўлючэнка, галоўны рэдактар Рэформбай. Ну, вы ведаеце, чалавек, які так любіць каву, які, калі ласка. Зачем за запись? Вы слухалі гэта, але я паспрабую яшчэ раз, бо мне падаецца, калі мы працуем на канале Светланы Ціханоўскай, але не можам пакуль для вас зрабіць інтэрв'ю з Сергеем Ціханоўскім, мы будзем працаваць яшчэ лепш. Добра, пойдзем з вами шукаць людзей, якія будуць лепш адказваць на нашыя пытанні, якія будуць больш дасяжныя да дыалогу. Мне падаецца, я бачыла Франака Вячорку унутры гэтай аўдыторыі, але калі не, некуды знік. Калі ласка, пішыце свае каментары, мы будзем спрабаваць наладжваць сувязь паміж вамі і вашымі пытаннямі і адрасаваць іх тым, каму вы іх накіроўваеце. Зараз, калі ласка, пойдзем шукаць новых асобаў, якія змогуць адказаць на вашы пытанні. Я не ведаю, ці чапаць зараз Сергея, бо ў яго есть нейкая больш актыўная камунікацыя, але мне падаецца, што спадар Дзяніс з офісу Светланы Ціханоўскай можа нам адказаць на некалькі пытанняў. А мабыць, і не. Зараз пачакаем. А можа, і не будзем чакаць, можа, яшчэ пашукаем людзей, якія змогуць надаць больш увагі пытанням, якія вы задаеце. Калі ласка, паколькі трансляцыя ідзе на некалькіх каналах, пастаўце падабайкі на кожным, на якім вы глядзіце гэтую трансляцыю. Ужо ёсць шмат пытанняў і да палітычных лідараў, і да актывістаў. Таму я буду спрабаваць іх задаваць, але для гэтага нам патрэбна знайсці час. Гляджу, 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 абіраю, хто б гэта мог быць. А давайте паспрабуем с вами. Ну ўсё, вы самі абралі гэты шлях. Так, ёсць галоўнае пытанне. Мы транслюем зараз на ўсіх каналах, якія являюцца партнёрамі канферэнцыі. Галоўнае пытанне, мне падаецца, вы так можете, каб нічога не добра. Гэта будзе пытанне больш пра тую партыю, у якой вы былі часткай, а зараз вы ўжо адзін. Вось мы разумеем, што вы на канферэнцыі, вы акрэдытаваліся, вы працуеце з дэмакратычнымі сіламі, але нагадайце мне, Сяргей, так, Пятрухін прозвішча. Вось вы пра што. Так, гэта ж пытанне, якое: чаму адзін з людзей, які працаваў у эфіры, унутры, а адзін па-за межамі? Не тое, чаму так атрымалася, а чаму, мабыць, вашыя шляхі разышліся? Ну, мы розныя. Па-першае, як і ўсе беларусы. У нас, ну, рознае меркаванне, розны досвед, розныя, ну, скажем так, мозги розныя, так? І я, ну, я зрабіў выбар, каб працаваць там у том накірунку, якім я працую. Ён зрабіў той выбар. І гэты выбары не супадаюць. Яны розныя абсалютна. Ну і таму вось мы разышліся. А што рабіць людзям, якія, ну, напрыклад, як прадстаўнікі дэмакратычнай супольнасці, абіраюць розныя шляхі? Ну, напрыклад, як кажуць, ёсць апазіцыя да апазіцыі, ёсць дэмакратычны шлях. Што рабіць? Ці трэба шукаць нешта агульнае, ці гэта добра, калі актывісты, палітыкі робяць нешта ў адным накірунку, але рознымі шляхамі? Вы ведаеце, што насамрэч гэта происходит постоянно. То есть некія кропкі соприкосновения ёсць, і многія структуры, яны разыходзяцца ў падходах, яны разыходзяцца там у ідэалогіі і так далей. Но калі здарыцца такое, што нешта вот, ну, нейкі есть момант, калі патрэбна сумесна нешта працаваць, гэта таксама ёсць. І мало таго, могу сказать, што многія структуры, яны пытаюцца аб'яднацца. Ёсць нейкія дамовы, ёсць нейкія якраз чырвоныя лініі, што гэта мы не праходзім, гэта мы не праходзім. Гэта все происходит больш кулуарна, но гэта добры досвед, і гэта таксама працуе на дальнейшее нешта. Вось. Ну а есть тыя, хто разыходзіцца, разочароўваецца. Гэта таксама такі працэс, гэта жыццё. Вы ведаеце, вось муж з жонкай таксама расходзіцца, хаця есть і агульныя дзеці, і маёмасць, і так далей. Гэта жыццё. Вось, і гэтага не пазбегнуць. Ну, такі працэс, а що зрабіць? І як такога чалавека, які можа абагульняць тое, што было і ёсць з намі за 5 гадоў, вы пачыналі сваю дзейнасць, калі быў такі вялікі ўздым, людзі імкнуліся да дэмакратыі. Зараз, праз 5 гадоў, гэта такое фэйсбучнае пытанне, але яго задаюць дэмакратычным сілам: ці наблізіліся мы да таго, з-за чаго некаторыя выходзілі на вуліцы, некаторыя галасавалі, некаторыя змагаліся? Ці мы наадварот, а мабыць, не мы, мабыць, абставіны зрабілі некалькі крокаў назад? Вы ведаеце, я не могу адказаць, за што людзі выходзілі на вуліцы. Ну, я на тот момант сидзеў, калі казаць про 20-ы год. Але ж вот то пачуццё справядлівасці, і каб чалавека чулі, і каб яго мнение таксама гучала, яно застанецца заўсёды. Што б не стварылася, яно застанецца. І зараз у нас ідзе адкат у гэтым сэнсе, таму што, ну, тое, што Лукашенко так жорстка пачне ўсё гэта рабіць, так, калі глядзіш гэты карты, кадры і збіцця там, і зараз гэтыя пасадкі ідуць і так далее, гэтым же павінна не мы. Вось. І людзі гэта таксама ведаюць. А вось гэта пачуццё справядлівасці, так, і сваіх правоў, яно засталося, але яго зараз самі яны так, людзі самі ў сабе яго прытапілі. Ну, асабліва тыя, хто ў Беларусі. А тут вось тут свабода, тут меркаванне. Зараз я ў панелі там у дыскусіі участвую, там такое звучыць, розныя думкі, там друг на друга не перабівайце і так далей. І гэта добра. І я таксама злуюся там. Вось, ну, это нармалёва. Ну, дзякуй вялікі. Мне падаецца, вось тое, што дыялог — гэта нармалёва, гэта добрая парада, добры вынік для таго, каб крочыць далей. Дзякуй вам вялікі, дзякуй вялікі. Мы яшчэ пашукаем, мабыць, у нас ёсць час, каб знайсці людзей, які адкажуць на вашы ці мае пытанні, бо пытанняў больш, чым жадаючых нечага нам распавесці, пра нешта казаць, але вы разумееце, што я Не прыпынюся. Сёння увесь дзень я вашы, дарэчы, любыя каментары, якія праходзяць такую цэнзуру, але не інфармацыйную, а пра словы, якімі вы неяк робіце зварот да людзей, я ўсё гэта раблю нататачкі, калі не бачу зараз, тады задам гэтыя пытанні пасля. У нас шмат пытанняў да Франака Вячоркі, да Паўла Латушкі, да Сяргея Ціханоўскага таксама, але я не ведаю, мне падаецца, ён не вельмі пакуль не вельмі хоча адказваць на вашы пытанні, бо чалавек сам сабе таксама і блогер, і актывіст. Таму, мабыць, на пытанне да яго вы будзеце ўжо чуць адказы на яго YouTube канале. Добра, зараз мы яшчэ пашукаем некага, хто нам, вітаю, хто нам дапаможа знайсці адказы. Гэта жывы эфір, таму вы ўжо некалькі гадзін, а мабыць, і некалькі дзён назіраеце, як я шукаю вось так вось вачыма тых, хто можа зараз нам адказаць на пытанне, і не заўсёды гэта адраснае пытанне. Шукаем разам з вамі. А вы можете ставіць свае падабайкі, каб я разумела, да каго больш накіроўваць пытанне. Дзяніс, калі ласка. Ёсць, калі ласка, вось каб з'явілася гэта плашка такая, Дзяніс, і вось далей, чым займаецеся ў офісе. Я дарадца па пытаннях дыпламатыі, кіраўнік аддзела па міжнародных сувязях. Каб было зразумела, чалавек, які даваў гэты каментар пра круглы стол з Лукашэнкам ці з амерыканцамі і таксама тымі, хто ўзяў уладу ў Беларусі. Бачылі мы заяву ў гэтым інтэрв'ю Саймона Шустера і Лукашэнкі пра тое, што я назову гэта інакш: дэмакратычныя сілы ці эміграцыя беларуская не удзельнічаюць у перамовах і што толькі беларуская зараз вось гэтая рэжымная частка і амерыканцы вядуць гэтыя перамовы. Як яно сапраўды з вашага боку і ці магчыма далучыцца да нейкіх перамоваў, ці лепш не перашкаджаць? І я думаю, што, як я і казаў раней, вось это ёсць два трекі, да, ёсць медыяцыя, пачатак дыалогу, і ёсць круглы стол, да, то бок это два такіх асобных трека. І тое, што зараз адбываецца, то, што у нас ёсць кансультацыі з амерыканскім бокам, моя встреча ў Белым доме, пастаянная размова з дзярждэпартаментам, з еўрапейскімі партнёрамі таксама, і той трек, які яны карыстаюць Лукашэнкам, это паказвае тое, што это ўжо такі шматгранны працэс, да, што это не выключана там за спінамі беларусаў. Безумоўна, для Лукашэнкі найбольш камфортны варыянт размаўляць толькі альбо там з Захадам, альбо з ЗША, альбо з Еўропай, без удзелу кагосьці яшчэ. Вось, але мы не мусім этого дапусціць, таму што, ну, немагчыма гаварыць пра будучыню Беларусі без беларусаў. Ёсць прынцып такі, вось па Ўкраіне таксама зараз дзейнічае перад, напрыклад, сустрэчай Пуціна і Трампа, да, на наступным тыдні, што нічога пра Украіну без Украіны, і той ж самае нічога пра Беларусь без беларусаў. Мы не можам як бы мець нейкую пазіцыю пра нас без нас. Вось таму наша задача максімальна як бы падвышаць стаўкі, максімальна ствараць такія умовы, каб і наша пазіцыя была мацнейшая, беларусаў пазіцыя была мацнейшая, і каб мы прысутнічалі ну, на любых размовах ці дыскусіях, якія тычацца Беларусі. А ці вы зараз адчуваеце, што вашыя партнёры, з якімі камунікуе і Святлана, і офіс Ціханоўскай, могуць неяк дадаць і офісы дэмакратычныя сілы, напрыклад, да перамоваў хай па пытаннях Украіны, хай па пытаннях палітвязняў, ці ёсць у гэтых інтэрв'ю і спробах, ну, звярнуцца, напрыклад, да Трампа ці да еўрапейскай супольнасці, каб гэта спрацавала, каб гэта они сказали: «Добра, ну, мы ведаем Святлану Ціханоўскую, хай далучаецца, бо гэта такая чаліня гэтай дэмакратычнай актыўнасці»? Сапраўды, вельмі важна вось за то, што асобная частка, якую мы робім па гэтай працы, апрача таго, што ёсць, ну, наўпроставая камунікацыя з камандай прэзідэнта Трампа, з амерыканцамі, ёсць таксама цэлы кола людзей, які працуюць з амерыканскім прэзідэнтам. Это сенатары, это кангрэсмены, гэта там ягоная сям'я, то бок цэлае кола людзей. Мы зараз, дарэчы, рыхтуем асобны вот такой як бы матэрыял, каб паказаць вось эту шматграннасць менавіта амерыканскага боку, але важна таксама еўрапейскі. Вось паглядзіце, як зараз адбываецца. Падрыхтоўка да саміта, сустрэчы Пуціна з Трампам. Зеленскі праводзіць кансультацыі пастаянна з еўрапейскімі лідарамі, з прэзідэнтам Стубам, з Мелоні, з Стармерам, Великабрытаніі, з Макронам, з Мерцам. Яны таксама камунікуюць з прэзідэнтам ЗША, да? Альбо вось была сустрэча, напрыклад, віцэ-прэзідэнта Вэнса і дзяржсакратара па замежных справах Лэмі. Тое ж самае робім і мы. Мы камунікуем з нашымі еўрапейскімі партнёрамі. Вось літаральна тыдзень таму сустракаліся з прэзідэнтам Фінляндыі Стубам, які практычна кожны тыдзень размаўляе з прэзідэнтам Трампам. І мы спрабуем впісаць Беларусь таксама вось у гэты кантэкст перамоваў. І тут самае важнае, каб Беларусь не стала суцяшальным прызам в любых перамовах. Вось, таму гэта такая асноўная задача. Зразумела, што Беларусь, там пытанне беларускіх палітвязняў, яно, на жаль, яно не з'яўляецца цэнтральным. І вось гэта наша задача, просто, ну, рабіць все магчымае, все намаганні, каб яно было больш рэлевантнае, больш патрэбнае, больш цікавіла як і прэзідэнта Трампа, так і нашых замежных партнёраў. Для Еўропы это прасцей ім зразумець, для Польшы, для Літвы, для там Нямеччыны. Яны разумеюць, што бяспека Беларусі і незалежная свабодная Беларусь таксама бяспека Еўропы. Вось, для ЗША трэба карыстаць таксама іншыя падходы, іншыя наратывы. Вось, каб это было ў іхніх нацыянальных інтарэсах, каб это было таксама ў інтарэсах прэзідэнта Трампа. Мы бачым, што прэзідэнт Трамп сапраўды, ён мае все магчымасці для таго, каб уладжваць канфлікты. Мы бачым, як зараз адбылося з Азербайджанам і з Арменіяй. Вось, і я думаю, што таксама это можа быць і па Беларусі. Мы верым у тое, што прэзідэнт Трамп разам з нашымі еўрапейскімі партнёрамі можа адыграць такую канструктыўную ролю і прывесці Беларусь да дэмакратызацыі. Дзякуй вялікі, дзякуй за то, што вы робіце. Сябры, мы вось ужо адпускаем, бо трэба рыхтавацца да пачатку галоўнай панелі. Пойдзем паглядзім, што падрыхтавалі, з чым мы будзем працаваць сёння. Калі ласка, накіроўвайце свае пытанні. Я зараз, калі пачнецца вось гэта першы выступ і першая панель, я пагляжу, што мы можам з вами зрабіць, каму мы можам накіраваць пытанні. Сёння больш дэтальна, больш асцярожна, больш дэтальна мы будзем з вами шукаць людзей, якім асабіста вы накіроўвалі і учора, і сёння пытанні. Таму, калі ласка, пішыце, у мяне ёсць час для таго, каб гэтыя пытанні, ну, мабыць, адрэдагаваць, мабыць, занатаваць сабе і каб мы з вами маглі працягнуць наш стрым. Мне падаецца, праз гадзінку мы будзем сустракацца з вами зноў. Пішыце каментары, націскайце падабайкі, а мы працягваем канферэнцыю. Каторы час ужо хутка вы пабачыце прэзентацыі сваіх групаў, а таксама іншых, усіх, хто працаваў сёння над новымі ідэямі і крытыкай тых пытанняў, якія мы абмеркавалі з вами пару гадзінаў таму. А зараз дазвольце мне, калі ласка, запрасіць на гэтую сцэну намесніка кіраўніцы Аб'яднанага пераходнага кабінета Паўла Латушку з вітальнай прамовай. Калі ласка. Дзякуй вялікі. Добры дзень. Шаноўная спадарыня прэзідэнт-элект і кіраўніца Аб'яднанага пераходнага кабінета, шаноўныя калегі і калежанкі па кабінету, чальцы і чаліні Каардынацыйнай рады, excellencies, шаноўныя спадары і спадарыні. Маю гонар па просьбе Святланы Ціханоўскай выступіць перад вамі са словам перад пачаткам пленарных пасяджэнняў другога дня нашай канферэнцыі. І хацеў бы сказаць некалькі слоў рэфлексіі. На ўчарашняй першай панелі, на якой прысутнічалі ў тым ліку вельмі паважаныя мною былыя палітзняволеныя Ксенія Луцкіна і Наталья Дуліна, было агучана вельмі шмат важных і матывуючых думак. Базуючыся на гэтай панелі, я хацеў бы таксама зрабіць некалькі высноў. Нам варта усвядоміць, што Лукашэнка ўсімі праўдамі і няпраўдамі, выкарыстоўваючы магутнейшы апарат сілы, рэпрэсій, выведкі, спрабуе знішчыць альтэрнатыву. І ў гэтым яму дапамагае Расійская Федэрацыя. Альтэрнатыву, якую мы стварылі праз выбары у асобе абранай прэзідэнткі, Аб'яднанага пераходнага кабінета, абранай Каардынацыйнай рады, шматлікіх ініцыятыў і арганізацый, якія створаны беларускім грамадствам. Гэта ўсё, зразумела, і сістэма, якая базуецца на вялікім грамадскім руху, старт якому быў пакладзены яшчэ ў 90-е, і з павагай да тых, хто змагаецца за дэмакратыю і свабоду з 90-х у Беларусі. І старт якому даў і магутнейшы імпульс у 2020. Гэта альтэрнатыва — косць у горле рэжыму. Гэту косць ён хоча вырваць, таму што мы перашкаджаем яго планам, які ён рэалізоўваў на працягу 31 года. А ў чым заключаецца яго план сёння? Яго план мы бачым у рэалізацыі таксама і на працягу гэтых 5 гадоў: пасадзіць у турмы нязгодных, выкінуць за мяжу тых, каго не ў стане пасадзіць, пазбавіць правоў, якія належаць грамадзяніну. Той, хто хоча працягваць жыць у краіне, павінен маўчаць альбо прыпаўсці на каленях, пакаяцца. Знішчаючы такім чынам грамадскае асяроддзе, грамадскую ініцыятыву, ён хоча дамовіцца з ЗША, Еўропай, якія б закрылі вочы і забыліся пра яго злачынствы. Так было не раз на працягу дзесяцігоддзяў, але пакуль ёсць наш грамадскі рух, дэмакратычныя інстытуты і грамадзянскія ініцыятывы, у яго гэта не атрымаецца. А значыць, мы можам уплываць на яго і яго сістэму. Мы часам маем адчуванне, што голас тых, хто выступае за згоду з Лукашэнкам, за тое, каб папрасіць яго ласкі, гучыць гучней за наш голас, голас тых, хто працягвае змагацца. Да мяне часта ў розных гарадах Еўропы падыходзяць людзі, якія прыязджаюць з Беларусі і падтрымліваюць. І гэта вельмі важна, яны падыходзяць выпадкова, іх ніхто не прымушае, ніхто не арганізоўвае. Мы бачылі учарашнюю сацыялогію, якая адназначна кажа аб тым, што дух і воля ў людзей захаваліся. Але праблема ў тым, як я абазначыў учора, што тыя, хто атакуюць нас, атакуюць усё больш гучна, больш адкрыта, дэманструючы сваю згодніцкую пазіцыю з рэжымам Лукашэнкі, яны могуць гэта рабіць, таму што рэжым іх за гэта не пакарае. А нашы прыхільнікі часта з-за пагрозаў быць пакаранымі, на жаль, могуць сказаць нам гэта толькі ў вочы альбо на закрытых сустрэчах. І вось тут атрымліваецца гэты інфармацыйны дысбаланс. І мне важна, каб мы ўсе, хто працуе ў палітычным, грамадскім, медыйным жыцці, зразумелі, што гэта вонкавы дысбаланс, нерэлевантны. Мы чуем асобныя галасы: нам трэба самараспусціцца, разысціся. Уявіце сабе, мы разыдземся па розных кватэрах. Тады ўзнікае пытанне, дзе мы будзем выпрацоўваць аб'яднаную пазіцыю. Калі рэжыму ўдасца знішчыць інстытуты, калі не будзе прэзідэнткі элект, калі не будзе кабінета, не будзе Каардынацыйнай рады, калі не будзе Белпола, сумленных людзей, народных амбасадаў, кіберпартызанаў, Байсола і шмат-шмат іншых арганізацый, бо гэта не ўпісваецца ў логіку тых, хто моцна атакуе нас, тады будзе дасягнута мэта, якая абсалютна адпавядае толькі і выключна інтарэсам рэжыму дыктатара Лукашэнкі. У яго будзе чыстае поле для камунікацыі, для паўтарэння таго, што ён рабіў дзесяцігоддзямі. Мы чуем некаторыя галасы, што нашы мэты занадта амбіцыйныя, што яны недасягальныя, што трэба знізіць свае чаканні і ледзь не прызнаць паразу. Сур'ёзна? Я хачу адказаць на падобныя тэзісы адзін раз і больш не вяртацца. Хто прайграў свой бой, хто адмовіўся ад сваіх мэтаў, хто сам сабе панізіў планку, выбывае. Марафон не для ўсіх. Ваша права адысці з дыстанцыі, але не спрабуйце тармазіць ці спыняць астатніх. Адрэзак марафону, на якім мы знаходзімся сёння, беспрэцэдэнтны. Аб'ём вонкавага ціску на рэжым Лукашэнкі, гандлёвых санкцый, персанальных санкцый беспрэцэдэнтны. Злачынствы Лукашэнкі ўжо ў фокусе ўвагі практычна ўсіх міжнародных інстытутаў правасуддзя. Адказнасць яшчэ ніколі не была так блізка. І такой сістэмы палітычных інстытутаў, якую мы маем сёння, таксама не было ніколі ў дэмакратычным руху. І пагадзіцеся, з якім рвеннем ён спрабуе нас знішчыць і не спраўляецца. Як не спраўляецца і з ціскам. Думаю, многія ўжо бачылі яго апошняе інтэрв'ю. Няўжо хтосьці ўбачыў там моцнага, упэўненага ў сабе палітыка? Не, гэта палітычны баязліўца, загнаны ў кут, апраўдваецца, хлусіць, трасецца. І перад ім цяпер прызнаць паразу, спыніцца. Як прадстаўнік кабінета па транзіце, думаю, што ў бліжэйшы час, магчыма, у перспектыве, могуць з'явіцца тыя магчымасці, якія, вядома, залежаць ад геапалітычнай сітуацыі і якія створаць перадумовы для пэўных тактычных і, спадзяюся, стратэгічных рашэнняў па Беларусі. І прынятая кабінетам у пятніцу заява аб ініцыятыве правядзення нацыянальнага дыялогу — гэта не пажаданае мысленне. Гэта тое, да чаго мы ідзем, але важна, каб да гэтага круглага стала мы прыйшлі аб'яднанымі. І за гэтым круглым сталом, я спадзяюся, будуць прадстаўнікі інстытутаў, прэзідэнтка элект інстытутаў і лідары, якія змагаюцца сёння з рэжымам, а не супраць тых, хто змагаецца з гэтым рэжымам. Я прадстаўляю тут амаль 2400 беларусаў, якія аддалі голас за мяне і за нашу фракцыю. Я звяртаюся да палітыкаў, якія часта спрабуюць сказаць ад імя народа. Я не кажу ад народа. Я маю права казаць толькі ад тых, хто прагаласаваў за мяне. Ідзіце на выбары. Лукашэнка стварыў сістэму, дзе абрацца ў Беларусі немагчыма. Мы прапанавалі сістэму, дзе можна абрацца за мяжой, у Каардынацыйную раду. Дакажыце, што вы маеце падтрымку беларусаў, бо інакш як вы разумееце свой статус як палітыкаў? Яшчэ некалькі словаў пра стратэгію. Кажуць, што ў нас няма стратэгіі. І ўсе пытаюцца, што рабіць. Я думаю, што слушна учора адказалі, што існуе столькі ініцыятыў, столькі накірункаў дзейнасці. Далучайцеся да кожнай, якая вам бліжэй да сэрца. Можа, мы не шмат кніжак чыталі, можа, не адукаваныя, можа, мы сапраўды не можам прыдумаць штосьці такога, што б вырашыла праблему дэмакратыі ў Беларусі за некалькі дзён, тыдняў, месяцаў. Не, гэта неправда. Мы разумныя, таленавітыя, энергічныя, мэтанакіраваныя, бо мы беларусы. Праблема ў тым, што ў нас ёсць тыя інструменты, якія сапраўды ёсць і магчымыя на сённяшні дзень. А прыдумаць новых у нас не атрымліваецца не толькі таму, што мы не ведаем пра іх альбо не дадумаліся, а можа, таму, што і сапраўды інструментаў не так шмат. Таму тая стратэгія, якую мы абралі, аб'яднання, ціску, ізаляцыі рэжыму, міжнароднага прызнання нас і непрызнання яго, падтрымку нацыянальнай культуры, адукацыі, моцная інфармацыйная праца ўнутры Беларусі і круглы стол як перспектыва — гэта тая стратэгія, якая слушная. Яна доўгая, цяжкая, не кожны вытрымлівае, але трэба ісці гэтым шляхам. Шмат з тых, хто тут прысутнічае, абраныя беларусамі. Перш за ўсё, прэзідэнтка элект, чальцы і чаліні Каардынацыйнай рады, якая учора прагаласавала і выказала вотум даверу усім прадстаўнікам і прадстаўніцам Аб'яднанага пераходнага кабінета. Вялікі дзякуй вам за гэту падтрымку. Шмат гэта ці мала? Гэта шмат, бо кожны голас беларуса, кожны беларус, які аддаў свой голас, гэта яго выбар, гэта яго палітычнае рашэнне. Давайте ствараць і падтрымліваць сапраўды абіраемыя дэмакратычныя інстытуты. І апошняе. Мы на правільным шляху. За намі маральны выбар. Мы абралі святло, мы абралі шлях праўды, а гэтая пачвара і яго сістэма абіраюць шлях цемры. І ў іх няма будучага, у іх няма перспектыў. Гэта неаднойчы даказваў лёс як беларускага народа, так і еўрапейскіх народаў. Мы верым. Мы зможам і пераможам. Жыве Беларусь! Дзякуй вялікі, Пал Палыч. Зараз давайте адразу, не зацягваючы, перайдзем да прэзентацыі працы ў працоўных групах. Я хацеў бы адразу запрасіць мадэратара групы нумар 4, круглы стол з рэжымам. Як бы мог выглядаць дыялог, Арцём Брухан, калі ласка, прэзентацыя ўжо ёсць. Так, калі ласка, з трыбуны, прэзентацыя зараз з'явіцца ў нас адразу на экране, так што, паважанае спадарства, ваша ўвага вся сюды. Цікава, што как бы была чацвёртая працоўная група, але вось пасля выступу і стратэгічнага такога заявы пра тое, што перспектыва круглы стол, вось пачынаць даволі прыемна з гэтай тэмы. Ось я хацеў бы, па-першае, падзякаваць усіх тых, хто далучыліся да працы працоўнай групы. Гэта была сапраўды цікавая дыскусія з рознымі поглядамі, але, ну, мы выпрацавалі нейкія такія напрацоўкі, і паколькі у нас вельмі мала часу, мы адразу перайдзем да такой канкрэтыкі. Мы агучылі адразу праблемы, зафіксавалі праблемы, бо пытанне круглага стола як шляху з выхаду палітычнага крызіса, все, ну, разумеюць, што гэта вельмі важна. А вось есть якія праблемы, каб прыйсці да гэтага, зразумела, яны ёсць. І па-першае, гэта, ну, просто адсутнасць з боку рэжыму Лукашэнкі жадання размаўляць з дэмакратычнымі сіламі. Гэта азначана як праблема. Рэжым адмаўляе стан крызісу, по крайней мере публічна. Мы разумеем, што ў Беларусі ёсць крызіс, але Лукашэнка пакуль ніколі з гэтым не пагадзіцца. Дэмакратычныя сілы не маюць сілы. Вось такі тэзіс прагучаў. Трэба зазначыць, што была іншая фармулёўка: дэмакратычныя сілы слабыя, але ўсё ж такі дэмакратычныя сілы не маюць сілы можа лепш гучыць. Расійскі ўплыў, адсутнасць адзінай пазіцыі ў дэмсілаў па гэтым пытанні і верагоднасць адкату нават пасля перамоў, прыярытэт сілы ў рэжыму і адсутнасць бяспечнай платформы і зразумелай фасілітацыі. Вось гэта на дадзены момант тыя праблемы, тыя пытанні. Не ведаю, я пробую пераключыць. Туды ёсць. І нягледзячы на ўсе гэтыя праблемы і дыскусіі, ўсё ж такі мы паспрабавалі выпрацаваць тры зразумелыя прапановы, ясныя, якія трэба зрабіць, каб, ну, гэтая думка, яна могла быць рэалізавана. Па-першае, гэта выпрацоўка і дамоўленасць аб адзінай пазіцыі па пытанні круглага стола паміж усімі актарамі дэмакратычных сіл Беларусі. Каб мы разумелі, з чым мы ідзем да нашых партнёраў, як мы яго бачым, які кантэкст, якія ўмовы і гэтак далей. Гэта выпрацоўка пазіцыі, гэта наша праца дэмакратычных сіл. Гэта тое, што прадэманструе наша моц, як кажуць, у нас няма сілы, вось яна можа быць у еднасці пазіцыі. Другі крок — гэта пошук саюзнікаў, медыятараў, патэнцыйных перамоўшчыкаў з боку міжнароднай супольнасці і, галоўнае, каб зацікавіць нашых партнёраў. Гэта зрабіць так, каб яны разумелі, што пытанне Беларусі з боку міжнароднай супольнасці у першую чаргу важна ў кантэксце рэгіянальнай бяспекі. Нават цэлая панель была гэтаму прысвечана ў нас. І ў кантэксце рэгіянальнай бяспекі Беларусь, ну, грае ключавую ролю. Гэта вельмі важна. І трэцяя прапанова выпрацоўка прапаноў для часткі рэжыму і эліт разам з працай па расколу эліт. Гэта значыцца ціск, міжнародна-правы ціск, камунікацыя, выпрацоўка стратэгіі камунікацыі. І вельмі важна значыць, што ў нашай працоўнай групе большасць выказалася за тое, што гэта праца менавіта на тое, калі Лукашэнкі ці то не будзе, ці то ён сам сыдзе, ці то эліты захочуць яго арыштаваць ці штосьці з ім зрабіць. У першую чаргу гэта праца на тое атачэнне, якое знаходзіцца вакол яго. Зразумелыя крокі, якія патрэбна рабіць. Всё. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй вялікі. А наступнага хацелася б запрасіць да гэтай трыбуны Вадзіма Мажэйку з прэзентацыяй ягонай групы «Эфектыўнасць дэмакратычных сілаў. Як узмацніць рух». Зараз прэзентацыя на экране з'явіцца. Вадзім, калі ласка. Прывітанне ўсім, дзякуй, Зміцер, дзякуй, шаноўнае спадарства. Я вельмі чакаў магчымасці памадараваць гэтую працоўную групу, бо у нас часцяком узнікаюць ідэі, што трэба там усіх распусціць, але часам, мне здаецца, бракуе канструктыўных прапановаў, і мы паспрабавалі іх акумуляваць. Але першым перайдзем да прапановаў па зменам. Спачатку у нас ёсць спіс тых праблемаў, якія мы на групе вызначылі. Гэтыя праблемы мы не прыярытызавалі, запісаны ў прынцыпе у тым парадку, як узнікалі. Вядома, нас хвалюе адзінства і здольнасць дэмсілаў узаемадзейнічаць адны з аднымі. Хвалюе часам неразуменне агульнай мэты, хаця б здавалася зразумелае, але, як бачым на практыцы, мэты ўзнікаюць розныя. Мы ўсе з розных светаў, з розным досведам. Часам гэта наша моц, бо мы разнастайныя, але часам у нас вельмі рознае ўспрыняццё свету, і гэта можа быць праблемай. Узгадывалі, што бракуе даверу, што не так, як след, увогуле не, амаль ніяк не працуе інстытут рэпутацыі. Часам з гэтым прыходзіцца жыць. Бракуе дэмакратычнай культуры, культуры дыскусіі, павагі адзін да аднаго. Бракуе, мы на працоўных групах пабачылі, як з гэтым бывае не проста часам, не проста ўсім нам. Нам складана бывае працаваць з масамі, такі вось тэрмін прагучаў. Ці мы часам гэта не прыярытызуем, заходзім у нешта іншае, больш яснае, больш простае. Мы, здаецца, часам не чуем тых, хто унутры, часам не можам зразумець, што і як нам трэба пачуць. Займаемся тэорыяй замест практычных дзеянняў. Вельмі важны момант пра брак пазітыўнай павесткі, пазітыўных прапановаў нейкіх, чым заахвоціць людзей. Бракуе прэзентацыі нашай нейкай яснай, празрыстай структуры дэмакратычных сілаў. Тут просто не магу не адзначыць, калі ў нас яшчэ засталіся на рэгістрацыі нашай брашуры, дзе акурат прадстаўленая структура дэмсілаў, гэта вось прям акурат да яе, каб іх паглядзець. Таксама звярталі ўвагу, што бракуе рэсурсаў, як грашовых рэсурсаў, так і патрэбнага выкарыстання тых інтэлектуальных рэсурсаў, якія ў нас ёсць. Таксама вылучалі знешнія аб'ектыўныя праблемы, якія, можа, ад нас не настолькі залежаць, як рэпрэсіі, вайна супраць Украіны, увогуле в этом кантэксце маргіналізацыя Беларусі, таксама тыя самыя грошы, Расія. Ужо не будзем тут удавацца ў дэталі, бо вельмі б хацелася засяродзіцца не толькі на пераліку праблемаў, а на прапановах. Мы дэмакратычна прагаласавалі, пабраць прыярытэты. Это не было проста, мы ведаем, дэмакратычнай культуры бракуе, але тым не менш. Першая прапанова, як бы это гучна не гучала, гэта пабудова рэспублікі у яе класычным сэнсе. Рэспублікі як агульнай супольнай справы, дзе з аднаго боку тыя, хто зараз працуюць у дэмакратычных сілах, каб маглі пераходзіць ад прадстаўнічых функцый да сапраўды выканаўчых, маглі рэальна рабіць тое, што патрэбна, каб сапраўды ўплываць на жыццё, на рэчаіснасць беларусаў. І для гэтага, канешне, патрэбная пабудова, гучалі розныя тэрміны, дзяржаву, лічбавую дзяржаву, грамадзянства, сістэма, якая будзе з аднаго боку даваць самафінансаванне, той самы рэсурс, пра недахоп якога казалі, але разам з тым, каб і людзі атрымлівалі ад палітыкаў нешта, а не проста іх фінансавалі, і каб маглі на это ўплываць. Другая прапанова гучыць агульна, бо мы стараліся абагульніць, гэта сумеснае мэтавызначэнне. Бо цяжка працаваць разам супольна, калі працуем на розныя мэты, як мы учора на тых дэбатах маглі пабачыць, вельмі па-рознаму людзі могуць глядзець. І вельмі важна, каб гэта былі не толькі стратэгічныя мэты накшталт там змяніць рэжым, а вельмі канкрэтныя аператыўныя мэты, таксама што тут і цяпер мы разам можам рабіць, якія могуць быць гэтыя мэты. І зрэшты трэці момант, які складана праходзіла аб'яднанне прапановаў, былі розныя думкі, ці аб'ядноўваць, ці не аб'ядноўваць, кансэнсус не дайшлі, але каб на адным слайдзе прэзентаваць, я ўжо як мадэратар взяў на сабе патрэбу ўсё ж таки выкласці разам. Это праца з людзьмі, як бы это здавалася банальна не гучала, але праўды выглядае, што з гэтым могуць быць праблемы. І гэта трэба, яком, як мы вызначылі на групе, рабіць прыярытэтам. І важна, так падкрэслівалі, арыентавацца на беларусаў унутры Беларусі і не проста слухаць, чуць ці думаць і памятаць, але таксама супрацоўнічаць і падтрымліваць супраціву беларусаў. унутры Беларусі, бо калі не будзе гэтага, калі это не будзе бачна, то не будзе нічога і звонку. Але не забывацца і пра беларусаў звонку, кансалідаваць дыяспару. Спрэчнае меркаванне, ці нам, можа, трэба прадстаўнік у кабінеце па дыяспары, ці, наадварот, не трэба такой бюракраты і яшчэ аднаго чыноўніка, розныя былі думкі, але любым і ўжо ясна, што на шэраг народных амбасадаў ёсць дзейнасць у дыяспары, але магчымасць некай кансалідацыі, супрацы, таксама такі запыт ёсць, і за такое прагаласавалі. Падсумоўваючы, скончваецца час, у нас у выніку было 13 прапановаў, мы прэзентавалі невялікую частку, і я хочу вельмі падзякаваць таксама і валантэраў, хто мне дапамагаў, і ўсёй нашай групе. Это таксама быў для ўсіх нас тэст на дэмакратычную культуру. Спадзяюся, годна яго выканалі. Дзякую. Дзякуй вялікі, Вадзіма. Наступная група з прэзентацыяй «Салідарнасць і падтрымка. Як палепшыць дапамогу». Алана, калі ласка, запрашаю. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. У нас з групы было шмат ідэй, і мы вельмі доўга абмяркоўвалі на самой справе такую важную тэму. І шмат было прапаноў, ідэй, дыскусій, і, конечно же, ахапіць всіх груп рэпрэсаваных амаль немагчыма за одну гадзіну. Гэта вельмі мала часу, але мы стараліся і вызначылі такія праблемы, якія нам здаецца самыя зараз, ну, актуальныя в плане того, што за іх не могуць атрымаць дапамогу розныя групы рэпрэсаваных. І гэта элітарнасць дапамогі. Шмат хто вызначаў, што калі ты не палітзняволены, дапамогу вельмі складана атрымаць, і часам тебе нават адмаўляюць, калі ў тебя няма даказанага статуса ці няма канкрэтна заведзенай крымінальнай справы. Таксама выдзялялі такія пункты, як недахоп ресурсаў, як уже гаварылі астатнія выступоўцы, і фінансавых, і чалавечых, і недахоп ресурсаў не толькі фінансавых, чалавечных, но і агулам, і інфармацыйная бяспека, якой не хапае, небяспечная камунікацыя ўнутры Беларусі для тых, хто ўнутры Беларусі, што яны баяцца камунікаваць з дапамагаючымі арганізацыямі. Таксама мы выдзялялі, што такой пункт, што адсутнічае стратэгічны план. Людзі вырашылі, да, выказаць меркаванне, што няма такого узгодненага стратэгічнага плана ў усіх дэмсіл, ім здаецца, што недастаткова міжінстытуцыянальнай каардынацыі паміж рознымі структурамі. Таксама асацыяцыя Беларусі з Расіяй як суагрэсар, ну і, конечно, у тым ліку фінансавы недахоп. І, в принципе, я все пералічыла уже то, что мы написали. Ну і атрымліваецца, што потым мы абмяркоўвалі все ж, што самае галоўнае, з чым нам працаваць, якой праект нам зрабіць, што нам важна вырашыць. І было такое прынята агульнае меркаванне, што все-таки няма структуры, няма структурызаванай інфармацыі, незразумела, да каго звяртацца па дапамогу, незразумела, як эвакуавацца часта з краіны, і гэта вельмі не хапае структурнага такого аналіза і структурнай інфармацыі, прадстаўленай у адным месцы і, конечно, бяспечна представлена. Ну і таму мы для сябе вызначылі такія тры праекты. Яны, напэўна, ўжо у тым ліку рэалізоўвались в дэмакратычных сілах. Ольга Горбунова рабіла праект «Одно окно», але шмат хто з групы якраз таки гаварыў, што не хапае вось такого одного месца, кансультацыйнага цэнтра, дзе можна і онлайн, і офлайн быць пракансультаванымі по любым пытанням, не гледзячы, ты палітзняволены, просто рэпрэсаваны в адміністрацыйнай справе ці просто маеш нейкія пытанні ўнутры Беларусі, допустим, як пераехаць. І таксама разам з гэтым таксама важны момант — гэта кол-цэнтр. Не хапае такого хутка дасяжнага механізма, каб можна было патэлефанаваць, тебе адказалі на все магчымыя пытанні, тым больш для людзей пенсійнага ўзросту, якія не заўсёды умеюць карыстацца інтэрнэтам, для якіх важна таксама быць пачутымі, атрымаць адказы на пытанне, але яны, допустим, умеюць карыстацца толькі званкамі. І гэта таксама важны механізм — кол-цэнтр. Ну і таксама есть шмат груп людзей, якія маюць уже досвед пераезду, маюць досвед праваабарончай дзейнасці, актывісцкай дзейнасці, і они хотели бы делиться гэтым досведам, дапамагаць людзям. І была такая прапанова стварыць такой кансультацыйны пул людзей, валанцёраў з боку экс-палітзняволеных, з боку іншых рэпрэсаваных, якія будуць дзеліцца. інфармацыі, падтрымліваць іншых, суправаджаць, ментарыць і пры кожнай праваабарончай арганізацыі арганізаваць вось такой пул валантэраў. В принципе, у нас все. Дзякуй всім, што папрацавалі з намі, і было вельмі прыемна пачуць розныя ідэі. Іх было так шмат, што мы не паспелі все апрацаваць. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, Алана. Наступная панель, якую працу, якую мы будзем прэзентаваць, «Жаночае лідарства: як зняць бар'еры і павысіць бачнасць жанчын у руху». Калі ласка, запрашаю мадэратарак на трыбуну. Так, добрый день, мяне зовут Наста Базар, мы разам з Юліяй Міцкевіч мадэравалі групу працоўную па вось гэтай тэме. І мы зрабілі наступныя высновы. Значит, бар'еры. У нас была даволі такая аб'ёмная дыскусія, безумоўна, мы як бы спатыкаліся такія тэмы, якія шмат каго хвалююць і якія, я лічу, без ліквідацыі якіх нельга пайсці далей, напрыклад, харасмент. Тым не менш, мы выдзелілі такія бар'еры. Трошку пройдземся па ім, каб было зразумела, пра што мы кажам. Стэрэатыпы, у тым ліку сіндром самазванкі, і гэта, безумоўна, звязана з тым, як увогуле прадстаўлены жанчыны ў пабліку, якую яны маюць ці не маюць падтрымку, на што рэагуюць. Усё разам напісана, але тым не менш быў адзін такі пункт, да, пра тое, што жанчын хутчэй будуць, вось апошні пункт, хутчэй за ўсё будуць як бы характарызаваць па знешняму выгляду, да, там актыўная блондинка Калеснікава, да, але мы наўрад ці чыталі там, не, ну недавно было накачанный кто-то, да. Ну, карацей, больш па знешняму выгляду, таксама пра тое, якія ў яе якасці, а не якая яна прафесіяналка, і гэта ўсё, канешне, дадае як бы нежаданне ісці ў паблік, тому што ты разумееш, што ты сутыкнешся не толькі з крытыкай аб'ектыўнай сваёй экспертнасці, але ты сутыкнешся менавіта яшчэ з пераходам на асобу. Таксама небяспека як ад рэжыма, так і грамадства. Рэжым, ну, это, безумоўна, вельмі важны пункт, і з-за гэтага шмат хто не ідзе ў паблік, але у жанчын часцей за ўсё гэта звязана яшчэ з тым, што у нашым грамадстве жанчыны часцей за ўсё адказваюць за радню, тым ліку за родных, за сваіх бацькоў, за бацькоў партнёра ці партнеркі, за дзяцей, і на жанчыны з-за гэтага лягчэй ціснуць. Таму жанчыны не ідуць з пункту гледжання менавіта рэжыма, але з пункту гледжання грамадства таксама, па асабістаму прыкладу і вопыту, і па вопыту іншых каляжанак, я звярнула увагу, што калі мужчыны атрымліваюць крытыку, яны атрымліваюць менавіта крытыку, яны атрымліваюць часам зневажаючыя каментары, але часцей за ўсё у бок мужчын няма пагроз. У бок жанчын ёсць менавіта пагрозы. Напрыклад, «Не хвалюйся, мы займемся тваімі дзецьмі», напісаў мне беларускі добраахвотнік ва Ўкраіне. Далей, праблема заробку. Дагэтуль, на жаль, існуе розніца ў заробку паміж жанчынамі і мужчынамі, і плюс, як мы ведаем, шмат хто тут прысутны, у тым ліку з дэмсілаў, што не заўсёды гэта аплочаныя пазіцыі, а не магу не нагадаць, што у Беларусі разводаў больш, чым бракаў, і, на жаль, дзеці часцей за ўсё застаюцца жанчынамі, і гэта тое, пра што мы таксама мала гаворым, што большасць людзей, якія выехалі, я думаю, што не магу як бы гарантаваць, але большасць гэта жанчыны з дзецьмі, то бок это сола мамы, і на іх ёсць нагрузка яшчэ дзеці, і адна справа ўтрымаць сябе, а другая справа утрымаць сябе і дзяцей, і таму, на жаль, жанчыны часта выбіраюць прафесію, якая будзе аплочвацца, і не заўсёды гэта ў пабліку. Адсутнасць падтрымку, у тым ліку ад жанчын, гэта таксама ёсць такі момант, калі жанчыны саромеюцца, але альбо баяцца падтрымліваць адна адну, альбо калі ідзе спрэчка, баяцца падтрымаць, каб не стаць на баку той, каго хейцят, напрыклад. Але тут таксама і пра мужчын, і нават сёння я таксама мела шмат размоў з рознымі мужчынамі, якія кажуць, што мы за вас там у гэтай сітуацыі, мы падтрымліваем ваш бок, але такая прапанова, пажаданне: калі ласка, пішыце пра гэта публічна, таму што класна, што вы раздзяляеце як бы правы жанчын, што вы раздзяляеце гэтую думку, што вы падтрымліваеце нас, але пакуль мужчыны не пачнуць пісаць публічна сваю пазіцыю, іншыя мужчыны як бы таксама не будуць пісаць і не будуць падтрымліваць. Далей, вось вельмі важны пункт: складана сумясціць з іншымі сацыяльнымі ролямі. Гэта пра тое, што жанчыны выхоўваюцца, людзі жаночай сацыялізацыі выхоўваюцца як абслугоўваючы персанал. Это як бы не я зараз не утрырую, так і ёсць, так і атрымліваецца, што калі жанчына прыходзіць на лідарскую пазіцыю, яна займаецца не толькі непасрэдна лідарствам, але яшчэ вялікай колькасцю ўсяго вакол, у тым ліку вось эмацыйнай абслугай і гэтак далей, часам мыццём кубкаў і гэтак далей. І тут класны быў яшчэ пункт пра піяр, што вось да, што часто бывае такое, што разуменне жанчынай лідарства, да, што вось я зрабіла працу, і ўжо добра, а ўжо сілаў на тое, каб гэтую працу напісаць у соцсетках, няма. І тут мы таксама, вельмі добрае было у нас абмеркаванне, што А як бы, а хто піша мужчынам лідарам? А мужчынам лідарам пішуць іншыя жанчыны часцей за ўсё. Часам і мужчыны. Але я маю на увазе, што это большая каманда і ёсць магчымасць даваць інтэрв'ю, не думаючы пра тое, як это інтэрв'ю потым патрапіць у паблік, таму што гэта ўжо не задача мужчыны, а ў жанчын атрымліваецца і зрабі, яшчэ і прыдумай, як сябе прапіарыць, што таксама дадатковая нагрузка. Гэта ўсё складае тыя бар'еры, за якіх жанчыны не хочуць ісці. І, безумоўна, як я ўжо сказала, гэта харасмент і сексізм, які, на жаль, з'яўляецца вялікай праблемай, з якой мы таксама спрабуем разабрацца. Прапановы, рэкамендацыі мы выдзелі, у нас таксама было іх шмат, мы выдзелі ў асноўным такіх тры, і соры, я калі не паставіла все-таки таймер, таму калі што, клікніце мне, добра. Тры асноўных — гэта механізмы супрацьдзеяння бар'ерам, падтрымка і адукацыя. І калі мы гаворым пра механізмы супрацьдзеяння бар'ерам, мы кажам пра фарміраванне інстытуту рэпутацыі. Па майму шчыраму асабістаму меркаванню, толькі зараз, якраз такі на фоне падзей, якія былі летам, ён пачынае фарміравацца. І што пад гэтым маецца на ўвазе? Гэта у першую чаргу тое самае непрыгожае слово, якое называется рукопожатничество. То бок калі я не буду з тобой працаваць, таму што тое, што ты робіш, для мяне не з'яўляецца окей. Гэта вельмі добры механізм, які вельмі добра працуе. Калі мы кажам, што, ну, чалавек жа хорошы, мы пачынаем, працягваем паціскаць руку, нічога не зменіцца, і іншыя людзі, якія робяць тое самае альбо горшыя рэчы, будуць разумець, што можна працягваць рабіць дрэнныя рэчы ў дачыненні да жанчын, таму што ніхто нічого все равно не скажа. Далей уплыў міжнародных партнёраў, партнерак, безумоўна, гэта і фонды, гэта і тыя, з кім мы супрацоўнічаем, гэта тое самае, да, ва ўсіх ёсць, у большасці, не ва ўсіх, прынамсі у медыа, я ведаю, у НДА, у праваабароне ёсць вось гэтыя экіпы просто, да, там антыхарасменту, гендернай роўнасці і так далей, усе яны падпісаныя, але, на жаль, мала хто іх чыталі, не кажучы ўжо пра тое, каб нешта яшчэ затым зрабіць. Таксама па апытанню, якое мы рабілі яшчэ з праваініцыятывы ў лістападзе, даклад о сексуалізаваным харасменце ў беларускім грамадстве у эміграцыі паказаў, што няма людзей, да якіх можна прыйсці з гэтай праблемай у арганізацыях, у ініцыятывах, у дэмсілах, у медыа, што жанчыны не ведаюць, куды з гэтым ісці, альбо не ідуць, таму што ведаюць, што все роўна гэта нічога не зменіць. Далей прытрымліванне гендернага балансу ў пабліку і на мерапрыемствах, гэта таксама ўжо такая назбіты, ну, набітая іскомінная фраза, да. На шчасце, ўжо за 4 гады змянілася сітуацыя, і бяда, бяда, жанчын няма, ўжо зышло у былое, цяпер у нас жанчын болей, але мы таксама хацелі б звярнуць увагу, на якіх ролях. Нават учора вось у нас на абмеркаванне было, што калі размаўлялі з мужчынамі, задавалі адны пытанні, калі гаварылі з жанчынамі, задавалі трошку іншае пытанне. На гэта таксама варта звяртаць увагу, што жанчыны таксама з'яўляюцца эксперткамі, не толькі як вам сядзелася, да, але як вы як экспертка, што вы можете параіць. Другое — гэта падтрымка. Безумоўна, тут мы кажам пра сястрынства, і так, гэта пра мерапрыемствы, пра жаночыя нейкія сустрэчы, пра ўзаемападтрымку адна адной. Таму што вельмі часта здаецца, што ты адна ў полі, і гэта часта чуваць ад жанчын у палітыцы, што не хапае падтрымкі, гэта часта чуваць тым больш у НДА сектары і гэтак далей. Далучэнне большай колькасці мужчын да прасоўвання жанчын у публічнай прасторы. Это тое, пра што я таксама казала, пра тое, каб запрашаць болей, пра тое, каб падтрымліваць, пра тое, каб выступаць, калі такія банальныя рэчы, калі вы бачыце ў сацсетках, як на нейкую жанчыну ідзе ну, непрыгожая сітуацыя альбо вельмі шмат негатыўных каментароў, калі вы думаеце іначай, просто напішыце пра гэта. Гэта здаецца дробязь, але насамрэч гэта вельмі важна і вельмі падтрымлівае і дае арыентыры грамадства. І таксама больш жанчын сярод тых, хто прымае рашэнне. Тут я хутка скажу пра тое, што, мабыць, усе ведаюць, што, здаецца, толькі ў 2024 годзе, заканчваю, першы раз было краш-тэст машын на манекене, які зроблены па мадэлі жанчыны. Ведаеце чаму? Не таму, што мужчыны такія сабраліся: «Давайте заб'ем жанчын», а таму што просто ніколі у гэтую групу, якая займаецца краш-тэстамі, не ўваходзілі жанчыны. То бок пакуль не будзе уваходзіць, не будуць жанчыны у суполка, якая прымае рашэнне, не будуць улічвацца як бы правы жанчын. Таму, калі ласка, сярод тых, хто прымае рашэнне, звяртайце увагу, каб там былі не толькі мужчыны. Ну і адукацыя, заканчваю. Безумоўна, адукацыя патрэбна з двух бакоў. Для тых, хто хоча адукоўвацца, заўсёды мы адкрытыя, мы, я маю на увазе жанчыны, феміністкі, эксперткі. І, канешне, пра адукацыю жанчын, дзякуй тым, хто робіць праграмы, есть зараз школа лідарства, ёсць акадэмія лідарства, і будзем працягваць. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, Наста. І фінальная працоўная група: «Еўрапейскі выбар супраць рускага міру. Як перамагчы». Александр Мамаева, калі ласка, запрашаю на гэтую трыбуну. Дзякуй вялікі. У нас гэта вельмі такое цяжкае пытанне, і было вельмі шмат дыскусій, вельмі шмат меркаванняў. Я не думаю, што тут могуць быць вось нейкія парады: вось мы робім вось гэта, вось гэта і вось гэта. Гэта будзе больш такое пра наратывы і, магчыма, крышачку змены парадыгмы, як мы можам артыкуляваць і падыходзіць да гэтай праблемы. Першае у нас тое, што мы выпрацавалі нейкія такія новыя падыходы, што для мяне было вельмі важна, што беларускасць — гэта і ёсць еўрапейскасць, то нам трэба выходзіць з парадыгмы, калі мы ідзем ці ў Расію, ці ў Еўропу, а мы кажам, што беларускія каштоўнасці — гэта і ёсць еўрапейскія каштоўнасці, што мы, так, мы частка Еўропы, але што еўрапейская інтэграцыя — гэта сродак для нас захаваць сваю беларускасць. Таму што калі мы зараз просто кажам, мы ўсе вось там, прыйдзе Ціхановская, мы все там ідзем адразу там у Еўразвяз, ёсць частка грамадства, якія кажуць: не, а мы хочам больш інтэгравацца з Расеяй ці гандляваць з Расеяй, гэтак далей. І калі мы падзяляем гэта, то нам вельмі цяжка будзе пераканаць людзей, да, каб не было гэтай палярызацыі. Мы прапаноўваем, вось наша група выпрацавала такое, да, што перш за ўсё гэта еўрапейскасць, але толькі што ў еўрапейскім звязе ёсць магчымасць захаваць нашу беларускасць як агульную каштоўнасць для ўсіх беларусаў і тых, хто хоча працаваць і больш інтэгравацца ў еўрапейскі звяз і прасоўваць гэты шлях, так і тыя, хто гатовы працаваць з Расеяй. Адна такая сказной лінія было тое, што не павінна быць нейкай шокавай тэрапіі, што мы не павінны разумець, што Расея ад нас нікуды не дзенецца просто таму, што гэта немагчыма, што яна заўсёды будзе нашым суседам, што Расея таксама супрацоўнічае, напрыклад, там, у эканоміке, у нейкіх іншых справах ці супрацоўнічала да вайны, там, зразумела, з еўрапейскім звязам, з Літвой, з Польшай як еўрапейскімі краінамі, і гэтак жа сама можа быць і з Беларусю ў будучым, але каб гэта было супрацоўніцтва, а не анексія. І гэта тое, што вельмі шмат гучала, гэта арыентацыя на каштоўнасць. І такія чатыры напрамкі, па якім у нас шла размова і дзе акрэсліваліся і праблемы, і нейкія прапановы рашэнняў. Гэта вось фармуляванне беларускай нацыянальнай ідэі, гэта тое, што зараз нам дапаможа ісці у тым ліку у Еўразвяз, і што гэтая нацыянальная ідэя можа быць уключаць вельмі разнастайных і актараў, і нейкія ідэі. Еўрапейскі звяз для нас лепшы выбар менавіта таму, што там захаванне гэтай разнастайнасці магчыма. Гэта тое, што я казала, што нашы беларускія каштоўнасці ёсць еўрапейскія, што няма вось гэтага супрацьстаяння, што духоўнасць ёсць толькі ў Расіі, а ў еўрапейскім звязе няма. Не, хрысціянскія нейкія нашы традыцыі — гэта агульныя і для Западнай Еўропы, і для еўрапейскага звязу. І тое, як вось гэта ўсё прасоўваць, да, што гэта павінен быць вельмі натуральны такі пераход, і трэба паказваць моц беларусаў і зрабіць вось гэтую беларускасць і еўрапейскай натуральнай, да, каб, напрыклад, там тыя ж беларускія школкі былі даступныя, каб гэта была канкурэнтназдольная альтэрнатыва, напрыклад, рускай адукацыі. Наступнае — гэта інфармацыя, адукацыя. Мы вырашылі не выкарыстоўваць слова «прапаганда», хаця шмат хто, зразумела, казаў аб тым, што трэба супрацьстаяць расійскай прапагандзе і прапагандзе рускага свету. І тут гэта што патрэбна такая незалежная інфармацыйная прастора, што трэба не толькі, напрыклад, там навіны, але і больш у медыа надаваць увазе беларускай культуры і адукацыі, і што трэба разбіваць уяўленне аб Расіі аб старэйшым браце з аднаго боку, а з другога боку паказваць, што такое насамрэч еўрапейскі звяз, што ён для нас робіць. Таму што зараз няма гэтай інфармацыі амаль у Беларусі, яна блакуецца, і няма ну, беларусы не могуць рабіць выбар, калі яны не разумеюць, што ім выбіраць, акрамя там нейкай, не ведаю, ЛГБТ прапаганды, як гэта преподносіцца зараз у парадігме. І таксама трэба паказваць, што еўрапейскі звяз — гэта не толькі пра грошы, але што гэта пра права, гэта пра незваротнасць пераходу да дэмакратыі, што гэта разнастайнасць культур і гэтак далей. Наступнае гэта эканоміка. Зноў жа, што дае еўразвяз, якія ёсць магчымасці там, і гэта не толькі нейкае фінансаванне, але і, напрыклад, стандарты, што калі мы Беларуская эканоміка развіваецца па іх, то гэта вось будучыня, да, і открываюцца потым рынкі. І таксама вельмі важна паказваць і параўноўваць дапамогу, у тым ліку эканамічную, якую Беларусь атрымлівала ад Расеі і ад Еўразвяза. Зноў жа мы памятаем, што было вельмі шмат праектаў еўрапейскіх, якія фінансаваліся ў Беларусі, стаялі вось гэтыя сінія шыльды, падтрымана з дапамогай Еўрапейскага звязу. Зараз гэта ўсё знішчаецца. Беларусам трэба паказваць, што не толькі Расія падтрымлівала эканамічна Беларусь, але Еўропа вельмі шмат ужо рабіла і будзе працягваць гэта, і гэтаму замінае толькі рэжым Лукашэнкі. І тое, што можна зараз ужо рыхтаваць. Да, у нас ёсць усеабдымны план эканамічнай дапамогі, анансаваны Еўрапейскім звязам. Таксама трэба будзе дапамога Еўразвяза падчас пераходнага перыяда, гэта тое, што мы казалі учора, каб не было шоку ад нейкіх рэформаў. І трэцяе, гэта вельмі важна, это план па энергетычнай бяспецы. Таму што дэмакратычныя выбары ва ўмовах, калі Расія проста перакрые газ і нафту і там, не ведаю, не будзе там святла і гэтак далей, вельмі цяжка уявіць, што людзі прагаласуюць за там прадэмакратычных лідараў, а не за тых, хто скажа, што ён верне супрацу з Расеяй, ўсё будзе як раней. Таму нам зараз ужо патрэбны план, як Еўропа можа дапамагчы Беларусі забяспечыць вось гэтую энергію, газ, нафту і гэтак далей. Беларускія эксперты ўжо над гэтым працуюць, і было б вельмі добра, каб гэта была агульная праца. І апошняе, гэта у палітыцы. Здесь у нас разбілася на такіх два блока: тое, што дэмакратычныя сілы могуць рабіць ужо зараз унутры, і гэта і развіваць такія традыцыі парламентарызму, у тым ліку Каардынацыйнай радзе надаваць больш увагі ў грамадстве гэтаму, то есть фармаваць такую прэзідэнцкую, не прэзідэнцкую рэспубліку, а парламенцкую рэспубліку нават зараз у дэмсілах. А гэта інтэграваць еўрапейскія нейкія нормы і стандарты у тыя законы, якія зараз распрацоўваюцца, адкрытасць межаў і мабільнасць, гэта тое, што павінна стаць прыярытэтам. Я ведаю, што вельмі шмат у гэтым робіцца, але мы яшчэ раз фіксуем, што гэта прыярытэт для дэмакратычных сілаў. І таксама, што вось еўрапейская інтэграцыя, гэта стратэгія дэмсілаў, і мы далей працягваем не толькі аб гэтым казаць, але і рабіць канкрэтныя крокі. І плюс тое, што вось на знешнім контуру, знешняй палітыцы можа рабіцца, гэта прапановы канкрэтныя ўжо рыхтаваць і падаваць заяўку ў Еўразвяз, распрацоўваць дарожныя мапы ўступлення ў Еўразвяз, у Раду Еўропы, гэта стварыць альянс краін для супрацьстаяння рускаму свету. Да, гэта перш за ўсё Украіна, Грузія, Малдова, потому что у нас агульныя мэты. Гэта больш працаваць з парламентамі і фіксаваць у нейкіх дамовах гэтую еўрапейскую будучыню для нас. Гэта запланаваць канферэнцыю па еўрапейскай інтэграцыі падчас старшынства Літвы ў 27 годзе, удзел больш у еўрапейскім партнёрстве і супраца з нашымі партнёрамі, напрыклад, Польшы, у пытаннях бяспекі, і паказваць зноў жа, гэта тое, што гучыць вельмі часта, Беларусь гэта частка Еўропы натуральная, і што гэта вырашэнне праблем бяспекі, якія зараз дэмакратычная Беларусь можа вырашаць і павышаць бяспеку ўсяго рэгіёна. Дякую. Дзякуй вялікі, Александра. А цяпер, паважанае спадарства, давайте перайдзем да наступнай панелі. У нас будзе цікавая такая, спадзяюся, палітычная дыскусія пра інструменты, якія дазваляюць беларусам адчуваць свой удзел і уплыў на прыняццё рашэнняў. Называецца яна «Разам з людзьмі: формы сувязі, давер і ўзаемаадказнасці». Я хацеў бы запрасіць на гэтую сцэну нашых спікераў. Зараз тут таксама яшчэ даставяць крэсла, я пакуль іх вам назову. Арцём Брухан, спікер Каардынацыйнай рады, калі ласка. Віцэ-спікер Каардынацыйнай рады Лізавета Пракопчык. Прадстаўнік фракцыі «Еўрапейскі выбар» Валер Мацкевич. «Наша справа», Беларуская хрысціянская дэмакратыя Віталій Рымашэўскі. Фракцыя «Хопіць баяцца», Таццяна Мартынова. Каманда «Латушкі» і «Рух за свабоду», Юрый Губарэвіч. Фракцыя «Беларусы», Аляксандр Кныровіч. І Аляксандра Дойніч, «Моладзевы наступ». І мадэраваць гэта ўсё будзе Кацярына Іерусалімская, якой я і перадаю слова. Кацярына, можа, сюды лепей, каб вам было лепш усіх бачна і так. Вось там, калі ласка. Чутно, так? Добрый дзень, паважаныя сябры і сяброўкі. Сёння будзем абмяркоўваць важную тэму, як зрабіць голас беларусаў больш чутнымі, але для мяне тэма важнейшая — гэта тое, як павялічыць удзел грамадства ў выбарах у Каардынацыйную раду беларусаў, бо гэта, я лічу, праблемай, але не я буду як бы сваё меркаванне распавядаць пра гэта. Я папрашу хіба пачаць Арцёма Брухана, спікера Каардынацыйнай рады, з гэтага. Скажыце, калі ласка, як вы ацэньваеце удзел беларусаў у гэтых выбарах і ўвогуле ўзаемадзеянне беларусаў з Каардынацыйнай радай, і ці вы лічыце яе паспяховай? Дзякуй. Я бы пачаў першую чаргу з таго, што увогуле інструментаў узаемадзеяння грамадства з нейкімі інстытуцыямі іх не так шмат існуе. Гэта просто зваротная сувязь праз сацыяльныя сеткі ці камунікацыю. А вось найлепшая зваротная сувязь ад грамадства да палітычных структураў, палітычных сілаў, яна забяспечваецца менавіта выбарамі. Вось гэта галоўны інструмент, які ў нас ёсць. Правесці замер, цікава гэта людзям, правесці замер тыя тэзісы, палітычныя пазіцыі, якія агучваюць тыя ці іншыя сілы, папулярныя і падабаюцца людзям, гэта выбары. І вось у нас ёсць такі інструмент, гэта выбары ў Каардынацыйную раду. Я ўпэўнены, што вельмі моцнае супрацьдзеянне рэжыму тым выбарам, якія адбыліся ў маі 24 года, гэта было цалкам разуменне таго, што гэты інструмент трэба знішчыць, яго трэба дыскрэдытаваць, казаць, што гэта не мае ніякай важнасці для людзей. Але насамрэч гэта вельмі важна. Я лічу, што вось гэтая зваротная сувязь з людзьмі, яна ў першую чаргу забяспечваецца выбарамі. Я ўпэўнены, чым больш людзей, якія маюць досвед, якія маюць у публічнай прасторы голас, сваё меркаванне, у якія ёсць каналы камунікацыі з беларусамі, будуць удзельнічаць у працэсах выбараў у Каардынацыйную раду, тым больш людзей прыме ў іх удзел. Гэта таксама залежыць не толькі ад палітычных актараў, але таксама ад тых людзей, якія могуць прыцягваць, агітаваць, рабіць гэта, далучацца да гэтага працэсу. Таму я ўсё ж такі, ведаеце, калі кажуць, ось вы там не арганізавалі выбары, каб у іх мала шмат людзей паўдзельнічала. Гэта наша агульная справа. Гэта наша агульная справа. Уцягваць у гэты палітычны працэс больш людзей. Таму я заклікаю, а са свайго боку лічу, што вельмі важна, каб выбары ў Каардынацыйную раду ў 26-м годзе адбыліся як мага хутчэй. Я думаю, што па тых ацэнках, якія ёсць зараз на падрыхтоўку, дзесьці можа пайсці ад 6 до 8 месяцаў. То бок прыкладна сакавік, красавік, магчыма, другая палова красавіка, гэта той дэдлайн, які бы я прапановаў паставіць для правядзення наступных выбараў у Каардынацыйную раду. Мы яшчэ вернемся да пытання выбараў. Вы вельмі ж слушную увагу зрабілі, што трэба ўцягваць у гэты палітычны працэс беларусаў. Але ж прайшло 5 гадоў, і мы усе бачым, што беларусы маюць нейкае адчужэнне ад гэтай палітычнай дзейнасці. І вось мяне пытанне да Валерыя Мацкевіча. Вось як вы плануеце, як ваша фракцыя плануе заахвочваць беларусаў, каб уваходзіць гэтую палітычную дзеяльнасць, як мага больш рабіць для будучыні нашай краіны, а тым больш як вы плануеце працаваць і працуеце зараз з беларусамі, якія пакуль што баяцца альбо знаходзяцца па іншым боку? Пакуль нам не распавялі правілы рэгламенту, я буду казаць, пакуль не спыніце, я скарыстаюся магчымасцю. І перад тым, як адказаць на пытанне, ведаеце, перад панеллю да мяне падышоў адзін вядомы тут журналіст і кажа: слухайце, это наконт вагі Каардынацыйнай рады. Слухайце, вы такое асаблівае, такое, напэўна, ключавое. Экстрэмісцкае фармаванне, калі вы тэрарыстаў з АПК на кавёр вызываеце, яны перад вами справаздачацца. Таму наконт вагі, ведаеце, і наконт інструментаў яшчэ колькі словаў. Ведаеце, вось тут мы прадстаўнікі трэцяга складу. Перад намі партнёры, найперш беларусы, актывісты. Ведаеце, гэтая рэальнасць, яна магчыма менавіта таму, што і ў нашых партнёраў, і ў нас ёсць інструменты замеру настрояў беларусаў унутры Беларусі. І тут шмат спекуляцый вакол таго, наколькі важна ці не важна, колькі прымае удзел беларусаў, што гэта мала, што мала людзей прагаласавала за Каардынацыйную раду. Але ведаеце, і мы, і нашыя партнёры, і вось тут ёсць таксама прадстаўнікі, дыпламаты з іншых краінаў, усе ведаюць настрой унутры беларускага грамадства і тое, што большасць беларусаў яны у 2025 годзе не перавярнула старонку, што з'яўляюцца людзі прыхільнікамі пераменаў. Менавіта гэта тыя людзі, якія маюць пэўныя чаканні ад нас, і у нас ёсць гэтае разуменне адказнасці, у нас ёсць гэты спадзеў, надзея запатрабаванасці, ёсць сігналы гэтай запатрабаванасці, і гэта натхняе нас ісці далей і пражыць гэтыя дзве рэформы, пражыць вось усе гэтыя крымінальныя справы, вобшукі, допыты родных у Беларусі, маёмасці, якой многіх з нас просто лішылі. Вось і таксама два моманта на пачатку. Калі мы кажам пра узаемадзеянне з беларусамі ўнутры Беларусі, нельга грэбаць тым, што па розных падліках ад паўмільёну да мільёну беларусаў зараз знаходзяцца за межамі, і ў гэтых людзях, у залежнасці ад таго, як мы працуем з беларусамі, якія зараз знаходзяцца тут разам з намі, там, в Польшы, в іншых краінах, гэта таксама і тое, ці ёсць давер у іх родных, якія зараз знаходзяцца у Беларусі. Таму што калі мы кажам пра там, няхай, мільён беларусаў за межамі краінамі, то давайте уявім, што мы гэты мільён, які камунікуе з 3-4 мільёнамі унутры Беларусі, просто таму, што гэта нашы родныя і блізкія. Таксама вельмі важны момант, што гэта ёсць важны канал камунікацыі. А калі вы кажаце пра бяспеку, то я напэўна, рэгламент, так, я яшчэ падзялюся тымі інструментамі, якія мы выкарыстоўваем, які у нас ёсць і які зараз новы інструмент, які з'яўляецца. Тут будзе яго прэзентацыя. Тут я кажу пра ініцыятыву Новай Беларусі, тры сланы, но пазней. Мы сёння будзем шмат казаць пра тое, што ўжо учора казалі іншыя спікеры і спікеркі, пра санкцыі таксама, але да гэтага крыху пазней. Я прабачаюся, на пачатку не сказала правіла нашай гульні, так? Ну, але я кантралюю сітуацыю, лічу, што мы хуценька паспеем все зрабіць як трэба. Тацяна, вынікі сёння так будзем праводзіць, і вось вы адзін з пунктаў вашай праграмы предвыбарчай тое, што нават лозунг, што праз 2 гады мы вернемся дадому. Якія крокі былі зробленыя, каб гэта не было толькі лозунгам? Ну, во-первых, вы же знаете, что это я оплатила пропаганду на белорусском ТВ. Спасибо большое, белорусская пропаганда. Игорь Тур лично за то, что сделали такую прекрасную рекламу нашей конференции. Подкинули Пал Палычу такой великолепный мерч. Теперь этот мем, понимаете, политики будут меняться, а отжигающие Латушко останется навсегда в учебниках, и это будет просто, ну, каждый белорус будет знать, это маленький белорус и большой белорус. Поэтому я думаю, что это очень важный крок. Второе. Вся наша фракция в полном составе ни разу не накосячила. Никто не пригласил бычика на конференцию, никто не торганул белорусскими предприятиями, никто не вышел, не стал маргиналом и не стоит сейчас на входе и не гадит нам, собственно говоря, в панамку, потому что мы и так работаем в тяжелейших условиях. Это второй, очень важный, я считаю. Третий. Значит, сейчас серьезно, кстати, будет. Я не только шутить умею, просто до революции я была веселым автором. Третье, серьезно, мы сделали все возможное, чтобы воспользоваться каждый из нас своим служебным положением и мандатом. Потому что у наших белорусов за рубежом бывают разные истории, когда им очень тяжело выехать, въехать куда-то, получить разрешение. У кого-то паспорт просрочен, у кого-то собачка съела. Понимаете, сытая собачка – несчастная хозяйка. И одно дело, когда вы говорите с кем-то, даже условно на погранпереходе, да, Как просто человек, который там просит. А когда вы уже говорите: «Я выбранный белорусом, мы следующее правительство», причем, ну, реально, мы же следующее правительство, правильно? Мы же претендуем на это. Мы же тут не просто так сидим, потому что нам больше делать нечего. И оно идет дальше. То есть люди понимают, что они не одни. Это вот как в Коране, знаете, спасая одного, спасаешь мир. То есть инициатива Пал Палыча и группа Пал Палыча, Ира мне не даст соврать, помогла решать проблемы белорусов и внутри страны, и за рубежом. Сейчас, ну, естественно, я не буду говорить, потому что есть протоколы безопасности, а мы еще пока ни разу никого не подставили. У нас ничего не взломано. Вот, и никакие не слитые данные. Вот, это то, что мы пытаемся заработать, институт репутации, и мы ищем партнеров. Мы сегодня, к сожалению, не можем повлиять вот прям, да, на ситуацию. Мы не страшные. Но очень важно, чтобы мы вызывали доверие, потому что этот институт КС, он важен для всего того, что говорили все предыдущие ораторы из рабочих групп. Все говорили: международные партнеры, союзники, укрепление связей, поиск новых и так далее. С кем? Кто является субъектом? Белорусы внутри страны не могут являться субъектом, потому что у них нет рычагов, у них нет никаких инструментов. А у нас есть, потому что мы здесь. И наше возвращение домой, в том числе, как цель, которую мы поставили, она зависит от нашей активности в том, что мы делаем сейчас, исходя из того, что ситуация меняется постоянно. И что будет 15 августа на Аляске? Может, Трамп арестует Путина. Представляете, какой будет? Опа! Праз год не вернемся дадому, не? А почему вы так думаете? Не надо себя программировать. Вот, знаете, мы первая группа, Артем, я поздно подошла, поэтому у нас, я заканчиваю, демократические силы не имеют силы. Неправильная формулировка. Демократические силы пока не имеют силы. Но она у нас точно будет, и я абсолютно уверена, что мы вернемся домой. Да, могут немножко колыхаться сроки, понимаете, в одну или в другую сторону. Но это зависит от слишком многих факторов, на которые мы с вами не можем повлиять, но мы можем ими пользоваться. Спасибо. Віталій Рымашэўскі, пяройдзем да вас. Пытанне санкцый, якое я ўжо анансавала. Спадзяюсь, не будзе доўгіх спрэчак, бо яны учора былі падчас дыскусіі Жыгаря, і было вельмі цікава паслухаць, але адказ ваш хочацца сёння пачуць, бо вы неаднаразова заяўлялі, што дэмакратычныя сілы займаюцца папулізмам, бо санкцыі прызываюць да санкцый, і санкцыі б'юць перш за ўсё па простых беларусах. Што ваша фракцыя зрабіла, каб гэта змяніць, і што вы прапануеце, і што ўжо зроблена за вось астатні год? Каб санкцый не было? Ну, ведаеце, давайте так. Па-першае, у нас у ўсіх дэмакратычных сілах, вось мы тут шмат можам казаць пра тое, як касмічныя караблі бараздзяць прасторы сусвету, якія мы прымаем рашэнне па ўступленні ў Еўразвяз, там, я не ведаю, там яшчэ нейкія рэчы. У нас ёсць толькі адзін інструмент. Мы тут за мяжой легальна прызнаны Еўрапейскім звязам як міністэрства замежных спраў. І у нас ёсць галоўны голас, вот Светлана Ціхановская, которая ад імя ўсіх дэмакратычных сіл, усіх беларусаў выходзіць, кажуць, і яе слухаюць. Для того, каб змяніць тое, што яна сёння кажа, змяніць палітыку офіса, для этого патрэбна большасць у каардынацыйнай радзе. Наша фракцыя з'яўляецца ў меншасці. Мы кажам пра тое, што трэба змяніць прыярытэты, пра тое, што трэба па-ранейшаму, замест таго, каб сказаць уводзьце без разбору новыя санкцыі, в першую чаргу стаць і сказаць: «Шаноўныя сябры, адкрыйце памежныя пераходы для беларусаў. Можете закрыть транспортны рух для товаров, которые узбагачаюць Лукашенко, але адкрыйце, звярнуцца да ўладаў Літвы, каб адкрылі чыгуначны рух». Это тое, што закранае наших беларусаў. Мы да гэтага заклікаем. А ўвогуле, я вам хочу сказаць, стратэгія нашай фракцыі заключаецца ў тым, каб прабіць той, паспрабаваць хаця б зрабіць маленькія дзірачкі ў тым паветраным пузыры, бурбалцы, у которых сёння знаходзяцца ўсе дэмакратычныя сілы. Ілюстрацыя маіх словаў, я могу вам просто праілюстраваць, сказаць. Вот паглядзіце, мы кажам пра то, что беларусы не ідуць у палітыку, таму что это небяспечна, таму что режим пакарае. Адначасна мы кажам тое, что 500 тысяч беларусаў знаходзіцца за мяжой. Ім нішто не замінае, хай сюды не прыйсці, хаця б глядзець эфір. Мы анансуем, что гэта галоўная падзея дэмакратычных сіл. Сёння, праўда, выправіліся вот наши медзейчыкі. Больш за 200 чалавек глядзіць гэты эфір як галоўнай палітычнай падзеі дэмакратычных сіл. Учора на канцэрце Макса Каржа было 60 тысяч. Вот замест того, каб казаць, як мы пакараем режим Лукашенко, может быть, давайте поставим реалістычныя мэты, каб на наступную канферэнцыю глядзела хаця бы 1% тых людзей, беларусаў, которые прыйшлі на канцэрт Макса Каржа. І калі казаць пра тое, як разбіваць гэтыя пухіры, нам як зрабіць тое, каб у наступную каардынацыйную раду больш людзей прыйшло галасаваць, давайте, сябры, мяняць повестку. Я могу сказать, что вот, ну, прынамсі дзве резолюцыі, которые прыняты і будуць анансаваны сёння, напэўна, да, былі прапанаваны нашай фракцыі. Адна з іх — это аб свабодзе сумлення. На жаль, она вельмі усечёная, потому что офіс быў супраць таго, каб асудзіць выкарыстанне праваслаўнай, ну, увогуле царквы як інструмента гібриднай агрэсіі. І другая резолюцыя — гэта по супрацьдзеянні расійскаму свету. Потому что, ну, это таксама вельмі важна. Дэмакратычныя сілы все дагэтуль з большасці кажам про то, что мы змагаемся толькі з Лукашэнкам, не зважаючы на тое, что у нас насамрэч Лукашенко з'яўляецца памагатым Пуціна. Вось прадстаўлення, я вам хочу сказаць, каб не наша фракцыя, то в принципе про тое, что робіцца ў Беларусі зараз з церквамі, что режим робіць з церквамі. Я нагадаю, что за апошні год там прыняты цэлы новы закон про тое, каб перарэгістрацыю церкву прайшло. Ну, про гэта, напэўна, ніхто б не агучыў. Мне здаецца, што вось калі мы будзем больш павестку набліжаць да людзей, калі да гэтага будуць далучацца таксама іншыя фракцыі, іншыя структуры, калі, я спадзяюся, офіс у прыярытэт возьме, да, міжнародны, не ізаляцыю Беларусі, не патрабаванне санкцый, а наадварот сказаць, что для Лукашенко санкцыі, але, калі ласка, зрабіце практычныя крокі для беларусаў, вось тады больш людзей будзе глядзець нашы канферэнцыі і, конечно, больш людзей прыйдзе на выбары ў каардынацыйную раду. Дзякуй, вот мне коротко так. Калі ласка, але я яшчэ задам одно пытанне да вас. Давай. А Наша справа канкрэтна што зрабіла, каб не на Макса Каржа прыйшлі, а сюды людзі, беларусы? Я вам уже сказаў, ну, па-першае, тое, што мы можам, знаходзячыся ў меншасці, мы зрабілі. Калі б не наша фракцыя, то, напрыклад, і рэзалюцыя каардынацыйнай рады ў падтрымку цэркваў у Беларусі, которые реально сёння пакутаюць, яе просто не было в павестцы. Мы працуем з гэтай мэтай аўдыторыяй, прыняты рэзалюцыі Еўрапейскай народнай партыі, Еўрапарламентам, ПАСЭ, мы выкарыстоўваем каардынацыйную раду, каб выносіць тое, што важна для беларусаў. Вось канкрэтна это наша мэтавая група. Беларускія хрысціяне, которые сёння пакутаюць. А мы з іншага боку можам казаць пра каштоўнасці. Вот я сёння размаўляў са святаром, который прапанаваў малітву за Беларусь пад пачаткам канферэнцыі, яму, кажуць, арганізатары адмовілі. Вось гэта таксама іншы пасыл для нашай мэтай аўдыторыі. Таму я спадзяюся, адказаў. Ну і таксама па адукацыі вельмі шмат зроблена у рамках камісіі па адукацыі каардынацыйнай рады для Добра, того, каб Віталь, мы яшчэ вернемся да такіх каб беларусам давалі візы, напрыклад, і беларускім студэнтам, каб яны маглі вучыцца і ездзіць. Это вельмі канкрэтная рэч. Юрый Егорович, ваша фракцыя лічыць неабходным вот вось такі раскол паміж беларусамі пераадолець, якія знаходзяцца ўнутры краіны, якія знаходзяцца за мяжой. Што зроблена дзеля гэтага? А акурат мяне больш цікавіць, што зроблена для таго, каб дагрукацца да тых беларусаў, якія нас, ну, не любяць апазіцыю. Хто нас не любіць, я спадзяюся, яны і па-ранейшаму ў меншасці, і наўрад ці сітуацыя моцна змянілася з 20-го года, калі мы маглі візуалізаваць вот эту карціну, пабачыць, колькі людзей выходзіла пратэставаць супраць рэжыма Лукашэнкі і колькі ён мог сабраць у сваю падтрымку, выкарыстоўваючы ўсе інструменты дзяржаўнай улады, якія меў і мае на гэты момант. Па-шчыраму скажу, от зайздрошчу сваім калегам з іншых фракцый, яны заўсёды на складаныя пытанні пачынаюць спасылацца пра тое, што, ну, мы ж у меншасці, таму нічога зрабіць не можам, таму мы як бы так у апазіцыі, а вы як прадстаўнікі самай буйной фракцыі, якая налічвае 28 дэлегатаў па выніках выбараў, павінны несці за ўсё адказнасць. Вот, ўсё жыццё было ў апазіцыі, ведаю, што вельмі зручна, вельмі зручна. Знаходзіш праблему, тыркаеш пальцам, пачынаеш крытыкаваць іншых, сам не несеш ні за што адказнасць. Но нам даводзіцца несці за это адказнасць насамрэч, хаця мы не з'яўляемся большасцю ў каардынацыйнай радзе. Трэба прызнаць, што, маючы 28 чалавек у фракцыі, мы маем яшчэ 20, 52 чалавекі ў іншых фракцыях. Вось майстэрства ў тым, каб знаходзіць кампрамісы і дамаўляцца, і нават не толькі дамаўляцца, а быць пераканаўчымі, каб нашу пазіцыю падтрымалі, таму што у нас няма гарантыі, што хоць одно галасаванне пройдзе на аўтамаце. Кожны раз трэба дамаўляцца і быць пераканаўчымі. Это складаная праца. Таму так, мы выкарыстоўваем інструменты каардынацыйнай рады, каб данесці сваю пазіцыю да людзей Беларусі. Мы сустракаемся з аграмадным супрацьстаяннем. І вы бачыце, што это не толькі в атаках на тых, хто прымае ўдзел непасрэдна ў якасці дэлегатаў альбо ў свой час у якасці тых людзей, якія пажадалі прыняць удзел у выбарах. Это крымінальныя справы, это таксама крымінальныя справы патэнцыйныя, дзякуй Богу, на сённяшні момант супраць выбарцаў, тому что, як бы рэжым не хацеў, ён не здолеў скрыць базу тых людзей, хто прагаласавалі. Это дае нам надзею на правядзенне выбараў с нармальнай прысутнасцю ў наступным годзе. Атакі рэжыма таксама мы заўважаем на тое, что прыпыніць вот эту спробу падтрымкі каардынацыйнай рады, всякая дыскрэдытацыя, спроба там паставіць тую сістэму, якую стварыў Павел Лібер, выкарыстоўваючы розных лаяльных блогераў і так далей. Все это адбываецца. Ну, натуральна, мы павінны разумець, якіх умовах мы все знаходзімся. Быць пераканаўчымі да людзей — это адпавядаць іх інтарэсам. Адпавядаць інтарэсам могуць толькі тыя, хто прайшоў праз працэдуру выбараў. Як бы там ни было, вельмі добра, што у нас ёсць каардынацыйная рада, якая ў мінулым годзе распачала гэты працэс на ўпроставых выбарах. Спадзяюся, ў наступным мы его правядзем, як ужо спадар спікер агучыў, нават, можа быць, і трошкі раней, чым запланаваны травень наступнага года, і будзем праводзіць гэта рэгулярна і рэгулярна. Потому что это срэз рэальных настрояў грамадства. Это вот і ёсць адказ на пытанне, наколькі нашыя дзеянні адпавядаюць таму, што патрабуюць людзі Беларусі. Ну і не толькі наши дзеянні. Вяртаючись да пачатку, мы не знаходзімся, маючы найвялікшую фракцыю, все роўна мы не знаходзімся ў меншасці, потому что калегі з іншых фракцый нас падтрымліваюць, дзякуючы таму, што адпавядаюць іх пазіцыі патрабаванням беларусаў, як і адпавядаюць пазіцыі нашай фракцыі. Ліза, пытанне да вас. Вось мы сёння вельмі шмат кажам, не толькі сёння, учора таксама казалі, што вось мы, нас большасць, іх меншасць, якія за Лукашенко. Адкуль мы ведаем? Я апошнім часам размаўляю шмат з беларусамі ўнутры краіны, і яны ўжо не з намі, некаторыя адкалоліся, бо яны расчараваныя і каардынацыйнай радай, і некаторымі дэмакратычнымі сіламі. Што з гэтым рабіць? Ну, па-першае, я ніколі не казала, што нас большасць, таму не ведаю, як бы, што тут адказаць. Як вы мяркуеце? Ну, я думаю, што гэта ўсё наратыў 20-го года, як бы, да, в 20-м годзе нас была большасць. Ну, канешне, час ідзе, як бы, людзі мяняюцца, сітуацыя мяняецца, прапаганда працуе, людзі, як бы, стомліваюцца ад рэпрэсій, стомліваюцца жыць у пастаянным жаху проста за сябе, за родных. І, канешне, як бы, людзі, ну, калі не пераходзяць у іншы лагер, то яны проста, як бы, становяцца не настолькі нашымі, не ведаю, паплечнікамі, наколькі гэта было раней. Людзі, як бы, меюць права расчароўвацца, таму што мне падаецца, што ўжо, як бы, шмат гадоў некаторыя, я вось апошні год, напэўна, з апошніх выбараў каардынацыйную раду, мы, як бы, кажам, напрыклад, погляд моладзі, так, як можна было б змяніць наратывы, чаго жадае пачуць моладзь, але мы ўсё яшчэ, ну, трошачкі застрялі ў 20-м годзе, ну, не трошачкі, так по калена ўжо, дакладна. І мы, як бы, нам ўсё цяжэй з кожным разам будзе адтуль выкарабквацца. Прабачце, то бок прапаганда выйграе, вы пра гэта хочаце сказаць? Ну, канешне, у іх больш грошаў, у іх больш людзей, у іх Я б з вами Тацяна, прабачце, калі ласка. Выйшлі з-пад кантролю. Якая разніца, каго колькі глядзяць, калі гэта людзі ў Беларусі? Калі мы кажам пра змены ў Беларусі, то ў любога першакурсніка БДУ больш уплыву на сітуацыю ў Беларусі, чым у Светланы Ціхановскай, Паўла Латушка і Тацяны Мартынавай. А калі іх 10 чалавек, то яны абходзяць увесь гэты зал. Подождите, я очень быстро. Вопрос был задан. Мы слышим сейчас не ответ, а размышление. Я люблю схлопывать ситуацию. Есть народ, который избили, изнасиловали и выгнали А чаму миллионы. падчас маёй прамовы Секунду. кажа Тацяна Потому что вы Мартынова? меня упомянули. Я Таму што вы Подождите, пачалі можно выкрыкваць я? да мяне. Мне дали, модератор дал мне микрофон. Модератор решает, кому давать микрофон, кому нет. Она могла мне его А не еще, дать. а яшчэ Всё. добра было б меня папярэджваць, што я буду на гэтай панелі, таму што я пра гэта не ведала да моманту, калі Отлично. мяне сюда Лиза, выклікалі. Спокойно. Значит, давайте еще раз. Давайте еще раз. Это важно. Уйти – это проще всего. Проще всего встать и уйти. Тяжелее донести свою позицию. Итак, миллион людей выехал. Пожалуйста, пожалуйста. Теряем время. Избили, изнасиловали, выгнали. От этого Лукашенко никто не полюбил. То, что люди молчат на оккупированных территориях Украины. Потому что там за каждое слово их могут убить или посадить в тюрьму. Это важно. Не важно, сколько человек нас сейчас смотрит. Безусловно, стрим про сиськи или про еще что-то, или какое-нибудь свое юмористическое шоу и так далее будет смотреть больше. Мы сейчас говорим про политику, причем про политику в будущем, а не в настоящем. Что мы хотим, сколько нас должно смотреть, за что сажают внутри Беларуси? Не с этой точки зрения надо подходить. Мы не должны показывать, что мы неадекватные, что мы проиграли. Вы не заметили, что они нас там боятся больше, чем мы сами считаем, что они нас боятся? Они конфисковывают квартиры, они выкидывают рекламу, они кричат белорусам: «Не смотрите, не идите, не думайте». Они все равно ходят и думают. У нас не было свободных мест. Мы сидели на ступеньках. И это прошло 5 лет, а мы все еще есть. Перестаньте говорить, что мы проиграли. Мы ничего не проиграли. Мы должны быть марафонцами. Раз, два, три. Раз, два, три. Работает, да? Кто-то еще хочет вместо меня сказать что-то, нет? Я могу? Конечно. Это демократия. И то, что кто-то не готов к спорам. Окей, хорошо. Спасибо, Саш. Пожалуйста. Могу кому-то в зале дать микрофон поговорить, нет? Можно? Я понял. Паважаныя сябры, я буду размаўляць па-расійску, як заўжды на маім канале. Я кажу па-расійску, але прапаную усім, калі задаюць пытанне па-беларуску, абавязкова адказваць па-беларуску. Таму мне ўсё ж таки легчэй на акупацыйнай мове. Я готовил к этому нашей встрече выступление на 6 минут, и я его выложу в Facebook, я просто вижу, что совершенно другой контекст, оно не будет воспринято. Если у кого-то будут вопросы, то я с удовольствием отвечу в Фейсбуке и обещаю, что я искренне отвечу на все вопросы. Что касается Координационного совета в целом, раскола и всего остального, слушайте, знаете, у меня ощущение, что я нахожусь в компании, которая идет к банкротству. Вот мы находимся в состоянии имитационных структур. Офис, Объединенный переходный кабинет, Координационный совет – это очень нужные структуры, они закрывают дырку на стене, и как минимум они нужны, потому что они раздражают ту сторону. То, сколько сил тратит КГБ и АБ и все остальное на то, чтобы противодействовать, уже стоит этого. Но структуры, конечно же, имитационные. И чтобы наполнить их смыслом, содержанием, нам, конечно, нужна конкуренция мыслей, безусловно. Потому что то, что вчера происходило на политической панели, когда здесь сидели в ряд представителей одной политической силы, а панель была заявлена как острая дискуссия, я не увидел острой дискуссии между Зазулинской и Вечерко. Может быть, вы увидели. Также я не увидел острой дискуссии между Артемом и Павлом. Но не было такой дискуссии, сидели в ряд как бы все представители одной политической силы и одна Лиза, которая сегодня жалко, что не выдержала. Вот человек, которого я всегда готов поддержать за искренность, честность, прямоту. Поэтому то, что происходит раскол, слава богу, что он происходит, потому что я не могу говорить иначе. Это мои искренние чувства, я так думаю, я так чувствую. Если кому-то это не нравится, если это не нравится 70% зрителей Еврорадио, то мне, простите, дальше должно быть матом, но я не буду, все-таки как бы приличное место. Вернемся к сути. Никакая встреча Трампа с Путиным не решит белорусскую проблему. Она нас похоронит, потому что так же, как 7 июля 1945 года похоронили мечту Польши о независимости, просто выбросив правительство из Лондона, которое было гораздо более легитимное, чем сегодняшние наши структуры, точно так же договор Путина и Трампа похоронит надежду на независимость Беларуси. Я совершенно в этом убежден, не вижу причин для каких-то иных иллюзий. Я мыслю категориями 2030 года. Я полагаю, что никаких окошек раньше 2030 года для Белоруссии не будет. Единственный вопрос, который сегодня существенен, это то, с чем мы придем в 2030 год. Единственная задача, которую мы должны решить, это в 2030 либо позже перекинуть тот огонь, который все еще есть после 2020 года, какие-то наши наработки, наше влияние на внутри Беларуси, оно все еще есть, нашу легитимность тем людям, которые сегодня находятся в Беларуси. Там сидит новый президент Беларуси, там сидят люди, которые будут делать перемены. Мы должны воспринимать задачу только так и никак иначе. Надувать щеки, создавать как бы пузырь – это, конечно, полезное занятие, это такая, знаете, анальгин на сердце, и он помогает так вот стравить пар. Но нас сейчас смотрит действительно 250 человек, из них треть менты, треть журналисты, треть безумцы и 10% романтиков, которые все еще во что-то верят. И это, конечно, тупик. Окончательный тупик? Нет. Мы как фракция все еще, ну, мы направили предложение Светлане Георгиевне, мы ждем разговора о стратегии, о том, что произошло в прошлую пятилетку, мы ждем разговора о будущей стратегии полноценного, большого, потому что, конечно, тот формат, который был на слушаниях в Координационном совете четверг, пятницу, и формат вот этой конференции не предполагает серьезного разговора. Ну, мы же не говорили ни о провалах по-настоящему, да, не о как бы сливе ЧБК, я сейчас закончу. Не, простите, членогейте, который мы сами себе устроили, и из Беларуси это выглядит не то, что Стрижак кому-то рассылал, а то, что мы обмениваемся, потому что Стрижак представляет всех нас. Обо всем этом мы не говорили, я очень надеюсь, что будет время для такого большого разговора. Спасибо большое, что меня выслушали, но сейчас я должен подняться и уйти, потому что это сделала Лиза, а я должен ее поддержать. Не воспринимайте лично. Спасибо, что были, ну и надеемся, что в 2030 году все случится. Дзякуй вялікі. Александра, пытанне да вас. Я не ведаю, я кажу ў мікрафон. Раз, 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 зараз включаны. Бо там проста на трансляцыі не было чуваць. Так? Зламались фракцыі, зламаўся мікрафон. Александр, вельмі мала часу. Было файна, так? Бо у мяне будзе яшчэ пытанне да кожнай з фракцыяў, так. Працягваем, так. Мне таксама было вельмі мала часу, каб падрыхтавацца, але ж я пазаўчора зрабіла так, запыталася у людзей, у сваіх падпісчыкаў у соцсетках, што б яны хацелі у вас запытацца. І пісалі нават мае знаёмыя, якія яны ў апазіцыі, яны падтрымліваюць дэмакратычныя сілы, ідэі, але ж такое пытанне цікавае прагучала, і я хачу, каб вы пракаментавалі мне гэта. Зараз. Вы реально верите в то, что вы делаете? Шанс того, что даже при смене власти вы будете причастны к политической деятельности и постам, нулевой. Як бы вы пракаментавалі гэта? І гэта вельмі папулярны каментар, вельмі шмат яго пішуць мае знаёмыя беларусы, яны не прапаганда, не боты, а рэальныя людзі. Дзякуй за пытанне. Калі вернемся да фармулёўкі, ці мы верым у тое, што робім. Пытанне далейшае пераходу ўлады — гэта не тое, што мы зараз канкрэтна на чым, мне падаецца, што это не тое, чым мы адзіным займаемся ў Каардынацыйнай радзе. Перадусім мы трымаем сувязь з беларусамі, мы разглядаем праблемы, якія ёсць, і пытанні. І я лічу, што асноўным вынікам дзейнасці Каардынацыйнай рады ўсё ж такі зараз являецца не толькі стварэнне нейкай інстытуцыі, але таксама і тое, што мы робім асобна ў фракцыях, асобна ў камісіях і гэтак далей. І да, я думаю, што я веру ў гэта, тое, што мы робім, прынамсі казаць за сваю фракцыю магу, таму што кожны з нас уключаецца ў працу і робіць нейкія пэўныя крокі, вынікі гэтай працы бачныя. Можа, не для ўсіх, можа, гэта не для ўсіх, канешне, это правда. І таму што Ну, такое пытанне не гучала, калі б яно было бачнае для ўсіх. Таму я і задала яго так. Да, правда. Да, гэтыя вынікі бачны не для ўсіх. Але вельмі часта гэта таксама праца, накіраваная на асобныя мэтавыя групы, на асобныя нейкія сітуацыі, якія таксама сустракаюць не ўсе. І сапраўды, на жаль, ёсць зараз праблема з тым, каб трансляваць у Беларусь, што мы робім, там што сапраўды ёсць пэўная небяспека ў гэтым. Але мы намагаемся таксама і падтрымліваць сувязь з беларусамі ўнутры Беларусі. І тут пытанне, наколькі яны гатовы таксама выходзіць з намі на сувязь. Наколькі яны вераць у тое, што мы можам ім дапамагчы. А мы можам як Каардынацыйная рада толькі даказваць гэта сваімі дзеяннямі. Віталь, вы хацелі нешта дадаць, ёсць час, калі хочаце, на гэтае пытанне, так падаць. Ну так, я думаю, што гэта пытанне адлюстроўвае погляд адэкватнага чалавека. Я абсалютна згодны з тым, што большасць дэмакратычных сіл, усе мы у выгнанні маем вельмі мала шансаў прыйсці да ўлады, і таму што змена ўлады ў Беларусі в асноўным залежыць ад тых людзей, которые застаюцца ўнутры краіны. Я, ведаеце, што і мяне тады насцярожвае: вот учора на канферэнцыі прадстаўніца фонда Зайдаля задала, ну, такое пытанне простае: чым наш фонд можа дапамагчы? І была яркая ілюстрацыя, калі прадстаўнік дэмсіл пералічыў некалькі рэчаў, ні адна з іх не было звязана з падтрымкай людзей унутры Беларусі. Разумееце, ні адна. Мы ператварыліся, вот мы сёння дыскутавалі з адным разумным чалавекам, палякам, ну, размаўлялі з нагоды канферэнцыі, он параўнаў дэмакратычныя сілы з касмічным караблём, который 3 гады таму ці 4, уже 5, да, палецеў у сусвет, земля засталася там, карабль вот сам па себе жыве. У мяне быў іншы вобраз, таким акварыумам. І, на жаль, вось, разумееце, наша місія, мы неадэкватна ацэньваем сябе. Мы думаем, что мы дагэтуль можем кіраваць, уплываць. Мы прадстаўнікі, мы міжнародныя, калі мы кажам, што прадстаўнікі беларускага народа, мы МЗС, Міністэрства замежных спраў. Я звяртаюся: давайте, сябры, звяртацца да патрэбаў рэальных людзей. Сёння Павел Мажэйка, здаецца, аналітык, кажа: мы павінны падтрымліваць людзей, которые, Вадзім Мажэйка, да, которые змагаюцца там, в Беларусі. Сябры, 5 год прайшло, беларусы там жывуць у сваіх праблемах, которые мы там, ну, як бы, давайте хотя бы агучваць то, что мы заступаемся за іх, что мы прадстаўляем іх інтарэсы у рэальных праблемах. Ведаеце, ёсць такая, я апошняе скажу, і быў Хуценька, такі Віталь, вельмі не, шмат нет, так. я все ж таки скажу: быў такі тэрмін, да, пуцінферштейнеры. Вот немцы ведаюць, кто такие, да. Это в немецкой политике были такие люди, путинферштейнеры, которые казалі: «Ну да, Путин, но мы должны понимать, почему он так делает». Так вот, зараз я гляжу, что беларускія многія дэмакратычныя лідары ператварылись, вот есть такія лінія в замежнай, над еўрапейскай палітыцы, да, беларусафобія. И они вот белорусофобы ферштейнеры. Но вы же понимаете, что Литва вводит абмежаванне для беларусаў, дыскрымінует нас по прынцыпу грамадзянства, но мы павінны зразумець. Я лічу, што калі мы беларускія палітыкі, нацыянальныя лідары, прадстаўнікі, то мы перадусім павінны заступіцца за беларусаў, сказать: «Шаноўныя сябры, мы вас паважаем, але не рабіце так». І апошняе, наконт раскола. Так няма ніякага раскола ў Каардынацыйнай радзе, ёсць дыскусія нармальная. Віталь, добра, скончым. Юры і вельмі цягне. Але слухайце, давайте мы ўжо. Калі ласка. Так. Я кірую, мадаратарка кіруе. Хуценька, некалькі секундаў, некалькі секундаў. Хотел бы і будзем отреагировать так. просто на то, что было сказано, и на дзеянні коллегу по Координационной раде. Мне это все вельмі-вельмі падабаецца. Это просто цудоўна, что у нас есть демарши, что у нас есть резкие позиции, что есть жаданне их отстаивать на вот публичной прасторы, показывающей, что с чымсьці не згодны. Давайте не будем будаваць другую палату прадстаўнікоў и чакаць, что Координационная рада стане менавіта такой. Не. З іншого боку, мне падабаецца, што большасць нашых паседжанняў праходзіць онлайн і насамрэч не даходзіць да мардабоя і захопа трыбуны і ўсё астатняго. Як часам бывае ў шэрагу нават дэмакратычных парламентаў. Таму ставцеся да гэтага всего абсолютно спакойна. Галоўнае, самае галоўнае, каб все пытанні, як бы они ни дыскутаваліся, вырашаліся шляхам галасавання, і каб гэта галасаванне ніхто не фальсіфікаваў. Да гэтага часу ніхто нас яшчэ такім абвінавачыць не можа. І адносна таго апошняе, апошняе, реально апошняе, што новая улада знаходіцца зараз в Беларусі. Рэжым робіць все магчымае, каб это не адбылося. І якраз таки там магчымасці кантроля над тым, што адбываецца, у яго на парадак болей. Ідзе разбурэнне нават гарызантальных сувязяў, не кажучы ўжо пра выбудову нейкай вертыкалі, структураў і гэтак далей. Все это нішчыцца в ноль. Таму на нас менавіта лежыць адказнасць за тое, што будзе падчас пераменаў Беларусі. І мы павінны гэта рыхтаваць тут і зараз. Праз аб'яднаны пераходны кабінет, праз каардынацыйную раду браць на сябе эту адказнасць. Добра, дзякуй. Да нас далучыўся новы чалавек, таму папрашу таксама даць свой каментарый, і пройдзем да вас. Вітаю, Александр Кабанов, «Блок Воля». А я раней не планаваў прымаць удзел у гэтай панелі, але ж сидел там і слухаў Александра Кныровича і бачыў два марша і думаю, ну, чаго будут пуставаць крэсла? Думаю, ну, тут побач, прыйду. Вось, першае, я хотел бы адказаць Віталію Рымашэўскаму, который ну, заступіцца за Вадзіма Мажэйка. Гэта не Вадзім Мажэйка казаў, гэта казала працоўная група. Віталь, не трэба накідваць. Значит, гэта выпрацоўвалася агульна. Значит, першае. Другое. Я хотел бы, каб вы все ведалі, што калі Александр Кнырович урубае такога эксперта ва ўсім, так, ён забывае сказаць, што я фантазёр. Ён гэта забывае сказаць, а вы должны гэта ўлічваць. Таму калі ён агучвае нейкія цифры, там, прагляды, там нешта, колькі-то процентаў тых смотрит, сколько-то тых, а як мяркуе тыя, гэта яго фантазіі, якія яму ноччу сёння праснулись. Все остальное да рэчаіснасці не мае ніякага дачынення. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Валер. Літаральна два каментары. Спадарства, вельмі уважліва слухаў калег тут. Ведаеце, я за адкрытую дыскусію, за вось такія дэмаршы. Казалі, што панель каардынацыйнай рады можа быць сумная, вось бачыце, оказывается такая яскравая, і гэта супер. Я тут Юрась, з вами згодны. Але ведаеце, два моманты. Першае, часам слухаю некаторыя вось гэтыя развагі зноўку там пра санкцыі, хаця ўжо па палічках все расклалі, пра закрытыя памежныя пераходы і тое, як з нашага боку так гэта падаецца. Мне такое ўражанне, што вось, ведаеце, мы тут учора уручалі сапраўды медалі перад людзьмі, якія зрабілі шмат для беларушчыны, то там у Менску таксама могуць падрыхтаваць вось, не адпрацоўвайце рэжымныя наратывы, калі ласка. Не трэба распавядаць пра тое, што, ведаеце, там палякі пералезлі праз плот і мігрантаў направілі на ўласную мяжу, таму, значыцца, вось яны самі мусяць там ці закрыць, ці адкрыць эту мяжу. Спадарства, ну, лекі у Беларусі не могуць набыць еўрапейскія людзі сталага веку не таму, што санкцыі, а таму, што контр з боку Лукашэнкі, гэта яго рашэнне. І так па кожнаму пытанню. Перастаньце адпрацоўваць рэжымныя наратывы, калі ласка. Я бы хацеў пракаментаваць. Я не хопіць, бо я ўключуся як спікер. Усё ж такі у нас у каардынацыйнай радзе фракцыі маюць роўнае права голасу. Сёння права голасу фракцыі «Наша справа» было больш, чым іншым. Прабачце. Вяртаючыся да гэтага, я разумею, я кажу пра іншае. Я кажу пра тое, што ў межах падрыхтоўкі як і канферэнцыі новай Беларусі, як і гэтай панелі любы прадстаўнік любой фракцыі каардынацыйнай рады мог уключыцца ў працэс, а не прыходзіць і распавядаць, як усе неправільна робяць і як павінна рабіцца. Трэба уключацца ў працэсы і браць на сябе адказнасць. І тыя, хто прыйшлі і робяць, дарэчы, Віталь узяў адказнасць, падрыхтаваў две рэзалюцыі. Окей. Тут... Але я бы хацеў дадаць, што трэба браць на сябе адказнасць і працаваць. Нікога не пазбаўлялі права голаса, і тыя самыя Александр Кнырович прыйшоў, мог сказаць, што ён жадаў. Ужо ацэнка, што ён сказаў, гэта іншае, і ацэньваць буду на іншых выбарах, на наступных выбарах людзі, калі іх лідар адной з фракцыяў два разы подряд сыходзіць з канферэнцыі Новай Беларусі да канца панелі Каардынацыйнай рады. Вот што я хацеў бы сказаць: хай выбаршчыкі ацэньваюць галасамі. Па чарзе абражайце. Добра, у мяне такое пытанне ёсць наступнае. Добра, дзякуй вялікі за дапамогу. Мікрафон вядучы. Такое пытанне, зараз да вас пяройдзем. Віталь, а можа, з вас пачнем? У мяне да вас пытанне. Так. Назавіце тры пункты сваёй перадвыбарчай праграмы, якія вы рэальна выканалі і якія прынеслі карысць беларусам, але хуценька, некалькі секундаў. Вось. Я бы хотел А я адкажыце на пытанне, у мяне ёсць пытанне. Выпады мы так пакуль не скончым. Так. Шаноўныя сябры, глядзіце, калі мы, не знаю, Светлана, там, арганізатары канферэнцыі, калі вы думаеце, што вот мы будзем в этой бурбалцы там со 100 чалавек хваліць адзін аднаго, заплёскваць адзін аднаго апладысментамі, хіба гэта мэта гэтай дыскусіі? Хіба гэта мэта арганізацыі этой канферэнцыі, сябры? Ну, разумееце, ну, можна сказаць, вот хіба гэта тон, калі там кажаш пра тое, што вось мы ж ніколі не кажам, наша фракцыя, што трэба адмяніць санкцыі супраць Лукашэнкі ці супраць заводаў, которые працуюць на вайсковую зброю. Мы кажам за то, што трэба пераглядзець санкцыі, которые введзены супраць беларусаў, разумееце, простых. А нас вот мой калега абвінаваціў невядома. Мы ж таксама можем перайсці на такую рыторыку, калі казаць: вы знаете, перастаньце дапамагаць Пуціну ізаляваць Беларусь ад Еўрапейскага звяза, перастаньце. Вось гэта такі заклік і такі прызыў, разумееце? Вось, ну, я адказаў наш. Не жалезнай заслоне паміж Беларусю і Еўрапейскім звязам. Мы весь час на ўсіх канферэнцыях, на тых пляцоўках, которые нам дае магчымасць Каардынацыйная рада браць, это і дэлегацыі ў ПАРЭ, гэта і прысутнасць на іншых пляцоўках стратдыалогі паміж Злучанымі Штатамі і Беларусю, мы паўсюль гэта кажам. І вы ведаеце, што некаторыя наши калегі здзіўляюцца еўрапейскія, я кажу, што 30% Каардынацыйнай рады выступае за перагляд санкцый. Он кажа: сур'ёзна? А к нам прыязджаюць, кажуць, што вся беларуская апазіцыя маналітна за ізаляцыю Беларусі. Вось мы супраць гэтага выступаем канкрэтна. Добра. Добра, прабачце, зараз пяройдзем ужо да залі, але я хачу яшчэ пачуць, Віталь. Віталь, а давайте паважаць іншых і зараз дадзім адказаць Валеру. Віталь, я прашу скончыць ужо гэты дыялог. Так. І пытанне да кожнай з фракцый хуценька, гэта бліц апрос, і пасля ўжо пяройдзем, яшчэ застанецца час пару пытанняў задаць зале. Добра? Я вось, калі вы пра гэта казалі, глядзеў у залю і бачыў вочы чальцоў маёй фракцыі і шчыра у сэрцы быў удзячным кожнаму з вас. Я тут хачу вас назваць. Ось бачу Павла Мар'еўскага і хачу сказаць вам дзякуй за вашу працу з добраахвотнікамі, таму што гэта вельмі няпросты, выключна важны накірунак, і я хачу вам сказаць дзякуй за ўсе тыя ініцыятывы, над якімі працуеце адносна і дапамогі па рэабілітацыі, і пытанні з дакументамі. Я, калі глядзеў, Саша, на цябе, ось Александра Мамаева, мне такое адчуванне, што наши партнёры уже прачынаюцца з люксембургскімі рашэннямі на устах. А вось, бо столькі, колькі яны чуюць ад вас гэта і на палях Парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, і іншых кабінетах. Дзякую вам за гэта. Таксама бачу Владимира Шанцава, які мне вось распавядаў пра гэтыя пазітыўныя кейсы, калі ў Літве пачынаюць там беларусам выплочваць пенсіі. Гэта, ну, ведаеце, гэта вельмі, вельмі кранае, таму што гэта тое, што можна памацаць. Гэта, ведаеце, мы тут пра Кітай, пра 2030 год, а вот сёння беларусы, якія, ведаеце, вырашаюць вельмі канкрэтныя, вельмі такія надзённыя пытанні, і хачу падзякаваць вам за тое, што вы гэта робіце. Дзякуй. Я откажу, и, может быть, после меня уже будут отказывать правильно. Добра, дзякую. Итак, блин, зрение не очень. Пункты нашей программы. Продолжение сопротивления и давления на режим. Выканана. Дальше. Помощь белорусам внутри страны. Выканана. Не даст соврать Пал Палыч, Ира, да. Дальше. Помощь белорусам зарубежья. Выканана. Дальше. Укрепление связей с Украиной. Я перевыполнила вообще план, потому что я основной спикер в Украине по ситуации в белорусских демсилах и по Мочилову Лукашенко. Так, и стратегическая цель на 2 года — возвращение домой. Пакуль не выканана, так и 2 года не скончыліся. Да, фракция, команда уже было. Да. Не адказалі на гэтае пытанне. Юрый Губарович, калі ласка. Добра, працягнем. Можна будет працягнуць яшчэ падчас дэбатаў на паседжанні Каардынацыйнай рады шмат часу, і таксама яны транслююцца. А у меня вельмі складаная задача адказаць за пункты, якія выканала наша фракцыя, таму што іх значна больш за тры, і цяжка выбраць тры самыя галоўныя. У нас праграма была разбіта на раздзелы, і па кожнаму раздзелу ёсць, ну, напэўна, ад 3 да 5 розных пунктаў, дзе ўжо канкрэтная праца праведзена. Калі браць па тэматыках, это незалежнасць і нацыянальная ідэнтычнасць, тут праца і па музею вольнай Беларусі, і па купалаўцам, это дапамога ў пастаноўках, дапамога ў рэалізацыі розных культурніцкіх мерапрыемствах на пляцоўках. Таксама па супрацьдзеянню рускаму свету выпущен даклад пра саюзную дзяржаву як інструмент імперскай палітыкі Расіі. Салідарнасці і з беларусамі, якія знаходзяцца ў краіне, тут мы гаворым пра сумесную працу з асацыяцыяй «Даволі», чальцы якой з'яўляюцца таксама удзельнікамі нашай фракцыі. Тут размова пра не десяткі, тут ужо хутчэй будзе больш за паўтары сотні візаў, тым ліку гуманітарных візаў, якія выдадзены людзям, каб яны маглі пазбегнуць пераследу ўнутры Беларусі. Адно з ключавых накірункаў — гэта адказнасць рэжыма. Тут і Міжнародны крымінальны суд, дзе перададзеныя камунікацыі па незаконным перамяшчэнні украінскіх дзяцей, таксама беларуская сітуацыя на разглядзе у Гаазе, офіс пракурора МКС, это беларуская сітуацыя таксама будзе разглядацца в рамках спецтрыбунала па агрэсіі супраць Украіны. Ордеры на арышт кіраўнікоў пенітэнцыярных устаноў Жодзіна, Акрэсціна. Яшчэ тут, напэўна, штук 5 пунктаў, ну, напэўна, буду эканоміць час. Галоўнае, самае галоўнае, якімі вы ганарыце. Да мы ўсімі ганарымся, ну, складана выбраць. У фракцыі 28 чалавек, у кожнага свой прыярытэт. Хтосьці гаворыць пра то, што важна працаваць Беларусі з беларусамі, хтосьці гаворыць пра ціск і адказнасць. Ну, я не магу людзей пакрыўдзіць. Таму вельмі шмат, і нам не сорамна. Дзякую. Але хуценька, бо хочацца, каб там хацеў. Блок «Воля» — это самый активный блок УКС. Больше всех робіць, хотя нас мало. Карацей, значит, глядзіце, ну, для таго, каб выканаць наши абяцанні, па-першае, была створана камісія по рэгіянальнай нацыянальнай бяспекі. Вось куда ўходзіць, гэта основная праца вядзецца там. Значит, па-першае, мы распрацавалі пратакол бяспекі для КС, які таксама быў пераданы і ў секретарат, і ў нараду фракцый, і всем чальцам КС. Вось, а асабліва гэта было важна пры кейсе Вермейчыка. Ён быў перадан вось, до гэтага кейса Васіля Вермейчыка, але ж, на жаль, не ўсе азнаёміліся з ім, а там то, што здарылася з ім, там таксама было прапісана. Гэта было зроблена з дапамогай Белпол. Эта праца велась сумесна. Другая, гэта тычыцца нашых добраахвотнікаў. Зараз гэтым больш займаўся сумесна з нашай камісіяй Вадзім Кабанчук. І таксама у кабінеце прынялі там протокол. І дальнейшее, зараз самое галоўнае, нами створана міжведомственная камісія по вайсковым адзінкам у складзе стран ЕС і НАТО, куды ўваходзяць чальцы КС. А таксама чальцы Аб'яднанага пераходнага кабінета і таксама офіс Светланы Ціхановскай. І там далей ідзе праца. Дзякуй. Добра, дзякую. Хуценька, Александр. Гэта пытанне яшчэ наконт пунктаў праграмы, так? Я паспрабую коротко. Перш за ўсё, нягледзячы на тое, што мы займаемся не толькі моладдзю, наша вялікая частка працы, яна скіравана на яе, таму што вельмі часта гэты пытанні замоўчваюцца і прапускаюцца, ігнаруюцца. І перадусім гэта пытанні студэнтаў і маладых людзей, якія паступаюць у замежнае ВНУ. Мы намагаемся дапамагаць і хутка рэагаваць на тыя пытанні і праблемы, які ўзнікаюць. Да нас звяртаецца вельмі шмат людзей і моладзі з Беларусі таксама, якія маюць праблемы, і мы як бы удзельнічалі ў працэсах, датычных нострыфікацыі і ўвогуле паступлення абітурыентаў у замежнае ВНУ. Другая справа — гэта таксама і адукацыя моладзі. Мы бачым, як шмат моладзі зараз знаходзіцца за мяжой і гатовы і хочуць удзельнічаць у працэсах, таму мы намагаемся таксама ладзіць некаторыя адукацыйныя мерапрыемствы і ў тым ліку падтрымліваць гэты кантакт, каб моладзь бачыла, што мы дасяжныя. Я думаю, што гэта таксама адзін з нашых момантаў для гонару, это тое, што мы для моладзі бачымся дасяжнымі, што на кожным мерапрыемстве, дзе узгадваецца, што мы, напрыклад, дэлегаты Каардынацыйнай рады, вельмі часта, амаль кожны раз хтосьці прыходзіць з пытаннем, запытам і часам жаданнем далучыцца. І трэцяе — гэта уцягненне моладзі ў палітычныя працэсы. Гэта таксама для нас важны пункт. І зараз, напрыклад, у рамках у тым ліку дэлегацыі у кангрэс мы займаемся пытаннем, каб беларускую моладзь разглядалі на адным жа ўзроўні актараў у палітычных і працэсах кіравання ў іншых краінах, каб гэта не было дыскрымінацыі па пашпарце і каб мы станавіліся актыўнымі удзельнікамі гэтых палітычных працэсаў, наколькі гэта магчыма. Дзякуй вялікі. У нас ёсць яшчэ пара хвілінак, ці ўжо пара хвілін, 3 хвілінкі, хуценька. Хтосьці там вельмі імкнуўся задаць пытанне адно з залі, хтосьці там. Не, няма? А тут. Всех вітаю, меня зовут Наталья Гаркович, я представляю «Христианскую визию», гэта экспертная супольнасць. У меня одно великое пытанне: чаму Каардынацыйная рада не звяртаецца па экспертызе да нас з такімі важнымі пытаннямі, як вот казаў спадар Віталь, што трэба там асудзіць праваслаўную царкву, а ААН звяртаецца. Розны дзяржаўны дэпартамент звяртаецца і карыстаецца нашай экспертызай. Калі мы будзем казаць, што давайте ўключым праваслаўную царкву, што там яна там саўдзельнічае, гэта праўда. Калі вы будзеце раздзяляць дзяржаву у дзяржаве, у краіне яшчэ далей па канфесійным пытанні, што хтосьці вораг, хтосьці не, гэта прывядзе да вялікіх праблемаў у будучыні ўнутры краіне. І калі мы кажам, напрыклад, пра праваслаўную царкву, што вось яна там дапамагае рэжыму і вайне, чаму? Мой вопрос вялікі: чаму вы не карыстаеце? Я просто паракаментую, чаму вы не ўключаеце тады, спадар Віталь, каталіцкую царкву як удзельніцу адмывання, абыхода санкцый? Дзякую. Да, дзякуй. Ну і калі дазволіце, я адкажу. Па-першае, дзякуй, Наталя, за вашу працу вялікую. Па-другое, мы вось у тых рэзалюцыях Каардынацыйнай рады, нават которые прымалася, мы глядзім і бачым ваши справаздачы, нават у дакументах, которые ссылаются, робім спасылкі на вашу працу і на ваш веб-сайт. Это вельмі важно. Я, может быть, не зусім корректно выразился, не супраць праваслаўнай царквы. Там в тэксце рэзалюцыі, я вам могу потом пасля скінуць, было пра даследаванне выкарыстання царквы як інструмента гібриднай агрэсіі Расіі. Там было пра ўсе, не толькі пра праваслаўную царкву. Ну, на жаль, вось, ну, насамрэч мы бы хацелі, каб тут была асобная панель, але, ну, вот арганізатары палічылі інакш. І я яшчэ хочу сказаць, сябры, вот я хочу падзякаваць насамрэч за супрацу внутры Каардынацыйнай радзе таму ж Павлу Латушка і фракцыі Губарэвіча Юрася. Тут, разумееце, ну окей, давайте будем всем хлопать. Мы з імі, пачакайце, это важно, это важно, сябры, это важно, что я зараз скажу, каб Каардынацыйная рада не выглядала, кажуць, про раскол. Які раскол, сябры? Мы хочам адзін аднаго, каб мы адзін аднаму хлопалі, альбо хочам дыскусію сапраўдную, разумееце? І вот калі ёсць дыскусія, то тады, напэўна, вось і шукаецца ісціна. Я хочу сказаць, что таксама, вот глядзіце, мой посыл у тым, сябры, я лічу, что мой выступ сёння быў у падтрымку, да, у тым ліку і Светланы Ціхановскай. Просто давайте открыем вочы нам. Вот люди вакол нас, у нас у Беларусі, мы казалі, яны выходзілі на мітынг. І казалі Віталій беларускім Рымашэўскі, уладам вы уже дайшлі тое, што ад тэмы, было пытанне ў іншым, таму трэба ўжо скончыць. Все, Віталь, я Так выбачаю. вот, Все, Віталь, это про Віталь, тое ж Віталь, пытанне. Ну, вы адказалі Артём, на Артём, пытанне. ну, хопіць. Вы Это ж адказалі про на той, вот пытанне. Наталья Вы Гаркович, адказалі на пытанне. Чаму не далі панель? Спадар Віталь, вы адказалі на пытанне. Вы адказалі на пытанне. Все, шаноўныя спікеры, все, шаноўныя чальцы фракцыі, все ўжо выступілі. Я вельмі выбачаюся, што у Кацярыны забраў мадэратарскі мікрафон. Всего Мы хорошего. зразумелі. Мы зразумелі. Всё, иди Дзякуй уже, усім иди, вялікі. иди. Дзякуй Есть усім еще вялікі за пытанечкі гэтую или панель. всё? Я думаю, што пытанняў больш няма. Все пабачылі сапраўдны парламентарызм, сапраўдную дыскусію, горачая, вельмі моцная каардынацыйная рада. Сапраўдны парламент. Жыве Беларусь! Жыве! Спадарства, пачакайце, калі ласка, вялікі дзякуй. У нас зараз будзе паўгадзінны перапынак. Праз паўгадзіны у нас будуць бліц-прэзентацыі. І мы з вами бачымся тут роўна праз паўгадзіны. Спадарства, вы далучыліся зноў да нашага эфіру. Ну, зараз, мне падаецца, ёсць магчымасць у нас задаць яшчэ некалькі з вашых пытанняў. Адно з іх адрасавана прадстаўнікам дэмакратычнага руху. Зараз я пашукаю тых, каму вы гэтае пытанне адрасавалі, але іх ужо шмат, ужо шмат. Дзякуй. Дзякуй, што пішаце, дзякуй, што ставіце падабайкі. Пойдзем з вами шукаць разам. Неяк ужо усе пагутарылі, усе паабмяркоўвалі пытання канферэнцыйныя, але ўсё ж такі давайте шукаць. Пішыце каментары, усё бачу, усё чытаю. Пойдзем шукаць, пойдзем з вами шукаць людзей. Ну, вось так бывае, калі ідзеш кудысьці. Так, давайте, ну, як прадстаўнік і як кіраўнік БАЖа, намеснік кіраўніка, вось, калі, як вы жадаеце, бо жывы эфір. Якая зараз агулам сітуацыя з беларускімі медыа пасля вось гэтага адключэння ад амерыканскіх грошай, ці ёсць магчымасць нешта, каб неяк падтрымалі еўрапейскія донары і партнеры, і як вось, ну, на бліжэйшы год, ці не ведаю, на далейшыя 5 лет будуць працаваць незалежныя беларускія медыа? Да, я б не быў занадта аптымістычны, хаця аптымізму нам дадае тое, што вот мы зараз у эфіры працуем, і гэта ўсё дзейнічае. Але насамрэч праз скарачэнне падтрымкі ЗША медыа пазбавіліся даволі вялікай часткі сродкаў. Я нагадаю, што пасля вымушанай рэлакацыі журналісты ўжо медыа не могуць зарабляць на рэкламе тое, што было ў Беларусі. Вось, выдаткі на выраб прадукцыі выраслі. Ну і 25 год як бы істотна падважыў нашу працу. Ёсць мінус у тым, што сёння, ну, все редакцыі вымушаныя просто, ну, весь час знаходзяцца в пошуку сродку, скараціць некаторыя свае віды прадукцыі. Вось, на жаль, вымушаныя скараціць людзей. Это самы галоўны боль, калі з рэдакцыі мы з БАЖа вымушылі скараціць, вымушаны былі некалькіх нашых супрацоўнікаў. Но у нас, ну, аб'ектыўна просто няма сродкаў плаціць заробкі. Плюс станоўчы момант тым, што медыа працягваюць эфектыўна працаваць на Беларусь, што насамрэч, ну, не гледзячы вот на гэтую страту, яна, я думаю, што беларускі медыасектар да 50% грошай страціў. Нягледзячы на гэта, медыа застаюцца актыўнымі, медыа знаходзяць тэхналагічныя рашэнні даносіць свой прадукт унутр краіны. Гэта, ну, вельмі важны такі феномен беларускага медыасектара. А ці ад бліжэйшых суседзяў ці еўрапейскіх партнераў, ці ёсць нейкія прапановы ці дзеянні, як можна пазбегнуць гэтага скарачэння надалей? Ці зараз ужо выходзіць на самафінансаванне ці на рэжым скарачэння нейкіх выдаткаў? Ну, рэжым скарачэння выдаткаў, я думаю, все, хто маглі, запусцілі 25 студзеня, калі стала вядома пра гэту замарозку. Я бачу, што Еўропа насамрэч робіць вельмі шмат высілкаў, каб падтрымаць беларускія медыа, і это дыскутуецца, і гэта робіцца. З другого боку, в такую сітуацыю трапілі не толькі беларускія медыа, трапіў увогуле весь сектар НДА, і трапіў не толькі беларускі сектар. Украінскія медыа, которые патрабуюць падтрымкі, яны в такой же сітуацыі апынуліся. Расійскія дэмакратычныя, скажем так, медыа ў выгнанні, яны таксама зараз паўсюль рассылаюць ворнінгі, што ім таксама трэба сродкі. Таму ну, такая канкурэнтная барацьба пэўна, але тое, што робяць еўрапейцы, гэта надзвычай важна. Тыя нават невялікія сродкі, которые дадаюцца да ну, агульнай еўрапейскай капілкі, кожны сродак, кожная там, не знаю, 1000 даляраў, еўра, там 10 тысяч, это заробкі канкрэтных людзей, которые вот в цяперашні момант робяць в тым ліку і гэту трансляцыю. Як бы, калі мы хочам, каб эта трансляцыя была, каб людзі маглі нас глядзець, мы мусім, ну, забяспечыць людзей, которые будуць гэта рабіць, то бок падтрымліваць нашы рэдакцыі. Дзякуй вялікі за ваш каментар. Крочым з вами далей. Пашукаем яшчэ людзей, якія могуць паадказваць на пытанні. Я вось гляжу, шаноўнае спадарства, што трэба нам з вами зрабіць маленькі перапыначак, каб і вы адпачылі, бо вы ж таксама павінны кубачак гарбаты цікавы сабе наліць. Зробім маленькі перапыначак, і калі ўжо будзе больш паветра, больш магчымасці адказваць на пытанні, тады мы будзем працягваць нашу трансляцыю. А зараз, калі ласка, вы таксама адпачніце. А далей у нас, паважанае гаспадарства, ў праграме вельмі дэмакратычных сілаў, так бы мовіць, тыя інстытуцыі, які былі створаны грамадзянскай супольнасцю, і тое, што мы ўбачым у бліжэйшы час, дасягненні. Здаецца, тут хапіла крышачку раней. Гарачыя дыскусіі таксама былі, цяпер хутчэй такая пазітыўная частка. Будуць прэзентацыі найлепшых практык і інавацый, якія мы пабачылі ад грамадзянскай супольнасці за апошні час. Будуць заснавальнікі пэўных платформаў і арганізацый іх прэзентаваць, і, адпаведна, мы паслухаем гэтыя прэзентацыі і зможам задаць пытанне. Я адразу скажу рэгламент: у нас 5 хвілін на прэзентацыю і 5 хвілін на пытанні. Пытанні будуць як на слайдо, так і з залы. Таму, калі ласка, вось хочацца пачаць прэзентацыю нашу з платформы «Гэта моладзь», і маю гонар запрасіць Маргарыту Ворахаву сюды, калі ласка, на трыбуну дзеля таго, каб гэтую прэзентацыю правесці. Маргарыта, калі ласка. У любой здаровай краіне моладзь павінна мець зразумелую сістэму, дзе вучыцца, як пачаць кар'еру, дзе шукаць дапамогу, як удзельнічаць у жыцці краіны. Гэта базіс, які павінна даваць дзяржава. У Беларусі яго няма. Замест гэтага рэпрэсіі, індактрынацыя і ціск на моладзь. Зараз грамадзянскай супольнасцю былі створаны сотні праграм, арганізацый і дапамогі для розных групаў. Але шмат з іх насамрэч недасяжны для тых, хто знаходзіцца ў сітуацыі рыску. Калі ты ў такой сітуацыі, ты не будзеш шукаць 15 розных крыніц, табе патрэбна адна зразумелая. І мы стварылі тое, што адказвае на такі запыт моладзі. Гэта моладзь, гэта і лічбавы моладзевы цэнтр для ўсіх, і інструмент неадкладнай дапамогі для тых, хто пад ціскам. Мы вядзем маладых беларусаў праз жыццё, ад падачы універсітэцкай заяўкі да першай працы, ад грамадзянскіх дзеянняў да абароны сваіх правоў, ад пошуку супольнасці да ўласнага лідарства. Што ўнутры? Інструкцыя па вучобе ў Беларусі і за мяжой, юрыдычная інфармацыя, бяспечныя парады, у тым ліку пра адмову ад вайсковай службы, псіхалагічная крызісная падтрымка, каналы для ўдзелу ў дэмакратычным руху. І ўсё гэта ў адным месцы, бясплатна, актуальна і ананімна. Мы працуем з снежня 24 года, і у нас атрымаліся вось такія лічбы. Чаму гэта важна? Таму што аўтарытарныя рэжымы плануюць моладзевую палітыку дзесяцігоддзямі. Яны актыўна інвестуюць у моладзь. І мы патрэбна рабіць тое ж самае. Таму мы стварылі тое, што адказвае на запыты моладзі, і дапамагаем ім у адкрытым фармаце. Яны могуць запрасіць у нас кансультацыі, мы адказваем на ўсе запыты даволі хутка і дапамагаем моладзі праходзіць праз усе праблемы, якія ў них возникаюць. Буду вельмі рада вашым пытанням. Дзякую. Прывітанне, Павел Свердлоў, Беларусь Tomorrow. Калі вы кажаце пра тое, што вы вядзеце моладзь ад падачы заяўкі ва універсітэт да першай працы, гэта пра размеркаванне гаворка? Не, мы ствараем менавіта гайды для тых, хто марыць пра свабоднае, вольнае жыццё, і мы дапамагаем ім праходзіць менавіта вось усе працэсы, як Як здаваць экзамены, як здаваць гэта лінгвістычныя, там, як вырашаць лінгвістычныя праблемы, як шукаць універсітэты. І, напрыклад, калі вы зойдзеце на нашу платформу, там будзе па кожнай краіне, амаль што па кожнай краіне, мы працуем над гэтым, але там даволі шмат магчымасцяў універсітэтаў, па якіх можна знайсці розныя стыпендыі для беларусаў, і ўсё гэта, ўсё, што там размешчана, гэта менавіта накіравана на тое, каб моладзі быў дасяг да ўсіх магчымасцяў, якія зараз існуюць. Мы таксама працуем з універсітэтамі і рознымі краінамі, каб ствараць новыя магчымасці, таму гэта такая сістэма, якая дапамагае нам аб'яднаць усе магчымасці для моладзі ў адным месцы. Вось Яўген Вапа, Беларускае радыё «Рацыя». Я працягну тое, што вы казалі. Ці можаце назваць універсітэты з Літвы і Польшчы, з якімі вам ідзе нармальнае, так сказаць, штогадовае пастаяннае супрацоўніцтва і дамова наконт студэнцтва? Якія вышэйшыя установы Польшчы, Літвы ідуць з вамі на супрацоўніцтва і дапамогу? Залежыць, я так разумею, што вы мяркуеце менавіта ў пытаннях, якія адбываюцца зараз. Я ведаю, што зараз, напрыклад, у Польшчы з'явіліся новыя абмежаванні для беларускіх студэнтаў, але насамрэч гэта абмежаванне ўводзіцца не толькі для беларускіх студэнтаў, а для ўсіх замежных студэнтаў. Мы зараз пачынаем супрацу з польскімі універсітэтамі, якія прымаюць беларускіх студэнтаў, і даволі шмат з іх адказвае на нашы запыты. Мы спрабуем вырашаць і як бы знаходзіць такія сістэмныя рашэнні, якія, напрыклад, будуць тычыцца не толькі там некаторых кропкавых універсітэтаў, а менавіта ўсёй краіны. Магу, можа, прывесці нейкія прыклады універсітэтаў, якія зараз існуюць, якія прымаюць беларусаў, і насамрэч вось у Літве гэта такія ну, як бы самыя вялікія універсітэты, якія прымаюць беларусаў, гэта ЕГУ, дакладна, пра які ўсе ведаюць, гэта універсітэт Вільнюскі універсітэт. Я, дарэчы, магу вам потом даць гэтыя кантакты, таму што у нас даволі шмат супрацы ёсць, але, можа, зараз так з галавы проста не назову вам канкрэтна універсітэта. Ну, не толькі рэктара, але і прыемная камісія таксама. Яны дапамагалі нам з менавіта выкладкай таго, выясненнем некаторых нюансаў пра паступленне. Вось это тое, што я вам магу зараз сказаць. Калі ласка, да наступнага пытання. Дзякуй, Марго. Я Анастасія, Народная амбасада. У мяне такое пытанне. Працуеце ли вы з тымі, хто ўжо скончыў універсітэт, і з асобамі, групамі студэнтаў, якія патрабуюць легалізацыі, нострыфікацыі ў іншых краінах? То бок як дактары, юрысты, архітэктары. То есть там не такая простая ўжо працэдура. Так, я, можа, не так Нострыфікацыя. зразумела. Нострыфікацыя Нострыфікацыя, асобных групаў. Менавіта гэта платформа створана для таго, каб публікаваць гайды і раз'ясняць нейкія працэдуры для студэнтаў, для моладзі на розных этапах жыцця. Пакуль што мы працуем, дапрацоўваем гэты момант пераходу з студэнцтва ў працоўную сферу, таму там ёсць некаторыя падборкі менавіта прафесійных курсаў для студэнтаў, для ўжо тых, хто выпусціўся з універсітэтаў. І будзе кароткім часам ужо выкладзена інфармацыя пра менавіта тых, хто шукае працу. У нас ёсць інфармацыя па странах, то бок па краінах. Калі вы шукаеце працу ў нейкай краіне, там распісаны ўсе абмежаванні па менавіта таму, як беларусы могуць працаваць у розных краінах, якія ёсць абмежаванні, якія патрэбныя дакументы і іншае. То бок гэта такі больш інфармацыйны рэсурс, менавіта гэта платформа, але я дакладна магу сказаць потым па сваёй працы як прадстаўніца АПК, таксама буду рада распавесці. І пацверджанне. Так. Дзякуй вялікі, Марго. Дзякуй. Давайте падзякуем так. Наступным, калі ласка, хацелася б запрасіць спадара Анатоля Лябедзьку, дарадцу Святланы Ціханоўскай па парламенцкаму супрацоўніцтву і канстытуцыйнай рэформе, з прэзентацыяй пазітыўнай альтэрнатывы. Кажуць, КНБ 25 гэта марафон. І дзякуй, што яшчэ застаюцца ў зале марафонцы. Вітаю ўсіх і кожнага. Я прэзентую праект для тых, хто верыць у новую Беларусь, хто верыць у Беларусь без дыктатуры. Пазітыўная альтэрнатыва — гэта адказ беларускага грамадства на пытанне, што рабіць пасля таго, як сыдзе рэжым і Лукашэнка. І калі я размаўляю з беларусамі ў Беларусі, яны кажуць: «Мы самі ведаем, што дыктатура — гэта дрэнна. А скажыце, што вы прапаноўваеце нам як альтэрнатыву? Чаму мы мусім пайсці за вамі?» Таму гэта вельмі важна, і пазітыўная альтэрнатыва, яна распрацавана экспертамі, абмеркавана з часткай толькі беларускага грамадства і ўжо гатова для рэалізацыі. І сёння вы пазнаеце, што мы прапануем, каму гэта трэба і што вы можаце стаць часткай перамен. Беларусь сёння — гэта страх, гэта рэпрэсіі, дэпрэсія, гэта татальны кантроль, стагнацыя, міграцыя, няўпэўненасць у заўтрашнім дні, перспектывы ў выглядзе тупіка. Немагчымасць выказваць сваё меркаванне, пачуццё, што ад цябе нічога не залежыць, падаўленне ініцыятывы, людзі пакідаюць краіну, распіленыя сем'і, мы ўсё гэта добра ведаем. І многім падаецца, што пераменаў не будзе, але гэта не так. І вось 2020 год, ён паказаў, што ёсць запыт на перамены. І менавіта заказчыкам пазітыўнай альтэрнатывы выступілі тыя мільёны людзей, якія выйшлі на вуліцу. У нас ёсць не толькі мэты, але і дакладны маршрут. Стратэгія пераходу — гэта план, які прывядзе Беларусь ад дыктатуры да нармальнага кіравання. Ён апісвае іншыя крокі, запуск рэформаў, аднаўленне законнасці. Гэта дарожная мапа для будучай Беларусі. Вынікі у нас ўжо ёсць. Гэта праект Канстытуцыі, гэта 12 праектаў законаў, уключаючы законы аб Канстытуцыйным судзе, мясцовым самакіраванні, урадзе і гэтак далей. Больш за 20 распрацаваных канцэпцый, пачынаючы ад адукацыі, люстрацыі і гэтак далей. Гэта праца вялікай супольнасці экспертаў беларускіх, міжнародных, гэта сотні абмеркаванняў, дзесяткі тысяч уцягнутых у супрацу. Мы ўжо ведаем, як будаваць новую Беларусь. Мы працуем для ўсіх беларусаў, для людзей, каб ведалі, што такія перамены магчымыя, для цяперашніх чыноўнікаў, каб бачылі, што альтэрнатыва — гэта не пра помсту, гэта пра рэформы, для будучай улады, каб яна не марнавала час на падрыхтоўку, а магла адразу дзейнічаць. Гэта праца для Беларусі і беларусаў, незалежна ад таго, дзе яны зараз фізічна знаходзяцца. І пазітыўная альтэрнатыва — гэта ключ ад дзвярэй, якія ідуць у Беларусь. Падчас нашай канферэнцыі мы шмат гаварылі, як дайсці да людзей унутры Беларусі. Пазітыўная альтэрнатыва дае адказ на гэтае пытанне. Бо калі з'явілася канцэпцыя аб люстрацыі, якую далей мы будзем казаць, я атрымоўваю вялікую колькасць сігналаў, што практычна кожны чыноўнік хоча пачытаць гэты дакумент. Яму гэта важна, яму гэта цікава. І так, які б мы праект закона не ўзялі, ён мае сваю мэтавую групу. Таму, калі мы хочам працаваць з беларусамі, мы мусім ісці да іх пазітыўнай альтэрнатывай, а не толькі там шоу, якія мы бачылі падчас нашай сённяшніх мерапрыемстваў. Пазітыўная альтэрнатыва — гэта яшчэ і дарога, якая вядзе нас у Еўропу. Мы можам шмат гаварыць пра еўраінтэграцыю, пра нашы жаданні, але ёсць капенгагенскі крытэрый, і там сёмым пунктам пазначана, што калі краіна хоча стаць часткай еўрапейскай супольнасці, яна павінна мець заканадаўства, якое адпавядае вот гэтым крытэрыям і патрабаванням. І калі мы кажам, што мы за Еўропу, але паказваем, як мы будзем рэфармаваць судовую сістэму, то для іх зразумела, мы тады прагназуемы партнёр. для еўрапейцаў. Таму пазітыўная альтэрнатыва — гэта яшчэ частка нашай працы інтэграцыі. Ну і апошняе, я мушаны быў трымацца тэкста, які з'яўляецца калектыўным, а зараз магу адказаць на некалькі пытанняў у вольным рэжыме. Дзякуй. Бачу, там у спадарыні Наталі было пытанне. Хочу задать такое пытанне, не думайте, что гэта правакацыя, але я маю сувязь не толькі з прагрэсіўнымі беларусамі, а і з простымі беларусамі, і вельмі вялікая суполка беларусаў нават не ведае, што ў іх дыктатура, яны ведаюць, што ў іх пагоршылася жыццё, а Еўропа з глузду з'ехала і ўвяла нейкія санкцыі. Як вы данесеце гэтую інфармацыю да такога вялікага пласта, які знаходзіцца унутры Беларусі? Што з гэтым вы прапануеце рабіць? Дзякуй, добрае пытанне. Часткова я ўжо пачаў адказваць. Мы создаем контент, на які ёсць попыт. Я ўжо як прыклад прыводзіў некалькі канцэпцый і праектаў законаў. А калі мы прымаем канцэпцыю аб люстрацыі, то гэта цікава усім чыноўнікам. І да гэтай групы, гэта десяткі тысяч людзей, мы даходзім. А калі мы прымаем рашэнне па судовай сістэме, і ёсць тысячы людзей, і простых, і прагрэсіўных, якія сутыкаюцца з сітуацыяй адсутнасці судовай сістэмы ў Беларусі, то для іх гэта таксама цікава. Калі яны не бачаць судовай сістэмы унутры Беларусі, яны хочуць пачуць ад нас, а што мы прапануем, якая альтэрнатыва. Мы падымалі учора пытанне яшчэ, што 500 тысяч чалавек, это аналіз сітуацыі, выехалі мушана з краіны. Але у нас у кожнага як мінімум ёсць 3, 4, 5, 7 чалавек, это наши родныя, блізкія. І мы маем матывацыю з імі кожны там тыдзень як мінімум спілкавацца праз гаджэты і ўсё астатняе. Калі мы будзем даносіць вот гэтую альтэрнатыву да нашых родных і блізкіх, яны будуць выконваць функцыю мультыплікатараў. Яны едуць на лецішча, яны ходзяць, прабачце, у лазню, яны там могуць даносіць гэты кантэнт. Таму ёсць сёння рэсурсы. Трэці рэсурс — гэта незалежныя медыа і блогеры. Но не абавязкова ўвесь час пісаць толькі пра нейкія скандальныя сітуацыі. Гэта так частка супрацы і з медыа. Вот тры рэсурсы, якія я бачу, праз якія мы можам даносіць пазітыўную альтэрнатыву да людзей. Бачу, там яшчэ зверху одно пытанне. Спасибо. Анатолий, мой вопрос очень простой. Как вы считаете, данные наработки позитивной альтернативы будут востребованы в ближайшей и краткосрочной перспективе? Или это взгляд на будущее? И если да, то как они найдут практическое применение? Спасибо. Это пытанне пра аптымізм. Ведаеце, мы да супрацы прыцягваем не толькі беларускіх экспертаў, але і замежных. І у нас ёсць весь добры партнер, наш сябар з Украіны, Юрась Барабаш. Ён прарэктар Харкаўскага універсітэта. Мы ведаем, якая сёння сітуацыя ў Харкаве. Ён са сваімі студэнтамі бяжыць у бомбасховішча, а потым выходзіць на паверхню, даходзіць да гаджэтаў і абмяркоўвае разам з намі нашу пазітыўную альтэрнатыву, праекты законаў, каб зрабіць іншай Беларусь. Калі украінца, які жыве пад бомбамі, ёсць вера у тое, што пазітыўная альтэрнатыва патрэбная беларусам, но я адсюль якраз і атрымоўваю вот гэты аптымізм і перакананы, што гэта патрэбна. Я ведаю, што ёсць частка беларускага грамадства, якія кажуць, што гэта не галоўнае. Але закон аб мясцовым самакіраванні, да прыкладу, мы пісалі больш за год. Кожны тыдзень людзі ў свой час збіраліся, абмяркоўвалі, дыскутавалі. Гэта, магчыма, тое, што не хапае нашай каардынацыйнай рады. У іх там вот шмат энергіі, я паглядзеў, вельмі шмат. Але вот каб яе яшчэ скіраваць вот на гэтую частку, каб мы думалі пра заўтрашні дзень, пра новую візію, візію новай Беларусі, гэта вельмі важна. Мне падаецца, што гэта такі ёсць рэсурс для працы каардынацыйнай рады. Таму я аптыміст, я веру ў гэта. І мне дае яшчэ аптымізм тое, што я сустракаўся з рэфарматарамі і з Польшай, і з Чэхіі, і яны кажуць: «Не забудзьцеся сёння працаваць над гэтым, што вам патрэбна будзе заўтра, бо заўтра будзе позна». Час — гэта адзін з нашых рэсурсаў, і выкарыстаць яго трэба паспяхова. Я прашу вас далучайся да гэтай працы. У нас шмат людзей працуе з Беларусі. Я скажу, што гэта будзе не лёгка, не проста, там няма юпітараў, там няма журналістаў, там ёсць чарнавая праца дзеля новай Беларусі. Так што дзякуй. Калі ласка, апошняе пытанне, я бачу, вось там Алесь хацеў. Алесь Залеўскі, Белсат, прывітанне. Спадар Анатоль, а ў чым пазітыўнасць вашай прапановы з перспектывы чыноўнікаў? Вось, ну, чым вы хочаце купіць іх? Вось, гэтымі распрацоўкамі я маю Не, на ўвазе. Гэта канкрэтны адказ на пытанне пра раскол эліт. Мы можам шмат што гаварыць. А вось тыя прапановы, якія мы прапануем для чыноўнікаў, гэта і ёсць інвестыцыі ў раскол элітаў. Ну, глядзіце, калі мы даем наша бачанне, як павінна арганізавана быць улада на мясцовым узроўні, то ім гэта цікава. Я абсалютна перакананы, што чыноўнікі, якія пачытаюць праект закона аб мясцовым самакіраванні, канцэпцыю аб люстрацыі, ён скажа: «Окей, хай заўтра прыходзіць да ўлады там, не ведаю, Ціхановская, Латушка, там хто заўгодна. Я не баюся гэтага, таму што я ведаю, што яны будуць рэалізоўваць на практыцы». Это ўжо не пытанне да асобы, мне падабаецца яна ці не падабаецца, а гэта пытанне правілы, па якіх мы прапануем людзям жыць. І таму, конечно, я лічу, што як калі наша задача, правильно было першае пытанне, як уцягнуць і чыноўнікаў, каб яны паглядзелі, пачыталі нашы праекты законы, праект канстытуцыі новай Беларусі. Калі яны гэта зробяць, то падаўляючая большая частка яны не будуць нас, як мінімум, баяцца. Па-другое, мы, можа, знойдзем тых мультыплікатараў, якія дзе-небудзь там у лазні, у нейкіх асабістых размовах будуць пушыць пазітыўную альтэрнатыву для новай Беларусі. Вось, спадар Анатоль, якраз тут на слайдо таксама ёсць гэтае пытанне: хто сёння ў Беларусі можа быць актыўным мультыплікатарам вашых ідэй? Як вы гэта бачыце? Ну, я ўжо адказваў, і гэта родныя, блізкія 500 тысяч беларусаў, якія выехалі. Гэта тыя людзі, якія нас слухаюць, на якіх мы можам рэальна ўплываць. Гэта тыя людзі, мэтавыя групы, якіх мы закранем, вот іх інтарэсы. Это іх заробак, гэта іх дабрабыт, вот праз гэтыя праекты закону. Гэта другая група. І гэта медыа. Я ведаю, што у Беларусі тут некаторыя робяць акцэнт на лічбы. Так, колькасць праглядаў, там, чытачоў зменшылася, але павялічылася колькасць мультыплікатараў. Я ведаю асяродкі, што ёсць вот група людзей, там 5-7 чалавек, і ў іх ёсць нейкі Пятровіч ці Анна Івановна, якія яны ведаюць, што там слухае і глядзіць Еўрарадыё, там глядзіць Белсат і гэтак далей. І калі яны збіраюцца, гэта ўжо пытанне і бяспекі, і даверу адзін да аднаму, то яны яе пытаюцца: «Ну, а што там было на КНБ, там, якую там можа глядзела там 1000 чалавек?» І гэта ёсць, і гэта таксама наш рэсурс, мультыплікатары, якія жывуць унутры Беларусі. Дзякуй. Дзякуй вялікі, спадар Анатоль. Давайте падзякуем. І вось спадар Анатоль таксама ўзгадаў пра канцэпцыю люстрацыі, і таму давайте паслухаем пра канцэпцыю люстрацыі для Беларусі. Калі ласка, Лявон Марозаў. Дзякуй вялікі. У нас ёсць толькі 5 хвілін, наколькі разумею, так? 5 хвілін на прэзентацыю, 5 хвілін на пытанне. Дзякуй. Мне падаецца, мы, конечно, не паспеем за 5 хвілін, але паспрабуем. Мяне клічуць Леонид Морозов, я дарадца Святланы Ціханоўскай па правых пытаннях. І сёння, конечно, мы хацелі паразмаўляць пра канцэпцыю про люстрацыю. Калі будзе такая магчымасць і жаданне у кагосьці з беларусак ці з беларусаў паразмаўляць пазней, мы, безумоўна, можам сустрэцца, таму што за 5 хвілін гэты дакумент, безумоўна, не распавядзеш. Па-першае, я б хацеў сказаць слову падзякі экспертам і эксперткам, якія працавалі над гэтым дакументам. На жаль, я зараз не магу назваць усіх, хто працуе і ці працаваў над гэтым дакументам, але это было 10-30 чалавек, з якімі сустракались мы кожны дзень онлайн, не кожны дзень, кожны тыдзень онлайн, і кожны з іх даваў свае асабістыя рэкамендацыі. А пасля гэта была публічная прэзентацыя ў Эстоніі, і таксама спрабуем гэта зрабіць Польшы, ўжо было на некалькіх вядучых СМІ, таксама размаўлялі пра яе. Але, может быть, коротко распавяду, з чаго яна складаецца. Пам. Так. Безумоўна, мы размаўлялі пра час, калі павінна пачацца люстрацыя, які час мы павінны укласці. І, безумоўна, мы размаўлялі пра Савецкі Саюз і размаўлялі пра час, калі рэжым Лукашэнкі прыйшоў да ўлады. Трэба сказаць, што за час, калі мы ўжо прэзентавалі канцэпцыю люстрацыі, да нас прыйшло чатыры звароты. І большасць з іх было пра тэму, з якога часу вы адлічваеце рэжым Лукашэнкі. І наступнае пытанне было, ці будуць праходзіць перыяд люстрацыі ці працэс люстрацыі дэмакратычнай сілы новыя. Безумоўна, это таксама ёсць у дакуменце, і можам паразмаўляць. Мы, безумоўна, пра то, што казаў спадар Анатоль, разумеем, што адбываецца зараз у Беларусі, таму што кожны дзень, напрыклад, моя праца складаецца тым, што мы адлічваем парушэнне правоў чалавека ў Беларусі і сітуацыю, што адбываецца з тымі людзьмі, якія павінны былі з'ехаць. Безумоўна, мы разумеем, што людзі, якія дагэтуль застаюцца ў краіне, яны нейкім чынам дапамагаюць нам, і не толькі нам, напрыклад, незалежным СМІ. Всю ту інфармацыю, якую мы ведаем пра парушэнне прав чалавека, мы ведаем знутры краіны. Безумоўна, гэты дакумент, канцэпцыя люстрацыі, гэта такі самы сігнал пра то, што казаў Анатоль, это сігнал для расколу эліт. Тыя людзі, якія не парушалі крымінальнае заканадаўства, тыя людзі, якія не вінны ні ў чым, але зараз, напрыклад, павінны працаваць у той сістэме адукацыі ў вышэйшых установах, яны ў свой час могуць застацца. Але калі вы былі загадчыцай кафедрай БДУ ці калі кіравалі універсітэтам, безумоўна, то, што вы зрабілі, это таксама сігнал унутр краіны, то, што вы зрабілі, вы будете несці за это адказнасць. Это не толькі акадэміцкая супольнасць, может, потому что она мне бліжэй, я выйшаў сам з акадэмічнай супольнасці, але, безумоўна, і дзяржаўны апарат. Калі мы размаўляем пра люстрацыю, пра канцэпцыю, то зараз, то, безумоўна, мы пачынаем першае пытанне з суддзяў. Мы размаўляем пра ветынг, і першае, што павінны мы зрабіць, гэта, конечно, праверыць всех суддзей, якія знаходзяцца на сваёй пасадзе зараз у Беларусі. Невялікая колькасць людзей. Так, мы разумеем, што ўсіх суддзяў прызначаў Лукашэнка сваімі указамі. Мы разумеем, што гэтыя суддзі не ўсе, безумоўна, рабілі ў 20-м годзе. Але калі ўзяць практыку, якую мы ведаем і з якой карыстаемся, у тым самым 20-м годзе былі суддзі, якія пайшлі у так званы адпачынак, які знянацку захварэлі, у якіх з'явіліся праблемы, як я казаў уже, са здароўем, і трэба было з'ехаць з краіны. Такія людзі ёсць. І, конечно, яны з гэтымі сваімі дзеяннямі казалі нам, што мы не згодны з сістэмай, і, на мой асабісты погляд, такім людзям павінен даць шанец застацца ў новай краіне. Але фундаментальнай рэччу, якой бы я таксама хацеў пацвердзіць, может быть, сур'ёзнасць гэтага дакумента, мы кажам пра адукацыю. Мы кажам пра нашы недзяржаўныя установы, не НГО, і мы кажам, што ўсе гэтыя людзі, конечно, безумоўна, павінны прайсці адукацыйныя праграмы, каб навучыцца, як жыць у новай Беларусі. Таксама пра міліцыянтаў. Мы можам казаць пра ўсіх, хто катаваў людзей, і, безумоўна, гэтыя лічбы ёсць і спісы ёсць. Але ёсць людзі, якія, як я казаў, я выкладчык, таму полторы гадзіны, гадзіна 20. Звычайна, гэта ідзе, прабачце, ласка. Коротенько буду это сканчаць. Мы аналізавалі практыку Эстоніі, Латвіі, Літвы, Польшы і Украіны, больш за ўсё, і, безумоўна, некалькіх еўрапейскіх краін. І калі мы зразумелі, што польскі варыянт з самадэклараваннем больш падобны і да рэчаіснасці, у якой мы жывём, і можа быць прымальны нашым грамадствам, мы вырашылі на гэтым заснавіцца і выработали такую канцэпцыю. Але, як я казаў, я адкажу на любое ваше пытанне, і можам пасля таксама паразмаўляць. Прабачце, што так доўга. Дзякуй вялікі, калі ласка, пытанні. Вось бачу, у Івана ёсць пытанне, калі ласка. Привет. Вопрос следующий. Вот Анатолий Лебедько говорил про привлекательность там разрабатываемой концепции для элит, про раскол элит мы говорили. А вот как концепция люстрации в этом отношении работает, насколько она, как элиты должны на это реагировать. Это привлекательно для них или это работает на раскол элит? Потому что, с моей точки зрения, обычно призывы к люстрации работают на консолидацию элит. И как, соответственно, со стратегией общей в целом этот проект сочетается? Да, спасибо огромное за вопрос. Я бы маленькое уточнение, может, перед своим ответом. Вы, может быть, имели возможность почитать документ? Ну, и когда будет возможность. Это понятно. Безусловно, мы все выбираем легкий путь к получению информации. Это понятная позиция. А на мой взгляд, в том, что мы прописали в документе, оно ровно говорит о том, что люди, которые не нарушали прав человека, я имею в виду уголовное законодательство, их не должно это коснуться. И если мы берем статистику про правонарушения и, например, по судьям, которые выносят несправедливое решение, их в действительности меньшинство. И мы хотим дать сигнал, что с людьми, которые были в системе, они продолжат работать, если они, опять я говорю, не нарушали уголовное законодательство, не пытали людей, не убивали людей, как в случае там Романа Бондаренко и много чего другого. И моя позиция такая, что у меня другой страны нет. Я хочу в эту страну вернуться, и мне с этими людьми дальше жить, со всеми белорусами и белорусскими. То, что мы говорили сегодня о гендерном равенстве, много чего другом. Мы должны образовывать людей и говорить о том, что мы хотим остаться в нашей стране и жить. И ровно про это я говорю. Если вы были учителем всю свою жизнь, где вас загнали в избирательную комиссию, и вы без желания своего работали там, ну, прислали или сохранили информацию о правонарушениях, то, на мой взгляд, вы должны иметь шанс хотя бы остаться в этой системе и продолжать работать на свободной Беларуси. Я бачу тут вось яшчэ цудоўнае пытанне са слайдо. Я думаю, то, што іх два можна аб'яднаць. Вось канцэпцыя люстрацыі закранае цяперашні апарат прапаганды. Яны нібы проста сядзяць у студыях, нікога не б'юць. Вось цікава пачуць адказ на гэта. Хороший вопрос, безусловно. Мы можем воспользоваться быстрым ответом. Мы можем вспомнить Руанду и «Радио Тысячи холмов», и можем, конечно, трибунал вспомнить. Все это хорошо. Но опять, если открыть документ, который мы прописывали несколько месяцев, там есть конкретные категории должностей государственных. Извините, я на русском отвечаю, потому что на русском и вопрос был, наверное, там. В котором мы прописываем условно, и мы говорили у коллег на Белсате, если это главред СМИ, да, который дает приказы, которые незаконны и которые являются условно hate speech, безусловно, он будет отвечать. Но я не нахожу у себя юридического обоснования, к примеру, условно у людей, которые не публично работают, выполняют, не знаю, монтажом и являются сотрудниками БТ. Потому что, во-первых, я не буду их наказывать лично, это все-таки концепция, и будет предусмотрена, может, скорее всего, она будет принята парламентом, я надеюсь. И это будет решать независимый суд. Вот что они решат. На мой взгляд, это самый справедливый момент. Можно говорить про оптимизм, про пессимизм, про что и про то, не слишком ли мы, например, с Анатолием думаем наивно. На мой взгляд, нет. Потому что 30 лет мы этого независимого суда никогда не видели. Ни одного судью независимо не видели. И то, что мы сейчас, ай, ну суд, давайте всех судим и отправим или создадим свой какой-то внутренний трибунал, это все звучит красиво. И можно, конечно, взять заголовки СМИ. Мне это не нравится, мне все-таки нравится правовая сторона. Спасибо. Дзякуй вялікі. Ці ёсць у нас яшчэ пытанні з залы? Так, калі ласка, Роман. Вітаю, Роман Ковальчук. Кароткае пытанне. З якого часу пачатку дыктатуры, вы лічыце, павінна як бы гэтая люстрацыя прымяняцца, так? Бо ёсць некалькі паказчыкаў: можа быць, 96 год, рэферэндум, можа быць, 95, разгон дэпутатаў Верховного Совета 12 склікання на галадоўцы. Дзякую. Дзякуй вялікі за добрае пытанне. Так, у нас ёсць у канцэпцыі гэты момант, і я б, можа быть, яшчэ раз дадаткова хацеў сказаць, што гэта толькі ілюстрацыя, і мы, конечно же, чакаем прапаноў. Мы ў гэты час адыходзілі ад 95 -го года. Не то, што я вырашыў, кажу і казаў, што так трэба. У 95 годзе мне было 7. І таму, конечно, безумоўна, это вельмі важна, але мы атрымалі два зварота ад былых прадстаўнікоў парламента, якія казалі, што мы с вами не згодны, калі ласка, улічыце, што гэтае злачынства рэжыму Лукашэнкі пачаліся куды раней, з 94 -го года, некоторые кажуць, 91. Это безумоўна, такі павінен быць яшчэ працэс, эта дыскусія, дзе агульным чынам, з агульнымі каментарыямі, безумоўна, ўсё вырашыцца, што і як зрабіць. Напрыклад, па што тычыцца канцэпцыі, пытання тэрміну, калі яна пачне дзейнічаць, не было асноўным. Там асноўным быў, наколькі жорсткім трэба зрабіць гэты дакумент. І самае цікавае, што былі праваабаронцы, якія кажуць, што занадта мяккі дакумент і трэба зрабіць жорсткую люстрацыю, таму што мы жадаем справядлівасці. Я на сваём асабістым прыкладзе таксама жадаю справядлівасці, але мы живем в рэальнасці, і калі мы жадаем вярнуцца, мы павінны быць таксама рэалістамі, может быть, нейкім чынам аптымістамі да этого пункту. Але калі, напрыклад, прыходжу да студіі журналістаў, обычно «Утро» или «Белсат», я даволі часто чую: «А чаму она такая жорсткая?» Я не могу зразумець, а хто правы. Таму што калі я читаю каментарыі пасля эфіра, і мне кажуць, што яна занадта жорсткая, у вас ніколі не атрымаецца вярнуцца в Беларусь. Але калі працуеш з экспертамі, кажуць: не. Пытанне часу вельмі важнае, мы безумоўна пра яго будзем размаўляць яшчэ. Так, ласка, я бачу там пытанне. Апошняе пытанне, калі ласка, таму што ўжо заканчваецца час на гэтую прэзентацыю. Я так разумею, вы супраць таго, каб амністыі падвяргаліся супрацоўнікі, напрыклад, мантажысты, якія мантыравалі агітацыйныя відэо, так? Вадзіцелі аўтазакаў, супрацоўнікі судмедэкспертызы, якія выносілі пастановы, што чалавек там просто сам упаў. Так, у 20-м годзе. Не яго збілі, а ён сам упаў. У меня такое пытанне. Дзякуй вялікі за ваше пытанне. Мне падаецца, што это тры асобных пытання і тры асобных кейса, і кожная павінна разбіраць, як я уже дагэтуль казаў, гэта павінен разбіраць суд. Я хочу, і калі вам будзе цікава, можам паразмаўляць. Калі вы знойдзеце крымінальны артыкул, по якому можна будзе наказаць вадзіцеля, як вы казалі, аўтазака, з умоўна Маладзечна, я не ведаю, якого еще, якого горада, Магілёва, по якому крымінальнаму артыкулу яго павінен наказаць суд новы беларускі. Тут я не магу знайсці это артыкул. Калі вы знойдзеце, паможаце, безумоўна, калі ласка, скажаце. А што тычыцца пра суд экспертаў, як я казаў, тут кейс by кейс. Тут, безумоўна, знойдзецца заканадаўства, якое ён парушыў і яна. І, безумоўна, суд будзе гэта разглядаць. Мне падаецца, это тры розныя асобныя кейсы. На тое, што пра мантажора, пра якога вы казалі, гэта быў асабісты прыклад. І тут, конечно, я не меў на ўвазе, што калі вы працавалі на сістэму і парушалі заканадаўства, вы будете працаваць на новой краіне. Не, але, конечно, раю яшчэ адчыніць дакумент, ён вельмі цікавы. Доўгі, юрыдычны, але часам час можна пабавіць і з дакументамі. Так. Дзякуй вялікі, спадар Лявон. Я спадзяюся, то, што гэтыя пытанні яшчэ будуць абмяркоўвацца падчас нетворкінгу, паколькі тэма сапраўды вельмі гарачая, але, на жаль, зараз часу на гэта не застаецца, мусім рухацца далей. У нас наперадзе яшчэ іншыя цікавыя тэмы. Вось, напрыклад, тое, што асабіста цікава для мяне, вось тая самая культурніцкая дыпламатыя, як яна спрыяе наладжванню міжнародных стасункаў і ўмацаванню нацыянальнай ідэнтычнасці. Спадарня Крысціна Шаянок, запрашаю на гэтую трыбуну. Шаноўная спадарыня прэзідэнт-элект, шаноўнае спадарства, dear friends of Free Belarus. Мяне клічуць Крысціна Шаянок, і мне выпаў гонар сёння распавесці пра працу дэмакратычных сіл Беларусі у сферы культурніцкай дыпламатыі і прадэманстраваць, як яна спрыяе наладжванню міжнародных адносін, умацаванню нацыянальнай ідэнтычнасці на прыкладзе нашага офіса дэмакратычных сіл Беларусі ў Чэшскай Рэспубліцы. Перад тым, як гаварыць пра тое, што робіцца дэмсіламі ў Чэхіі ў гэтым кірунку, давайте вызначымся з напаўненнем панятку культурніцкая дыпламатыя. Гэта тое, што мы у яго укладаем, гэта Пэўная мягкая сіла, якая дазваляе ствараць пазітыўны вобраз народа і умацоўваць пазіцыі краіны на міжнароднай арэне, уплываючы пры гэтым на іншыя народы і краіны праз прыцягненне, але не праз прымус. І калі мы гаворым пра тое, як працуе культурніцкая дыпламатыя, трэба разумець, што адказ на гэта пытанне будзе адрознівацца ў залежнасці ад таго, пра якую краіну мы гаворам і пра працу ў якіх краінах мы гаворым. Калі ўзяць нашу Беларусь, то у нас ёсць пэўны моцны гістарычны ўплыў, і гэта адбіваецца ўласна на тым, як выглядае наша палітыка дэмсіл у рэчышчы культурніцкай дыпламатыі. Вялізны акцэнт мы вымушаны рабіць на беларускай мове, таму што беларуская мова у Беларусі не то што не прасоўваецца, яна не мае тых правоў, якія павінны мець згодна з заканадаўствам як дзяржаўная мова. Яна прыціскаецца, і вось гэты акцэнт на мову — гэта пэўная наша спецыфіка. Знешнепалітычныя прыярытэты. Сёння прагучаў цудоўны тэзіс пра тое, што беларуская — гэта еўрапейская, і гэта тычыцца у тым ліку культуры, перадусім культуры. Беларуская культура — яна еўрапейская культура. Наяўнасць інстытуцыянальнай структуры. У шэрагу краін ёсць інстытуты, напрыклад, культурніцкі форум у Аўстрыі альбо Гётэ-інстытут у Нямеччыны і гэтак далей. На жаль, мы вымушаны функцыянаваць ва ўмовах, калі такой сеткі на сёння беларускіх інстытутаў не існуе. І гэта ж тычыцца і стабільнага фінансавання. Ёсць краіны, якія вылучаюць рэгулярна фінансаванне на падтрымку культурніцкай дыпламатыі. У нас, па сутнасці, гэта зводзіцца да такой дзейнасці у межах праектаў. І, як мы ведаем, гэтыя праекты не заўсёды рэгулярныя, не заўсёды стабільныя, таму гэта стварае дадатковыя выклікі. Хто можа займацца культурніцкай дыпламатыяй? Зноў жа, калі браць дэмакратычныя краіны, часцей за ўсё гэта асобны кірунак у межах МЗС, у мінкультаў, які рэалізуецца праз дыпламатычныя прадстаўніцтвы, консульствы ці ўжо згаданыя нацыянальныя такія культурніцкія інстытуты, таксама адукацыйныя установы гэтым займаюцца, акадэміі, грамадскія арганізацыі, ініцыятывы. І таксама гэтым могуць займацца асобныя людзі, асобныя актары, у тым ліку энтузіасты, энтузіасткі з дыяспары, самі творцы, якія належаць да культуры. Сёння я прыехала на гэту канферэнцыю з такім медальёнам, на якім выява Ларысы Геніюш. Учора мы адзначалі 115 гадоў з дня яе нараджэння. І вось гэта культурніцкая дыпламатыя ў дзеянні. Літаральна кожны другі чалавек, з кім я размаўляла на гэтай канферэнцыі, пытаўся, што тут. І гэта уласна такі прыклад, як мы як адзінкі, так, не як прадстаўнікі, прадстаўніцы пэўных арганізацый, структур можам рэалізоўваць на практыцы так званую культурніцкую дыпламатыю за мяжой. Ну а цяпер вернемся да чэшскага досведу. На дыскусіі, якая адбывалася на фестывалі «Папараць» у Познані, такі летні фестываль, мы закранулі тэму культурніцкай дыпламатыі, гаварылі у тым ліку пра тое, каму варта браць на сябе адказнасць за вось гэты кірунак. І прыйшлі да высновы, што уласна у нашых умовах, калі няма створанай сеткі пэўных установаў, гэта можна рэалізоўваць самым розным чынам, ад вось такіх індывідуальных нейкіх захадаў да асобных праектаў альбо да стварэння пэўных арганізацый, якія паставяць для сябе за мэту прасоўвання культурніцкай дыпламатыі. І Чэхія тут можа быць прыкладам. У Чэхіі у лістападзе 20-го года была створаная амбасада незалежнай беларускай культуры. Она была створаная у выглядзе праекта на базе чэшскага цэнтра эксперыментальных тэатраў у горадзе Брне, не ў Празе, і праіснавала гэты праект і вось гэтая такая платформа да 30 ліпеня 25 года, калі арганізатары праекта і амбасадар Сяргей Сматрычэнка, вы яго бачыце тут на фотаздымку, вырашылі перадаць такія пэўныя паўнамоцтвы гэтай амбасады. Нашаму праскаму офісу з улікам таго, што ўзнікла пэўная інстытуцыя, пэўная структура, которая можа на сябе цяпер узяць абавязак па прасоўванню культурніцкай дыпламатыі у Чэхіі. Што робіць непасрэдна наш офіс дэмакратычных сіл Беларусі ў Чэхіі? Мы імкнемся запрашаць беларускіх творцаў і стараемся падчас рэалізацыі вось гэтых мерапрыемстваў таксама падсвечваць тую праблематыку, якая актуальная для дэмсіл. Гэта прыцісненне, зноў жа ціск на беларускую мову, гэта сітуацыя з палітзняволенымі. Вы бачыце выступ купалаўцаў, прэзентацыя, ну, ці чэшская прэм'ера, правильно сказаць, «Закамерона», што дазволіла нам зноў жа падсвяціць сітуацыю, у якой знаходзяцца многія беларусы, беларускі цяпер у турмах. Не заўсёды ёсць фінансавая магчымасць рабіць асобныя мерапрыемствы. І тады мы стараемся інтэграваць у іншыя мерапрыемствы культурніцкія элементы. Вось гэта таксама прыклад, калі спектакль быў інтэграваны, зноў жа спектакль пра палітзняволеных, інтэграваны ў нейкі большы івент. Не заўсёды ёсць рэсурсы запрашаць. Тады мы можам карыстацца тымі аб'ектамі культуры, которые ёсць і звязаныя з Беларусі, і ёсць вось у тых краінах, дзе мы знаходзімся. У Чэхіі вялізны пласт звязаны з гісторыяй БНР. Там ёсць магіла прэзідэнтаў, магіла тут у нас Забейды Суміцкага. І мы запрасілі вольны хор, который у той час знаходзіўся у Празе, праспяваць. Такая пераемнасць традыцый. І аддалі потым гэта чэшскім СМІ, каб паказаць, уласна, наколькі павязаная Беларусь з Чэхіяй гістарычна. Таксама можна ажыўляць пэўным чынам тыя помнікі, якія ёсць. Вы бачыце пару такіх перформансаў, якія мы рабілі на месцах, звязаных са Скарынам у Празе. Гэта адзін з апошніх знакаў, которая открывала афіцыйна спадарыня прэзідэнтка. Знак у месцы, дзе знаходзілася друкарня Скарыны. І калі нанесці фарбу, можна зрабіць адбітак на цішотцы, на шоперы там і гэтак далей. І на апошнім фотаздымку вы бачыце цытрусавае. Вядома, што Скарына так займаўся у тым ліку такім садаводствам у каралеўскіх садах. І гэта прыцягнула ўвагу дыпламатаў, таму што для іх это была абсалютна новая інфармацыя, это прыцягнула ўвагу чэхаў, которые чулі штосьці пра беларускага кнігадрукара, але абсалютна не мелі ўяўлення пра іншыя, скажем так, віды дзейнасці Скарыны, калі ён знаходзіўся ў Празе падчас яго праскага перыяду. Не заўсёды дастаткова проста мерапрыемстваў. Трэба распаўсюджваць інфармацыю. Мы ведаем, што мы жывём у такім вельмі хуткім свеце, і у людзей няма часу чытаць доўгія тэксты пра там гісторыю там, рады БНР у Чэхіі і так далей. Таму мы ідзем шляхам такіх невялічкіх улётак, якія рассылаем, раздаем і таксама змяшчаем у сацыяльных сетках. Паколькі час у нас абмежаваны, я ўсіх звярну вось да гэтай публікацыі. Яна была падрыхтавана адмыслова пад канферэнцыю «Новая Беларусь», да, публікацыя пра культурніцкую дыпламатыю, як яе рэалізуюць дэмакратычныя сілы на прыкладзе офіса Святланы Ціханоўскай. Гэтая публікацыя ёсць у нас у холе, можна будзе ўзяць. І там значна больш, конечно, чым тое, што я агучыла. Там мы згадваем пра лінію ўзнагародаў, якая была распрацаваная, гэтак далей. І калі ёсць пытанні непасрэдна па Чэхіі, то тут мэйл для зваротнай сувязі, таму што нейкімі канкрэтнымі прыкладамі працы мы можам падзяліцца і ў пісьмовым выглядзе. Дзякуй. Дзякуй вялікі, спадарня Крысціна. Ёсць час на одно пытанне. Можа быць, на слайдо ёсць пытанне, тады пакажыце мне, калі ласка. Я не ведаю, як это расцэньваць, станоўча ці Ну, вось ацэнка вельмі станоўчая, і ведаеце, калі пытанняў няма, значыць, ім все зразумела. Пакажыце, калі ласка, пытанне на слайдо, ці ёсць яны. Добра, пытанняў няма. Ну, вось толькі станоўчыя гэтыя самыя станоўчыя ацэнкі, так што вялікі дзякуй, Крысціна. Можа быць, пытанні будуць у кулуарах. Калі ласка, падыходзьце, задавайце, размаўляйце. Ці на Дзякуй мэйл. вялікі. Дзякуй. А зараз давайте звернемся да відэаматэрыялаў. У нас зараз будзе ролик пра альянс за дэмакратычную Беларусь. Давайте паглядзім, а пасля на вашы пытанні адкажа аўтар гэтай цудоўнай канцэпцыі Анатоль Лебедзька. Калі ласка. Міжпарламенцкі альянс дэпутацкіх груп за дэмакратычную Беларусь — гэта парасонавая структура, якая ўключае прадстаўнікоў 25 парламентаў і міжнародных парламенцкіх арганізацый. Галоўнымі мэтамі і задачамі альянса з'яўляюцца падтрымка супрацы дэмакратычных сілаў Беларусі з нацыянальнымі парламентамі і міжнароднымі парламенцкімі арганізацыямі, спрыянне вызваленню палітычных вязняў, падтрымцы грамадзянскай супольнасці і незалежных медыяў, вырашэнню праблем беларусаў у выгнанні, прасоўванню еўрапейскага выбара Беларусі, падрыхтоўцы пазітыўнай альтэрнатывы для новай Беларусі. Фарматы супрацы альянса ўключаюць працоўныя сустрэчы, кампаніі, акцыі салідарнасці, заявы, рэзалюцыі, законы, круглыя сталы, канферэнцыі і парламенцкія слуханні. Сярод вынікаў працы альянса: люксембургскія рашэнні, рэкамендацыі для нацыянальных парламентаў і дэпутатаў, як працаваць па Беларусі і з беларусамі. Інстытуцыяналізацыя дэмакратычных сілаў у Парламенцкай асамблеі Рады Еўропы і Парламенцкай асамблеі Еўранест. Узмацненне суб'ектнасці і легітымнасці дэмакратычных сілаў. Дэлегітымізацыя беларускіх безвыбараў. Пагадненне аб супрацы дэмакратычных сілаў і Еўрапейскага парламента. Стажыроўкі для маладых беларусаў у нацыянальных парламентах. Шматлікія кампаніі і акцыі салідарнасці з беларускімі палітвязнямі. Заканадаўчыя рашэнні ў падтрымку дэмакратычнай Беларусі і беларусаў. Нашы планы. Стварэнне дэпутацкіх групаў за дэмакратычную Беларусь у новых краінах, а таксама ў Парламенцкай асамблеі АБСЕ і Парламенцкай асамблеі НАТО. Стварэнне дэпутацкіх групаў па Беларусі ў мясцовых самакіраваннях. Падпісанне пагадненняў і мемарандумаў аб супрацы дэмакратычных сілаў Беларусі з нацыянальнымі парламентамі. Працяг працы над праектам «Пазітыўная альтэрнатыва для новай Беларусі». Развіццё аб'яднання былых і дзейных дэпутатаў мясцовых самакіраванняў. Імплементацыя люксембургскіх рашэнняў у нацыянальнае заканадаўства краінаў-чальцоў альянса. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Lang lebe Belarus! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Тагівая Балтарусія! Žywie Belarus, laang Liewe fir fräie Belarus. Żywie Białoruś! Niech żyje wolna Białoruś! Lang lebe Belarus! Хочаце больш інфармацыі пра дзейнасць альянса? Запрашаем на нашы каналы. Якое радыкальнае галасаванне ў нас атрымліваецца. Паважанае спадарства, ці ёсць пытанні з залы? Маем час на некалькі пытанняў. Бачу одно пытанне наверсе там, калі ласка. Сергей Баранов. Анатолий, много-много читали, много-много слышали о группах за демократическую Беларусь по всем странам. Люди, дипломаты, вернее, не дипломаты, а парламентарии становятся крестными политзаключенных. Это все, конечно, очень хорошо. Но вот в какой-то стране, скажем, в Германии, у конкретной группы белорусов какая-то проблема. Могут ли наши граждане, сограждане, наши люди обращаться куда-то туда со своими вопросами? Реальные примеры, существует ли деятельность этих групп, кроме разговоров о поддержке? Ну, давайте отметим, что Межпарламентский альянс депутатских групп – это не сообщество Дедов Морозов. Но это те люди, которые избраны избирателями в разных странах, которые добровольно берут на себя обязательство работать по белорусской повестке дня. И это очень важно. Потому что если возникает какая-то конкретная ситуация, то У вас должна быть в первую очередь дверь, к которой вы подойдете, постучите, скажете: «Я из Беларуси и хочу с вами поговорить с парламентарием по Беларуси», вы не увидите удивленное лицо с той стороны. Потому что они, а это у нас сегодня около 400 депутатов из разных стран, которые согласились, подчеркиваю, добровольно работать по белорусской повестке дня. Ну а теперь о некоторой конкретике. Ну вот, можно даже так сказать, что на полях конференции в Варшаве состоялась встреча с вице-маршалком Сената Михалом Каминским. На нее мог прийти любой белорус. Порядка 30 человек пришли, я сам присутствовал, и мне понравилось, там не было ни отчетов, ничего. Сразу с первой минуты студенческий кейс, пенсионеры, легализация. Я подчеркиваю, он, конечно, не Дед Мороз, и он не решит по щелчку пальцев вот эти все проблемы, которые обсуждались, и можно было задавать вопросы. Но в конце этой встречи вице-маршалок Сената говорит: «Вот мой телефон, персональный каморковы телефон. Вы можете мне, только не, говорит, не звоните в субботу и воскресенье, с понедельника начинайте звонить». Но что еще, какой может быть уровень доступности и коммуникации? Нам бы в Беларуси, белорусам иметь такой доступ к назначенным депутатам. Или еще один пример, тоже достаточно свежий. У нас есть такая, вот в Литве, кто находится, есть такая традиция, знают, когда приходит март, обязательно в Сейме начинается дискуссия, что белорусов надо уравнять в правовом поле вместе с россиянами. И в этом году было как никогда сложно, потому что два профильных комитета по международным делам и безопасности приняли решение, что вот фиксируем количество раз, когда россияне и белорусы могут выехать и заехать обратно. Два комитета приняли. Кто немножко знаком с парламентской практикой, они понимают, это стопроцентное прохождение на пленарном заседании. Что мы сделали? Мы пошли к руководителю группы за демократическую Беларусь Юозасу Олекасу, который первый заместитель спикера Сейма. Ну, я не буду делиться нюансами, что мы ему сказали там, да, но в итоге, в конечном варианте закона, который принял Сейм, сказано, что это касается россиян, но не белорусов. Не было бы у нас такой архитектуры, не было у нас таких коммуникаций, таких встреч, мы бы не решали. Вот два конкретных свежих примера, которые я вам привожу. За в чем ценность, подчеркиваю, не Деда Морозы, но надо, наша задача, я бы здесь вот использовал возможность, представители тех стран, вот, которые здесь присутствуют, и у вас нет таких групп, давайте начнем эту работу. Самое главное — найти хотя бы одного депутата, у которого вот здесь при слове «Беларусь» учащается пульс. Это главное. Без всяких формальностей. А дальше мы сможем выстроить, у нас есть очень хорошие практики. Есть не совсем удачные, ну, как в жизни. Это так все устроено. Я надеюсь, немножко пространно, но ответил Дзякуй на вялікі, вопрос. Спадар Анатоль. Прабачце, ўжо няма часу больш на пытанні. Давайте падзякуем спадару Анатолію за цудоўную прэзентацыю, адказ і перайдзем далей. Таксама палітычныя рэчы, вось дзейнасць дэмакратычных сілаў у Радзе Еўропы і Парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Александра Мамаева запрашаю сюды з прэзентацыяй. Нагадаю, што 5 хвілін на саму прэзентацыю і 5 хвілін на пытанні. Калі ласка. Дзякуй вялікі. Сёння ў нас тут быў выступ Каардынацыйнай рады, і мы ўсе казалі, што вось такія спрэчкі — гэта натуральная частка парламенцкай супрацы. Але ёсць і іншая частка, і яна звязаная з канкрэтнымі дзеяннямі, адвакацыяй, адстойванняў інтарэсаў, прэзентацыі Беларусі на міжнароднай арэне. І тут Каардынацыйная рада з'яўляецца партнёрам шматлікіх міжнародных арганізацый як прадстаўнічы орган дэмакратычных сіл Беларусі. І вось супраца з Радай Еўропы — гэта менавіта такі прыклад. Рада Еўропы — гэта вядучая арганізацыя ў правах чалавека. І калі яна выключыла адтуль афіцыйную Беларусь, менавіта дэмакратычныя сілы занялі гэтае месца. І гэта беспрэцэдэнтна, больш ні для якой краіны такой сітуацыі няма. У нас ідзе супраца па некалькіх накірунках. Гэта кантактная група з Рады Еўропы, гэта дэлегацыя дэмакратычных сіл Беларусі у ПАРЭ, сфармаваная, яшчэ раз падкрэслю, з чальцоў Каардынацыйнай рады, і гэта дэлегацыя ў Кангрэсе мясцовых і рэгіянальных уладаў. Кантактная група — гэта не толькі супраца з Каардынацыйнай радай. Там у гэтай групе ёсць прадстаўнікі офіса Святланы Ціханоўскай, Аб'яднанага пераходнага кабінета, Каардынацыйнай рады, журналістаў, моладзі, юрыстаў і гэтак далей. І гэта канкрэтная праца па канкрэтных праектах. Вось гэты action plan — гэта 15 накірункаў з канкрэтнымі дзеяннямі, семінарамі, планамі, сустрэчамі, стады-візітамі для канкрэтных людзей, і ён уже рэалізаваны. Быў кантактны план на 24, 25 год, зараз распрацоўваецца на наступныя 2 гады. Адным з такіх накірункаў, напрыклад, калі нас падтрымлівалі, гэта праца па адмене смяротнага пакарання ў Беларусі. Каардынацыйная рада прыняла мемарандум аб адмене смяротнага пакарання, он быў падтрыманы Аб'яднаным пераходным кабінетам, офісам Святланы Ціханоўскай. Заклікаю усіх таксама далучыцца да гэтага мемарандума. І гэта Рада Еўропы успрымаецца як такі першы крок да будучага уступлення Беларусі ў Раду Еўропы пасля змены рэжыма. Калі мы кажам пра дэлегацыю ў ПАРЭ, гэта такая сапраўдная парламенцкая дзейнасць. І гэта у нас ёсць шэсць дэлегатаў, у нас ёсць сакратарка Ксенія Луцкіна, і для нас важна мець свае прыярытэты. Напрыклад, за адказнасць рэжыму у нас адказвае Пал Палыч Латушка, легалізацыя, мабільнасць, бяспека — я і Вольга Карпушонак. Палітзняволеныя і правы чалавека — гэта агульная тэма для ўсіх і таксама ў Ксеніі Луцкіной адзін з прыярытэтаў. Моладзь — Маргарыта Ворахава, адукацыя, медыа — Павел Церашкович, еўрапейская будучыня Беларусі — Валер Мацкевич. І гэта тое, што мы распавядаем на кожных сустрэчах. Як мы працуем? Па-першае, гэта удзел у сесіях ПАРЭ. Чатыры разы на год мы прыязджаем і працуем разам з 46 іншымі нацыянальнымі дэлегацыямі. І гэта сапраўды такая вось парламенцкая праца. Гэта праца ў шасці камітэтах, як камісію Каардынацыйнай рады, да, па палітыцы, па правах чалавека, міграцыйным і гэтак далей. І гэта не проста калі мы сядзім, а мы прапаноўваем, мы робім брыфінгі, мы інфармуем пра сітуацыю ў Беларусі. Гэта далучэнне да палітычных груп, гэта як фракцыі ў Каардынацыйнай радзе. І гэта буйнейшыя ЕПП, сацыялісты і АЛДЭ, і мы таксама там праводзім брыфінгі і распавядаем пра сітуацыю ў Беларусі і ўплываем праз гэтыя групы на тое, ці будзе прынята нейкая рэзалюцыя ці не, таму што мы прадстаўляем нашу пазіцыю. Гэта супраца са спецдакладчыкамі. І гэта адно з важнейшых, гэта сустрэчы з нацыянальнымі дэлегацыямі. То есть у нас ужо праведзено за тры сесіі сустрэчы з 12 нацыянальнымі дэлегацыямі. У нас запланаваны яшчэ ўжо на наступныя сесіі. І на кожнай мы распавядаем і пра нашы прыярытэты, і абавязкова, як з прадстаўнікамі парламентаў, пра падтрымку беларусаў, пра вырашэнне праблем беларусаў у кожнай краіне. Гэта праца па рэзалюцыях. І гэта і адмысловыя рэзалюцыі па Беларусі, напрыклад, па непрызнанню выбараў, якая была прынята ў студзені. Але гэта таксама уключэнне пытання Беларусі ў іншыя. Напрыклад, калі па нашай ініцыятыве прайшла папраўка аб уключэнні рэжыма Лукашэнка у рэзалюцыю па трыбунале за агрэсію, адказнасць за ваенныя злачынствы. Ну і таксама гэта такая сталая праца ўжо паміж сесіямі. Гэта падрыхтоўка дакладаў, падрыхтоўка рэзалюцый, арганізацыя сайд-івентаў. Вельмі так не так весела, як дэбаты, да, але гэта тая праца, дзе мы робім свой унёсак у агульны еўрапейскі вось гэты кантэкст і як мы трымаем Беларусь на парадку дня. Якая карысць ад гэтага наогул беларусам, да? Ёсць люксембургскія рашэнні, ўжо згадвалі. Я заўсёды хожу з вось гэтай чырвонай брашурай, кожнай нацыянальнай дэлегацыі перадаю і кожную нацыянальную дэлегацыю парламенцкую прашу іх імплементоўваць і рэалізоўваць. Гэта абарона правоў беларусаў, гэта ціск на рэжым. Пастаянна мы уносім Беларусь у міжнародныя дакументы, мы там фіксуем, што гэта адказнасць павінна быць, і потым гэтыя краіны ўжо не могуць адмовіцца, яны будуць павінны выконваць свае абавязальніцтвы. Ну і таксама гэта, канешне, падтрымка палітвязняў, пацярпелых ад рэпрэсій. Акрамя дэлегацыі ПАРЭ у нас ёсць таксама дэлегацыя ў Кангрэсе мясцовых і рэгіянальных уладаў. У нас з кангрэсам шла сталая супраца па рэформе мясцовага самакіравання. Яны арганізоўвалі мерапрыемствы адукацыйныя, праграма Leader for Change, і потым яны прынялі рашэнне таксама сфармаваць сваю дэлегацыю. І гэта таксама для нас магчымасць працаваць не толькі з парламентамі, але пераносіць праблемы беларусаў на ўзровень мясцовых. Таму што, напрыклад, тыя ж праблемы з легалізацыяй вельмі цяжка вырашыць толькі на ўзроўні нацыянальным. У Германіі гэта вырашаецца на ўзроўні мясцовых уладаў. І такая магчымасць з імі супрацоўнічаць, гэта дадае нацыянальны ўзровень, там, еўрапейскі ўзровень, нацыянальны ўзровень, парламенцкі ўзровень і мясцовы ўзровень, каб паўсюль чулі галасы беларусаў. Дзякуй за ўвагу, і хацела сказаць, што мы адкрытыя да супрацы. Калі у вас ёсць экспертыза, калі вам трэба кантакты, калі вы хочаце паўдзельнічаць у працы над нейкай дэлегацыяй, як над нейкай рэзалюцыяй як эксперты, калі ласка, звяртайцеся, я буду вельмі рада такой супрацы. Дзякуй. Дзякуй вялікі, Александра. На вялікі жаль, у нас зараз няма часу на пытанні, мы мусім перайсці далей, таму што мушу пільнаваць час, так што пераходзім да наступнай тэмы. Міжнародныя адвакацыйныя кампаніі. Хачу сюды запрасіць Анастасію Свіркову і Змітра Васермана, прадстаўнікоў народных амбасадаў Аўстрыі і Швецыі адпаведна. Калі ласка. Таксама нагадваю, 5 хвілін на прэзентацыі, 5 хвілін на пытанні. Калі час на прэзентацыі больш за 5 хвілін, то пытанне я вымушаны скасаваць. Так што, калі ласка. Добренька. Перад тым, як пачаць прэзентацыю, я хачу вельмі хуценька адказаць на ваше пытанне наконт таго, калі ў чалавека, у канкрэтнага беларуса узніклі канкрэтныя праблемы. Для гэтага мы створаны. Парламенцкая група вельмі рэзка зможа дапамагчы, парламент займаецца заканадаўствам. А вось дапамога канкрэтным беларусам — гэта да нас. Зараз мы пачнём прэзентацыю, і потым можаце задаць яшчэ пытанні і удакладніць. Настя, калі ласка. Вітаю. Некалькі дзён таму спадар Астапенка казаў, што мы працуем для таго, каб тэлефоны афіцыйных пасольств маўчалі. Ведаеце, часам у нас гэта атрымліваецца. Калі вось гэтыя афіцыйныя, але ўжо нелегітымныя пасольствы сталі рупарам дыктатуры і рэпрэсіі, мы стварылі свае народныя амбасады. Народныя амбасады — гэта не пра інстытуты, гэта пра людзей, якія дапамагаюць, якія сталі голасам і дапамогай, падтрымкай беларусаў за мяжой. І што гэта ўвогуле такое? Гэта аб'яднаныя і каардынаваныя дзейнасці беларусаў за мяжой. І у нас няма дыпламатычнага статусу або пашпартоў, мы б хацелі, конечно. Але у нас ёсць адданасць, у нас ёсць падтрымка, у нас ёсць кампетэнтнасць. І мы працуем над адзін з напраўкам нашай працы. Адзін з напрамках нашай працы — гэта міжнародная адвакацыя. Што гэта такое ўвогуле? Калі вы сустракаецесь з нечым, што вам не падабаецца, если вы пачынаеце не проста абурацца, а дзейнічаць, гэта ўжо адвакацыя. Калі вы нешта змяняеце праз палітыку, праз сувязь з парламентарамі, з уладамі, гэта ўжо адвакацыя. Грамадзянская адвакацыя — гэта калі ўсё происходит не праз нейкія дзяржаўныя установы, а праз грамадства, праз актывістаў. І, напрыклад, адзін з першых прыкладаў, калі беларусам адмовілі прадоўжваць пашпарты, мы нашлі іншыя шляхі, каб пацвердзіць, напрыклад, асобу, або каб чалавек смог падоўжыць від на жыхарства, або каб вырашыць гэтыя пытанні, калі няма пашпарта. Напрыклад, пашпарт замежніка. Гэта той пашпарт, калі беларусам раней не было працэдуры яго атрымаць, мы змаглі дамагчыся гэтага. Яшчэ пазітыўны кейс. Так, то есть у нас одна з наших моцных сторон — гэта наш нетворкінг. То есть у нас ёсць людзі ў розных краінах. І гэты людзі вельмі актыўна супрацоўнічаюць адзін з аднім. Таму калі узнікаюць праблемы ў некай адной краіне, то мы можам дапамагчы ў іншых краінах. То есть, напрыклад, калі адну сям'ю дэпартавалі з Грузіі, то мы дапамаглі ёй прыехаць у Францыю і атрымаць дазвол на жыхарства там. І гэта таму, што мы можам каардынаваць, і таму, што ў нас ёсць людзі ў розных краінах. Вы тут бачыце гэта на мапе. Таксама мы займаемся прадстаўніцтвам, то есть гэта можа быць прадстаўніцтва на нейкіх афіцыйных мерапрыемствах, мерапрыемствы памяці Галакосту ў канцэнтрацыйных лагерах, але таксама і пратакольныя мерапрыемствы, каб людзі бачылі, хто прадстаўляе беларускі народ, што его прадстаўляе не рэжым і што міжнародная супольнасць бачыць не рэжым, а беларускі народ як прадстаўнік гэтай краіны. І таксама мы робім лагістычную падтрымку розным дыяспорам, калі яны робяць шматлікія плёны рэчы для беларускіх палітвязняў, дзяцей палітвязняў, калі яны арганізуюць летнікі, калі дапамагаюць беларускім ваярам. Час ад часу ім патрэбна наша лагістычная падтрымка, і тады мы гэтым займаемся. У заключение, что я б хотела казаць: народныя амбасадары, народныя амбасады — гэта не тое, што назначаецца зверху. Гэта людзі, якія просто бяруць на сябе адказнасць і якія работаюць сумесна, якія дзейнічаюць сумесна, якія понимают, что Беларусь павінна быць вольнай, свабоднай. І калі вы таксама гэта адчуваеце, вы таксама частка народнай дыпламатыі. Зараз я покажу некалькі напрамкаў з нашай працы. Калі вы не ведаеце, што спытаць, вы можете любое браць і запытваць. Дзякуй вялікі. Ці ёсць пытанні, спадарства? Калі ласка, бачу одно пытанне. Яшчэ Алены пытанне бачу таксама. Дзякуй вялікі за вашу працу. Мы сапраўды супрацоўнічаем. Калі атрымоўваецца, у меня пытанне такое: наколькі ўдаецца прадстаўнікам, прадстаўніцам народных амбасадаў уваходзіць у кантакт з афіцыйнымі асобамі пасля візітаў офіса Святланы Ціханаўскай, вырашаць местныя свае праблемы або, напрыклад, іншых дэмакратычных структур да розных афіцыйных структур? Дзякую. Гэта менавіта тое, што мы робім. После ўсіх афіцыйных візітаў мы робім фоллоуапы і вельмі часта кантактуем нашы улады, улады ў нашых краінах, каб інструменталізаваць вось усё і тое, да чаго дамовіліся на прынцыповым узроўні. І тое ж самае ідзе ў адваротным напрамку, калі нам трэба падняць пытанне на самы высокі уровень, напрыклад, калі трэба штосьці абмеркаваць з міністркай иностранных дел, з прэм'ер-міністрам, то тады мы можем звярнуцца да Светланы Георгиевны, якая нам дапаможа рашыць гэта ўсё на канцэптуальным уровне, а потым мы уже займаемся і інструменталізацыяй. Дзякую. Ці паўсюды так можна? У розных краінах розны ўзровень актыўнасці. То есть у некаторых краінах у нас ёсць адзін чалавек, які можа не мае магчымасці займацца ўсіх, у некаторых краінах у нас вельмі актыўныя людзі. Таму ўзровень розны. Спытайце нас пра канкрэтную краіну, і мы вам кажам, ці можам мы там дапамагчы, ці не. Дзякуй вялікі. Яшчэ ў Алены было пытанне, гэта апошняе пытанне будзе па гэтай тэме. Во-первых, большое спасибо вам за вашу работу, за то, как появился ваш проект, как вы быстро растете, как много вы делаете. Супер. Возможно, это будет рассказано позже, но если нет, то, может быть, расскажите о том, как действует народное посольство, как вы избираетесь. То есть обычно это подчинение МИДу, вы как независимая структура, как происходит у вас, как вы организованы в этом смысле? Скажем так, то, что мы уже почти 5 лет вместе, получается, что то, когда как формировалось, то, как формируется сейчас, это всегда разные процедуры. Когда было много активистов, сначала выбирались, давайте вот у нас там будет какое-то ядро. Я могу сказать пример по Австрии. Мы собрали всех, кто хочет идти в народное посольство. Из этих людей выделили тех, кто готов идти координацию с остальными народными посольствами и начали так работать. Сейчас, когда мы подключаем новые народные амбассады, каждая страна должна решать сама. То есть мы не вмешиваемся в деятельность той страны, мы можем что-то порекомендовать, посоветовать, сказать общее направление, потому что в чем именно вот наша особенность, что, работая как сетка, координированная сетка, мы можем чего-то достигать. Если каждый будет торчать, тяжело будет работать. Если есть координация, работать проще. Но кто идет в народный посол, должна решать страна. Здесь мы не оказываем никакого влияния. Я могу казаць за Швецыю: перад намі такое пытанне наогул не стаіць. Усе, хто хочуць працаваць, могуць працаваць. У нас няма афіцыйных тытулаў, я не называюсь народным паслом, у нас усе прадстаўнікі, і той, хто захоча быць прадстаўніком і працаваць на плён народных амбасадаў, можа гэта рабіць. Мы знойдзем месца для кожнага. Дзякуй вялікі, і перадавайце падзякуем. Так, і пераходзім да фінальнай прэзентацыі: праект «Беларусь Tomorrow», Павел Свердлоў, калі ласка. 5 хвілін на прэзентацыю і 5 хвілін на пытанне. Прывітанне ўсім, прывітанне, спадарня прэзідэнт элект. Мяне завуць Павел Свердлоў. Звычайна пасля гэтых слоў я кажу, што я галоўны рэдактар Еўрапейскага радыё для Беларусі, але нейкі час таму, некалькі месяцаў таму, я вырашыў, што 7 гадоў дастаткова, трэба расціснуць пальцы, пакуль яны яшчэ не паспелі пасінець. І цяпер я галоўны рэдактар «Беларусь Tomorrow», і тут я вам распавяду, на што ж я прымяняў кіруючую пасаду у адным з лепшых медыа ў Беларусі. Так. Хто мы? «Беларусь Tomorrow» — гэта незалежная стрымінгавая платформа, якая нясе лепшы кантэнт з беларускага YouTube у тэлевізары беларусаў за яе межамі. Гэта такі дрым-тым, каманда лепшых з беларускага Ютуба, з якой мы фарміруем неперарыўны стрым, які можна глядзець у тэлевізарах. Гэта нечым падобнае да тэлеканала. Што мы робім? Гэта, па-першае, спадарожнікавае вяшчанне 24 на 7. У нас ёсць спадарожнік, на які могуць настроіцца 128 тысяч хатніх гаспадарак на тэрыторыі Беларусі, таксама ён дасяжны ў некаторых іншых краінах. Чыста тэхнічна ён вісіць над Францыяй, і вось адтуль мы і вяшчаем. Таксама мы працуем яшчэ ў двух накірунках. Гэта веб-версія, то бок каб можна было зайсці на сайт і паглядзець гэты стрымінг онлайн, і прыкладанне для Google TV, якое усталёўваецца ў тэлевізары карыстальнікаў. То бок усё, што мы робім, служыць адной мэце: гэта дастаць новую, яшчэ не ахопленую незалежнымі медыямі аўдыторыю і тую, якой на гэты момант не хапае інфармацыі. Напэўна, вас усіх хвалюе, чаму «Беларусь Tomorrow». Ну, нейкія вайбы зусім не нашы, да, ад гэтай назвы. Ледзь не «Беларусь Today». Ну так вось, гэта таму, што прадукт гэта не для нас з вами, не для такіх, як мы, хто накіраваны на перамены, зараджаных на дэмакратыю. Гэта для людзей, якія мусяць не спужацца ад нашай назвы, адчуць нешта знаёмае, прывычнае і працягнуць глядзець. То бок гэта найперш тыя людзі, якіх мы называем нейтраламі, тыя, якія дагэтуль глядзяць тэлевізар. Такіх у Беларусі вельмі шмат, больш за 50%. Тэлевізары па-ранейшаму застаюцца папулярнымі, таму вельмі важна туды трапіць. Далей гэта прыхільнікі пераменаў у Беларусі, якія таксама незадаволеныя дзяржаўнай прапагандай, якія шукаюць альтэрнатыўную інфармацыю, але, натуральна, у іхніх тэлевізарах гэтай альтэрнатыўнай інфармацыі няма. Далей гэта, безумоўна, нашы людзі за мяжой, людзі, якія працуюць з дому часам, якія вядуць хатнюю гаспадарку. У іх ёсць тэлевізары, але яны яшчэ не вывучылі мовы тых краінаў, у якіх яны жывуць, каб гэтыя тэлевізары паўнавартасна глядзець і ўспрымаць інфармацыю. Калі яны там, шчоўкаючы каналы, пераключаючы, натрапяць на нейкую прарасійскую прапаганду і застануцца з ёю, то праз 2 месяцы ў іх замест мозга будзе качан капусты. Нам гэта, пагадзіцеся, не трэба. Уявіць сабе, што беларускія палітыкі, праціўнікі Лукашэнкі, аб'ядналіся і пачалі працаваць разам, як адзін кулак, у адным кірунку. Ну, нават па тым, што мы бачылі на гэтай канферэнцыі, гэта ўсё ж таки цяжка ўявіць. А вось у беларускіх журналістаў гэта атрымалася. Belarus Tomorrow — гэта унікальны прыклад супрацоўніцтва. Такога няма ні ў расіян, ні ва ўкраінцаў. У гэтым праекце сабраная ўся беларуская медыа экасістэма. І, ну, вось уявіце сабе ж грамадскае тэлебачанне, абсалютна незалежнае ні ад каго. Гэта тое, што робіць Belarus Tomorrow, гэта якраз такі прататып гэтага грамадскага тэлебачання. Там абсалютна без зменаў транслюецца кантэнт ад абсалютна розных вытворцаў, такі плюралізм меркавання ў чыстым выглядзе. За год, а направда за няпоўны год, мы зрабілі даволі шмат. Галоўнае — гэта каманда. Каманда невялікія, людзі працуюць таксама сумяшчальнікамі у вельмі розных праектах. Мы дапрацавалі веб-версію, сфарміравалі сетку вяшчання, аформілі гэта так, каб гэта можна было глядзець, таму што тэлебачанне — гэта не только кантэнт, гэта і плашкі, гэта і тое, што адбываецца паміж праграмамі, і гэтак далей. Карацей, уявіць сабе, што БТ робіць 10 чалавек. Я думаю, што гэта ўражвае. Там гадоў 5 прынамсі працавала тысячи три чалавек, мне здаецца, ну, можа, дзве. А цяпер давайте распавяду вам пра партнёраў. Сёння у нас 23 партнёры, ад буйных медыяў накшталт «Зеркала», накшталт проекта «Ток», да невялікіх блогерскіх праектаў. Ўсё пачалося з супрацоўніцтва з «Рэпарцёрамі без межаў». Напраўду гэта іх спадарожнік, на якім яны разгарнулі праект «Свабода Сатэлайт». Тры беларускія медыі, гэта «Еўрарадыё», гэта «Маланка медыа» і гэта «Беларусы і рынок», сфарміравалі кансорцыум і далі праекту першы кантэнт. Сёння лагатыпы партнёраў ўжо складана змясціць на адным экране. Гэта добра. Паўтаруся, што кантэнт партнёрскі бярэцца без зменаў, так як іншыя медыі яго робяць і бачаць. Часам мы знаходзім абсалютна неспадзяваных гледачоў. То бок вас ізноў жа направду мусіць хваляваць пытанне, ці глядзіць гэта нехта. Вось, напрыклад, расійскі прапагандыст Канстанцін Прыдыбайла выпадкова натрапіў на Belarus Tomorrow у гатэлі ў Стамбуле, дзе ён пасяліўся на час перамоваў паміж расійскай і украінскай дэлегацыямі, мірных перамоваў, і быў вельмі незадаволены, што там под кнопкай «Беларусь 24» ён чамусьці пабачыў прапагандысцкі праект Газдзепа «Belarus Tomorrow». Направду Belarus Tomorrow — гэта не праект Газдзепа, ну, але і Прыдыбайла — гэта не эталон праверкі інфармацыі, так што вось так атрымалася. Планы на будучыню: уласны прадакшн тых праектаў, якіх сёння не хапае для стварэння паўнавартаснай сеткі, мабільная версія і, вядома, новыя партнёры. Гэта то, што зробіць нас больш устойлівымі, яшчэ больш незалежнымі, хаця, здаецца, куды ўжо больш у прынцыпе. Мы аб'ядноўваем незалежныя СМІ на адной платформе, прадстаўляючы людзям бясплатны доступ да надзейнай інфармацыі. Падтрымаць нас напраўду можа кожны, напрыклад, распавёўшы сваім сваякам, якія жывуць у Беларусі, у якіх ёсць спадарожнікавыя талеркі, што можна настроіцца на Belarus Tomorrow. А і так вы станеце часткай праекта, які адкрывае новыя магчымасці для медыа і ўмацоўвае свабоду слова ў Беларусі. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, спадар Павел. У нас ёсць час роўна на одно пытанне. Добры дзень, Тарас Тарналіцкі, «Еўрарадыё». У меня два пытання. Першае пытанне наконт Не, ну давай Спока, ўжо, спока. ну слухай. У меня Тарас, я пытанне табе пасля распавяду наконт ўсё. таго, як Заўтра. платформа збіраецца рэагаваць, калі яе будуць блакаваць. То бок ёсць нейкія шляхі па выхаду з такой сітуацыі, асабліва пра веб-версію, і што вы будзеце рабіць, калі, напрыклад, само прыкладанне, вось якое будзе працаваць у Smart TV, прызнаюць экстрэмісцкім, вось, ці разлічваеце, што міліцыянеры будуць прыходзіць і там заводзіць справы за тое, што ў людзей ёсць такое вось, прыкладанне ў тэлевізары, вось? Ну, я адкажу раз уже, ладно, няхай сабе. Дарэчы, вось можна паглядзець не по гэтым штрих QR-кодзе, а па папярэднім можна было паглядзець, што зараз паказваюць на Belarus Tomorrow, тут уже нельга. Па-першае, я думаю, што гэта вельмі бяспечна. Таму што, каб знайсці прыкладанне у тэлевізары чалавека, трэба зайсці да яго ў кватэру, папрасіць яго ўключыць тэлевізар, там пакапацца. Уявіць сабе, што міліцыянты будуць рэальна абходзіць кожную кватэру ў Беларусі, каб знайсці прыкладанне ў тэлевізары, складана. Яны, канешне, могуць, але уявіце сабе той, як это яны кажуць, тую сацыяльную напружанасць, якую выкліча жаданне патрапіць у кожнае жытло ў Беларусі і паглядзець у тэлевізары. Веб-версію, безумоўна, можна заблакаваць, але веб-версія — гэта прадукт ускосны, дадатковы. Галоўнае — гэта спадарожнікавае вяшчанне. Ну а спадарожнік можна хіба што збіць, але я спадзяюся, што да гэтага все ж таки не дойдзе. Заблакаваць спадарожнікавае вяшчанне немагчыма. Дзякуй вялікі, спадар Павел. Давайте падзякуем всем. Дзякуй. Ну а зараз таксама прэзентацыя, якую шмат хто чакаў, і я думаю, асабліва гледачы нашай трансляцыі. Зараз прэзентацыя таго, як выглядае структура дэмакратычных сілаў, таму што шмат хто гэтым пытаннем задаецца. І я запрашаю на гэтую трыбуну Франака Вячорку, калі ласка, каб распавесці пра структуру дэмакратычных сілаў, як гэта выглядае. Так, добры дзень яшчэ раз. Пастараюся вельмі каротка, таму што наперадзе кава-брэйк. Мы стараемся браць прыклад у Паўла Свярдлова і таксама аб'ядноўваць дэмакратычныя сілы. Бачыце, гэта бывае не так проста, але каб было прасцей аб'яднаць, мы спрабуем хаця бы патлумачыць, як гэтыя дэмсілы могуць працаваць. Мы спецыяльна зрабілі такі рэпорт як бы для чайнікаў пра працу дэмакратычных сілаў. Ёсць ангельская версія у мяне ў руках, ёсць беларуская версія, на все будуць даступныя онлайн, вы можете взять на ўваходзе нашай канферэнцыі. І тут сабранае такое тлумачэнне ад самых азоў, як это ўсё пачыналася ў 94, 5 годах, калі трэба было змагацца з Лукашэнкам, і як гэта трансфармавалася пасля 2020 году, таму што ўсё ж пачалося не ў 20-м годзе, нашмат раней. І цяперашняя інфраструктура, яна на першы погляд складаная, але яна пабудаваная на празрыстасці, узаемным даверы і падсправаздачнасці. І мы бачылі, напрыклад, слуханні кабінета ў Каардынацыйнай радзе, калі задаваліся непрыемныя пытанні, потым было галасаванне ў КР, у выніку зацвярджаліся, не зацвярджаліся нейкія працэдуры. Гэта ўсё прыклад, як яно павінна працаваць у ідэале. Часам атрымліваецца, часам не. Самае важнае, што у нас ёсць у прынцыпе тры інстытуты, кожны з іх мае пэўны функцыянал, паміж імі ёсць падзел абавязкаў, дзесьці яны пераклікаюцца, дзесьці яны накладваюцца, і тады мы хутка шукаем магчымасць, каб гэтыя канфлікты вырашыць, каб кожны суб'ект, кожная структура, кожная інстытуцыя, яны адказвалі за сваю частку працы, яны не супернічалі, а дапамагалі. І такім чынам Каардынацыйная рада як прадстаўнічы орган, ён умацоўвае, дапамагае, але і нейкай ступені кантралюе выканаўчыя органы. Святлана Ціханоўская як прэзідэнт элект з выключнай легітымнасцю пасля 20-го года, яна легітымізуе гэтыя тры інстытуты. І гэта тое, што дае і умацоўвае, дае павагу, аўтарытэт і статус дэмакратычнай супольнасці на міжнароднай арэне, але таксама і ў вачах беларусаў. І вось гэтая схемка прыкладная па працы, яна не вечная. Яна прадугледжвае, што інстытуты мяняюцца, потому что калі ёсць нейкія хібы, ёсць нейкія памылкі, мы можам яе ўдасканальваць. І, як вы бачыце, кожная канферэнцыя Новай Беларусі — это ў прынцыпе нейкая магчымасць гэтую сістэму працы удакладніць, удасканаліць. Таму што гэта жывая сістэма, дзе жывыя людзі працуюць і дзе з'яўляюцца праблемы, новыя выклікі, якія патрабуюць адлюстравання. Можна наступны слайд? Дзякуй вялікі. А калі браць цяперашні склад кабінету, ён выглядае такім чынам. Зноў жа, як вы разумееце, гэтыя змены адбываюцца рэгулярна. Ёсць прадстаўнікі, якія прызначаюцца, рэкамендуюцца Каардынацыйнай радай, іх зацвярджае Святлана Ціханоўская, яны уступаюць у сваю пасаду і справаздачацца альбо інфармуюць пра сваю дзейнасць Каардынацыйную раду кожны год. Ёсць намеснікі, якіх прапануе прызначаны прадстаўнік, і зноў жа яны зацвярджаюцца Святланай Ціханоўскай. І такім чынам кабінет — гэта не толькі 6 там ці 7 прадстаўнікоў, это таксама іхнія каманды, это каманды прадстаўніцтваў. І у кожнага прадстаўніка, у яго ёсць магчымасць абазначыць свае ўласныя прыярытэты на гэтай пасадзе і адпаведна наняць каманду. Вельмі часта гэтыя каманды працуюць на валанцёрскіх умовах, без ніякіх рэсурсаў, але пры гэтым місія і адказнасць за Беларусь, она все роўна мабілізуе і матывуе людзей дзейнічаць і працаваць у межах кабінета. Наступны слайд. Sorry. Каманда офісу — гэта каманда, якая падтрымлівае дзейнасць у першую чаргу Святланы Ціхановскай і як абранай нацыянальнай лідаркі, але таксама як і кіраўніца кабінету. Таму тут ёсць узаемная справаздачнасць, але і каардынацыя. Напрыклад, міжнародная праца паміж кабінетам і офісам, яна вельмі шчыльна рэгулюецца. У нас кожны тыдзень, а бывае некалькі разоў на тыдзень, созвоны. І не толькі паміж офісам і кабінетам, але і з прадстаўнікамі каардынацыйнай рады, старшынём міжнароднай камісіі, народных амбасадаў, а таксама прадстаўніцтваў за мяжой. Калі браць у цэлым дэмакратычны рух і дэмакратычныя сілы, то гэта не толькі тры інстытуты. Можна наступны слайдзік? Так. А гэта экасістэма. І ёсць такая памылка, што вот дэмакратычныя сілы — толькі Ціхановская, яе каманда. Это не так. Насамрэч это экасістэма. І ў гэтай экасістэме ўсё ўзаемазвязана. Безумоўна, гэта умоўны падзел на розныя сектары, дзе працуюць ты іншыя. Вось я думаю, куды б з гэтых пунктаў Беларусь Тумораў належала. Я думаю, што хутчэй за ўсё гэта медыа асацыяцыі, дзе аб'ядноўваюцца арганізацыі ці ініцыятывы паводле свайго сектару ці нейкіх мэтаў і задачу, якія яны выконваюць. У гэтай структуры няма начальнікаў. Няма такога, што Ціхановская мае ўладу, загадала, і ўсе адразу дружна пабеглі выконваць. Кожны сектар самарэгулюецца. І мы бачым, як гэтае самарэгуляванне і самаарганізацыя працуе на прыкладзе падрыхтоўкі ацэнкі патрэб для еўрапейскага звязу. У кастрычніку будзе прэзентацыя, і мы бачым, што прадстаўнікі 5, 6, 10, бывае больш-менш чалавек з розных арганізацыяў сектара, яны выпрацоўваюць патрэбы на год, часам на тры, абазначаюць свае прыярытэты, абазначаюць свае патрэбы перад замежнымі партнёрамі, і гэта ў тым ліку ўплывае на тое, які рэсурс гэтыя сектары і, адпаведна, гэтыя арганізацыі могуць атрымаць. І не вызначае і не мае амаль ніякага ўплыву на размеркаванне той ці іншай дапамогі кабінет ці Святлана Ціхановская. Это самі сектары, іхняя здольнасць самаарганізавацца, паказаць эфектыўнасць і абгрунтаваць свае прыярытэты. Ёсць сектары, якія фармуюцца альбо з'яўляюцца ад-хок, ёсць сектары, якія ўстойлівыя пастаянна, ёсць, безумоўна, пазасектаральныя ініцыятывы, арганізацыі, якія паўстаюць, знікаюць, а бывае шмат ініцыятываў такіх, больш за ўсё, якія ўвогуле складаюцца з аднаго чалавека. І тут складана для дэмакратычных структур партнёрыцца з такімі арганізацыямі, таму мы заклікаем усіх, дзе магчыма, аб'ядноўвацца. Таму што шмат прасцей працаваць з устойлівымі і аб'яднанымі сектарамі, чым з індывідуальнымі арганізацыямі, якія прадстаўляюць аднаго чалавека. Ну і калі браць вось гэтае ўзаемадзеянне і на міжнароднай арэне таксама, але назовем гэта сістэмай падтрымкі, вось узаемападтрымкі і салідарнасці, то вот ёсць такія блокі, якія ўстойлівыя 20-го года сфармаваліся. Тут пералічаныя проста умоўныя арганізацыі. Гэта не значыць, што это вось толькі гэтыя арганізацыі існуюць. Мы налічылі, што зараз прыкладна у беларускай грамадзянскай супольнасці і дэмакратычным руху больш за 1700 арганізацыяў і ініцыятываў. Многія з іх працуюць на валанцёрскіх умовах, многія з іх працуюць на замежнай дапамогай, многія з іх працуюць у тым ліку Беларусі, і тут мы не можам, напрыклад, іх згадаць. Але наша задача і задача вось інстытутаў дэмакратычных сілаў, каб як можна больш арганізацый і ініцыятываў паміж сабой каапераваліся. Я скончу тут. Яшчэ раз дзякую вялікі усім ініцыятывам, арганізацыям і удзельнікам за цярплівасць. Дзякуй вялікі, спадар Франак. Тут у нас пытанняў не прадугледжана, таму ўсе пытанні, калі ласка, ў кулуарах, тым больш што у нас, паважанае спадарства, зараз роўна 12 хвілін на кава-брейк. І ў 16:40, калі ласка, чакаю ўсіх тут дзеля таго, каб працягнуць працу з наступнай панеллю. Калі ласка. Вітаем, вітаем, шаноўнае спадарства, вітаем. Па-першае, дзякуй тым, хто ўсё яшчэ глядзіць, бо я вось паназірала за рознымі каналамі, на якіх ідзе стрым. Ёсць людзі, якія вядуць сваю барацьбу і свае пытанні яшчэ задаюць. Каля мяне Павел Свядлоў. Як будзе называцца твоя пасада на Беларусь Tomorrow? Да, галоўны рэдактар. Галоўны рэдактар, які распавядзе нам пра праект Беларусь Tomorrow. Давай такі тры пытанні. Першае, як зараз адбываецца ваша дзейнасць? Другое, дзе глядзець і што можна паглядзець? І трэцяе, ці ёсць нейкія там, ну, апка ці смарт ТВ і калі гэта можна будзе рабіць? Во, пра ўсё распавядай, клас. Ну, наша дзейнасць вельмі проста адбываецца. Кожную раніцу журналісты, як пчолачкі, супрацоўнікі праекта, не толькі журналісты, прыходзяць на працоўныя месцы, пачынаюць фарміраваць праграму, сетку на наступны дзень. У нас ёсць кожны дзень 6 гадзінаў унікальнага вяшчання. Мы, канешне, працуем над тым, каб іх было больш. Можна 8 гадзінаў, можна 10, можна 12, але пакуль што іх 6, і мы іх 4 разы паўтараем. З, натуральна, папраўкамі. Мы раніцай не паказваем вам вечаровыя навіны, таму што, ну, гэта не мае сэнсу. Вось. Раз, два, три, чатыры. Дзе гэта можна паглядзець? Спадарожнік Hotbird, калі у вас ёсць спадарожнікавая талерка. Я хочу падкрэсліць, мы не канкуруем з Белсатам. Белсат мае свой спадарожнік, да, розны спадарожнікі, але іншыя. Карацей, это іншы спадарожнік. Вось, то бок у вас адзін спадарожнік, адна аўдыторыя, якая на яго, у нас іншы Hotbird і тая аўдыторыя, якая на яго, Hotbird 13 е. Вось, калі у вас ёсць талеркі, можна паглядзець на талерках. Ужо цяпер можна таксама пабачыць увогуле проста, што адбываецца на Беларус Tomorrow, што там паказваюць, на сайце bt.media. Там наш такой же стрым, які вось ідзе у абанентаў спадарожных талерак, ён ёсць у тэлебачанні. Добра, што наконт праграмаў, якія уключаны зараз, якія партнёры ўжо з вами працуюць з блогераў ты медыяў? Да, 23 партнёры, з іх тры асноўных. Это Еўрарадыё, гэта Маланка, гэта газета «Беларусы рынок». У іх ёсць уласны YouTube канал з эканамічнай праграмай. І 20, ну, так бы мовіць, асацыяваных партнёраў ад «Зеркала», ад канала «Ток» Насты Роўда, ад беларускага расследавальніцкага цэнтра, да невялікіх блогераў, да рэгіянальных медыяў. І мы, конечно, хацелі б, каб было больш партнёраў. Чым больш партнёраў, тым больш унікальнага кантэнту. Кантэнт партнёраў мы бярэм без зменаў, то бок вось як яны бачаць гэта, так гэта і паказваем мы. Атрымліваецца такое сапраўднае шматгалоссе. Ну, то бок калі там крытыкуюць Святлану Ціхановскую, гэта так і застаецца. Ну, калі хваліць, таксама, у прынцыпе, застаецца. Я думаю, шмат каго перадзёрнула, калі я сказаў bt.media, да. То бок БТ, да, БТ, таму што, ну, гэта не для нас з вами, да, не для умоўных вось людзей, якія ўжо разумеюць, што Беларусі патрэбны дэмакратычныя перамены, якія зараджаны на гэтыя перамены. Гэта для людзей, якія жывуць у Беларусі, глядзяць тэлевізары, вось яны прыходзяць з працы, уключаюць тэлевізор, да, і каб яны не спужаліся, каб адчулі знаёмыя вайбы, да, вот БТ, там, Беларус Tomorrow, Беларус Today, нешта вось такое, да. Мы выбралі вось такую назву. То бок, канешне, калі, ну, вось наведнікі канферэнцыі чуюць, што там нейкая медыа называется БТ, да, ну, вось рэакцыя прыкладна такая, крыху перадзёргівае. Але, ну, вось гэта такі спецыяльны прадукт для тых, хто глядзіць тэлевізары. Ну, вы разумееце, што это вельмі людзі все ж таки спецыфічныя, тыя, хто давяраюць тэлевізарам у наш цяперашні час, не давяраюць ютубам, тиктокам і гэтак далее. Ну, не толькі давяраюць, бо не ва ўсіх ёсць гаджет гэты. Глядзіце, ёсць першыя, якія глядзяць па тэлевізіі, другія, якія праз браўзер Windows Explorer глядзяць на сайце. А што для тых, хто ўжо у вас з тэлефонам заўсёды? Пакуль што, на жаль, Нічога, але гэта толькі пакуль што, таму што мы працуем над мабільнай прыладай. Дарэчы, была вялікая дыскусія, як называць мабільная праграма, мне здаецца, правільна па-беларуску. Ну, на тое, каб яе распрацаваць, патрэбны час, патрэбныя грошы. Все ўяўляюць сабе прыкладна заробкі ў IT, а гэта IT, ну, колькі трэба грошай. Гэтых грошай пакуль што не стае, гэтых грошай недастаткова. Таму мы канцэнтруемся на вось гэтым спадарожнікавым вяшчанні, на тым, каб гэтыя 6 гадзін за суткі, паўтораныя 4 разы, у нас былі якасныя, класныя, ад зубоў, каб все было добра аформлена, каб навіны былі на сваіх месцах, каб недзе ў дзень, калі дзеці прыходзяць са школы, там была дзіцячая нейкая праграма, каб там увечары пазней было што-небудзь больш такое разважлівае і гэтак далей. То бок галоўнае — гэта спадарожнікавае вяшчанне. Але вы працуеце над нейкай апкай, прыладай, праграмай. Добра, і такое, ну, пытанне пра будучыню не толькі праекта, але і пра медыа. Ну, мы ведаем, што зараз ёсць скарачэнне выдаткаў, скарачэнне праектаў і забаўляльных, і навінавых. Ці ёсць у вас нейкі vision, як вось Беларусь Tomorrow, які ўсё ж такі бярэ прадукты, якія вырабляюцца іншымі выдаўцамі, як далей працаваць, калі прадуктаў, ну, ўжо не так шмат, як было год таму? Я спадзяюся, што такой сітуацыі, калі беларускія медыі вымушаныя будуць зачыніцца і перастануць вырабляць відэа, перастануць вырабляць кантэнт, мы з ёй не сутыкнемся. Таму што направду, ну, медыі, няхай сабе і ў выгнанні, гэта тое, што вельмі эфектыўна працуе вось у дэмакратычным руху. Гэта тое, што, можа быць, працуе найбольш эфектыўна. Медыі, у іх застаецца аўдыторыя ўнутры Беларусі. Мы інфармуем, мы даем аналітыку, і нельга гэта губляць. Я думаю, што гэта ўсе разумеюць, і мы без кантэнта не застанемся. Ну, але безумоўна, калі не будзе медыяў, не будзе прадзюсараў, якія вырабляюць кантэнт для беларускага Ютуба, то Беларусь Tomorrow давядзецца цяжка. Мы б, канешне, хацелі запусціць сваю вытворчасць, але, ну, ізноў жа, я думаю, што все разумеюць, колькі каштуе, ну, можа, не ўсе разумеюць, ну, але тэлебачанне — гэта дорага, сябры. Таму пакуль рашэнні вось такія. Але, на мою думку, рашэнне класнае. Ну, вось реально з нуля, да, з таго прадукта, які ўжо ёсць, які ўжо публікуецца на Ютубе, ствараецца новы прадукт, і з гэтым прадуктам мы ідзем да новай аўдыторыі. Дзякуй вялікі, дзякуй, што працуеце з гэтымі аўдыторыямі. Жыве вечна. Сябры, ёсць у нас яшчэ некалькі хвілінак. Мабыць, я яшчэ пашукаю тых, хто жадае паразмаўляць са мной. Асцярожна, дбайце пра сваю бяспеку, спадар аператар, бо таксама мы адзін пра аднаго дбаем. Пойдзем зараз з вами глядзець. Хто яшчэ? Ну, не праходзьце, не праходзьце, спадарыня, як гэта, экспертка па стратэгіі, аналітыкі офісу Светланы Тихановской. Завуць Аліна Харас. Так, усё трэба было. Распавядзі, калі ласка, вось, ну, ты ж прадстаўніца ўсё ж такі моладзевай часткі спецыялістак і спецыялістаў офісу. Я глядзела твой эфір, напрыклад, на Еўрарадыё, дзе ты так крытыкавала нейкія рашэнні, якія былі прынятыя, нейкія рэгаліі, якія там у тым годзе надавалі Светлане, напрыклад, Ціхановскай. Як яно працуе зараз, калі вы ўжо можаце, вы ўвайшлі у офіс і можаце ўплываць на нейкія рашэнні і стратэгіі камунікацыі з моладдзю ці, ну, як нас называць у нашым узросце, я ўжо не ведаю. Ну, я люблю, каб не ідэнтыфікавалі ўсё ж такі па ўзросце. Я прафесіяналка, все, не гледзячы на мой узрост. Але я лічу просто, я калі прыядноўвалася да офіса, то бок я не зараз туды ўвайшла, я ўжо працую пэўны час, і я заўсёды прытрымліваюся такой стратэгіі, што калі табе нешта не падабаецца, ці калі ў цябе ёсць крытыка, ці калі табе падабаецца штосьці, але ты бачыш, што ты хочаш штосьці палепшыць, ці хочаш быць уключаны ў гэты працэс, то тады трэба ісці туды, далучацца добраахвотніцка, ці калі вось так прапаноўваюць, і, ну, і рабіць нешта, змяняць гэта. Вось таму, ну, я лічу, што кожны чалавек, не гледзячы на сваё месца працы, ён можа выказваць свае прапановы по таму, як гэта паляпшаць, не просто сухую крытыку, але з нейкімі прапановамі па паляпшэнні. Ну і так, і таму я дазваляю сабе неяк так выказвацца часам, аргументуючы, чаму гэта можа ўспрымацца добра і чаму можа ўспрымацца дрэнна і як гэта палепшыць. А па выніку, ну, яшчэ не скончылась і вынікі будуць падводзіць, а па выніку гэтай канферэнцыі, бо, ну, адчуваецца, што ёсць. Ёсць нейкія пытанні адзін да аднаго нейкіх спікераў, ёсць нейкія там пытанні бяспекі ці пытанні блогераў, якія не могуць сюды зайсці. Што зараз ты б сказала, што было памылкай, мабыць, ці што трэба яшчэ абмеркаваць і яшчэ дапрацаваць вось з тых панеляў і рашэнняў, мабыць, якія прынятыя будуць? Ну, я думаю, што больш арганізацыйнае пытанне наконт таго, што мадэраваць вось такія гарячыя дыскусіі і дэбаты, таму што я вельмі баюся, што ўражанне ў людзей у Беларусі можа скласціся такое, што тут нейкі балаган адбываецца, калі мадэрацыя дастаткова не вядзецца, яны проста ўключаюць, а яшчэ горш, калі яны ўключаюць на рандомны момант і трапляюць на вось такія гарачыя дэбаты, дзе няма мадэрацыі, кожны вырывае мікрафон і гэтак далей. Это круто, калі у нас ёсць дыалог, мы абмяркоўваем розныя рэчы, калі ёсць там спрэчкі, як ва Украінскай радзе, гэта круто, так павінна быць, але павінна быць і мадэрацыя нейкая, таму што калі вы не згодныя адно з адным па палітыцы, гэта окей, але не пагаджацца на проста нейкія нармалёвыя правілы камунікацыі, як гэта камунікацыя павінна адбывацца, вось гэта ўжо дрэнна, і гэта кажа дрэнна аб тых людзях, якія парушаюць гэтыя правілы. Дзякуй табе вялікі, дзякуй за твою экспертизу. Дзякуй. Ну што, сябры, а вы што, калі назіралі вось за панеллю Каардынацыйнай рады, як вы за каго былі, каму ставілі падабайкі, ці згодныя вы з тым, што, мабыць, трэба яшчэ вучыцца весці дыскусію, ці, мабыць, ужо зашмат канферэнцый, дыскусій, панеляў, і людзі ўжо хочуць нейкім іншым шляхам сваю вось гэтую энергію неяк аддаваць? Калі ласка, пішыце ў каментарах, але я пагляжу уже пазней. Мы яшчэ з вами, мабыць, пашукаем кагосьці, але мне падаецца, нам трэба паціхоньку крочыць з вами на канферэнцыю. Мы можем паспрабаваць паглядзець, ці ўсё падрыхтавана да нашай працы. Паглядзім, хто вось, напрыклад, Міхай Зуй. Вось ведаеце вы гэтага чалавека, а вось той сапраўдны малады і вядоўца, і рэпер Мандзік. Вось гэтыя паважаныя сябры, хлопцы будуць зараз удзельнічаць у панелі пра культуру. Таму, калі ласка, і вы разумееце, што культура будзе такая з сучасным вайбам. Таму, калі ласка, заставайцеся у трансляцыі, пішыце каментары. Мне падабаецца, што тут ужо ўсё рыхтуецца. Мы яшчэ з вами маем, ну, мабыць, 2 хвіліны, каб паглядзець, каб зразумець, што нас чакае. Калі ласка, шаноўнае спадарства, не выходзьце са стрыму, бо напрыканцы канферэнцыі чакаюць нас шмат цікавостак і рашэнняў, якія будуць абвяшчаць палітычныя дзеячы і дзеячкі таксама. Таму, калі ласка, зараз мы робім маленечкі перапыначак. Дарэчы, я з вами развітваюся, бо далей вы глядзіце канферэнцыю, і напрыканцы ўжо развітвацца з вами будзе Зміцер Міцкевіч. Дзякуй вялікі, што вы глядзелі гэты стрым, задавалі вашыя пытанні, але калі знайду яшчэ нешта цікавае з вашых каментароў, мабыць, вярнуся ў гэты эфір. Дзякуй вялікі, працягваем глядзець канферэнцыю. Всім, хто застаўся да гэтага моманту, таму што у нас апошняя на сёння панельная дыскусія. Насамрэч, мне крыху прыкра то, што менавіта гэтая тэма застаецца ў нас напрыканцы, але я спадзяюся, што тыя, хто датрымаўся да гэтага часу, атрымаюць вельмі, так бы мовіць, смачны дэсерт на заканчэнне гэтай канферэнцыі у выглядзе цудоўнай панелі менавіта пра культурныя пытанні, як беларускую культуру рабіць модна, сучасна, па-беларуску. Гэта тыя пытанні, насамрэч, на які ўжо даўным-даўно мы шукаем адказы, і тут у нас сёння зберуцца, так бы мовіць, прафесіяналы ў гэтых пытаннях і в адказах на іх. Я хочу запрасіць спачатку мадэратара гэтай панелі, крыху адбіцца ад сваёй традыцыі. Валярына Кустава, паэтка, пісьменніца, журналістка, просто чалавек з огромным бэкграундам і досведам в культуры і увогуле ў разнастайных праектах і іх выкананні, а яна ўжо прадставіць вам цудоўных спікераў. Валярына, вельмі рада цябе тут бачыць. Мой гонар перадаць табе слова. Калі ласка. Дзякуй, Зміцер. Мяне чуваць, і гэта выдатна. Сёння мы, сябры, абмяркуем, як беларуская культура можа быць не толькі спадчынай, але і рухавіком будучыні, часткай сучаснасці, стылем, які выбіраюць, а не толькі захоўваюць на чорны дзень. Я хочу запрасіць на гэтую імправізаваную сцэну удзельнікаў нашай панелі. І тут мне абяцалі, што будуць іх фоткі і скажуць гэтыя фоткі, дзе ім сесці. Але так як іх не будзе, то о, супер, выдатна. Тады наш першы удзельнік — гэта Зміцер Папко, сцэнічны псеўданім Вінсент, беларускі музыка, актор, удзельнік шматлікіх музычных фестываляў у Беларусі, Польшы, Літве, выканаўца галоўнай ролі Мірона ў фільме «Жыве Беларусь», а таксама ролі Макса ў фільме «Вышэй за неба», аўтар музычных альбомаў і шматлікіх сінглаў. Вітайце, калі ласачка. Наступны наш удзельнік — гэта Міхась Зуй, калі ласка, актор, сцэнарыст праекта Чын-Чын Channel, сцэнарыст і шоуранер серыяла «Працэсы», аўтар песень і музыка гуртоў «Зуі» і «Ілі-Ілі», купалавец. Наступная наша удзельніца — Вольга Кардаш, беларуская дызайнерка, заснавальніца бренду адзення «Кардаш» і прасторы House of Stocks, якая аб'ядноўвае беларускіх дызайнераў, больш за 10 гадоў стварае адзенне ў стылі slow fashion, злучаючы сучасны дызайн і беларускую культурніцкія коды. І вось яе знак, сімвал бренду — буслы на вопратцы. Вітаем яшчэ раз. І наш наступны удзельнік — Дзяніс альбо Дзёня Мандзік, прадстаўнік сучаснай беларускай музычнай сцэны, хіп-хоп артыст, удзельнік творчага аб'яднання Йоулэп. Адразу на пачатку раскажу наш план на сёння, каб мы добра арыентаваліся ў гэтым. На пачатку я задам па некалькі пытаннях, па пытанню кожнаму з удзельнікаў. Пасля нас чакае дыскусія. Напрыканцы удзельнікі могуць задаць пытанне адзін аднаму, калі будзе сапраўды сур'ёзная дыскусія, нязгода. А таксама, калі ў нас застанецца час, шаноўныя гледачы, прысутныя тут, таксама змогуць задаць пытанні нашым панелістам. І напрыканцы завяршэння. Я спадзяюся на плённую працу, што з нашай размовы сёння выйдуць дадатковыя сэнсы, разуменні, як нам далей рухацца і што нам далей рабіць. Першае маё пытанне, напэўна, да Змітра. І гэта пытанне будзе такім чынам зададзенае, што, Зміцер, ты удзельнік шматлікіх разнастайных Раз, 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 раз. Так, працуе, канцэртаў, імпрэзаў далёка за межамі Беларусі. І ў цябе вялікі досвед. Раскажы, калі ласка, як табе свайго гледзяшча бачыцца асноўныя тэндэнцыі, якія можна цяпер убачыць у беларускай культуры, якія сфармаваліся ці падкрэсліліся за апошнія 5 гадоў менавіта пасля пратэсту. Ці гэта толькі культура супраціву, ці ты бачыш яшчэ нейкія кірункі і тэндэнцыі? Dobry dzień, szanowne господарство. Witam, szanowni państwo. Good afternoon. Я вось стараюся заўсёды вітацца на розных мовах. Памятаем, што сярод нас ёсць не толькі беларусы. Трэба памятаць, што могуць быць і палякі тут, і іншыя народы. Ведаеце, беларуская культура, яна настолькі моцная і ўсеабдымная, што ёсць тут як бы і незалежная культура, і, скажем так, тая ж самая дзяржаўная культура. Все ж таки у Беларусі ж адбываецца і всякие песні года там і гэтак далей, ОНТ, так, там 30 песен па-расейску і одну па-беларуску там дадуць, ну але ёсць там для фармальнасці. Вось. І яны ж не дрэнныя, гэтыя выканаўцы, которые вось яны вымушаныя туды ісці, скажем так, бо даюць такую пляцоўку. Ну а культура в эміграцыі — гэта просто росквіт, это неверагодная колькасць праектаў. Беларускія творцы, калі апынуліся на свабодзе, тады сталі спакойна арганізоўваць канцэрты. Калі ты прыходзіш у клуб, табе не трэба атрымліваць гастрольку. Каб зрабіць спектакль, дастаткова толькі з там домам культуры, напрыклад, дамовіцца. Ну я вось недавно быў на вашым спектаклі, что там, гастролькі былі там, не бралі? Не ведаю дакладна, ці ёсць у Польшы аналаг гастролек, але нет, здаецца, гэта быў просто камерцыйны нейкі Так, ну то бок дастаткова просто прыйсці, заявіцца, што вось хочу там зайграць канцэрт, хочу правесці тэатр, зрабіць спектакль ці фільм і гэтак далей. І ніякіх праблем няма. І гэта паказвае, што беларусы і культура беларуская, і медыі, і СМІ — гэта неверагодны народ, который в эміграцыі здолеў утрымаць усе незалежныя СМІ, это атрымаць такія вялікія рэдакцыі, трымаць трупы, купалаўцы, все дзейнічаюць, некія спектаклі ладзяць. Ну такое просто неверагодная колькасць нейкіх падзей зараз у Варшаве, ну невядома, куды пайсці, куды падацца, потому что столькі ўсяго адбываецца, што нават часу не хапае як бы ўсё наведаць. Потым YouTube незалежны, так, гэтыя все нашыя каналы, гэта ж таксама частка культуры, скажем так. Ужо столькі выходзіць гэтых інтэрв'ю і розных матэрыялаў у суботу і нядзелю, ну реально не хапае часу ўсё паглядзець. Таму з майго пункту гледжання, калі глядзець у як бы гістарычнай перспектыве, калі мы возьмем 80, конец 80-х гадоў, калі у Менску там тры чалавекі па-беларуску размаўляла, там тры пісьменніка, скажем так, бо ім было дазволена і гэта была норма. І зараз, то, канешне, прагрэс відавочны, калі параўнаць з сярэдзінай там 19 стагоддзя, калі Каліноўскі там напісаў першыя вершы па-беларуску, то паглядзіце, колькі мы маем сёння матэрыялу, колькі музыкі выходзіць на Spotify, колькі розных жанраў выходзіць. На маю думку, беларуская культура цудоўна развіваецца, ёй просто трэба не замінаць. І гэта самае галоўнае, што трэба рабіць, каб яна развівалася. Такі надзвычай аптымістычны погляд Змітра на сучасную культуру, нават у параўнанні з мінулымі дзесяцігоддзямі. Пытанне да Міхася. Вось вы працуеце з рознымі серыяламі у гумарыстычным кірунку. Як лічыце, да якіх фарматаў можна адаптаваць беларускую культуру, каб яна засталася жывой і актуальнай, і ці варта? Да ўсіх, да ўсіх. Я не ведаю, які фармат вось не пасуе беларускай культуры. Можа быць, перадусім да якіх варта звярнуцца? Я думаю, што гэта пытанне творцаў канкрэтных і канкрэтных памкненняў гэтых творцаў. То бок я сумнюся, што ёсць такія творцы, якія робяць жывы таленавіты прадукт, які думаюць: так, ну трэба неяк так прагматычна засвоіць гэтую, напрыклад, кірунак. Мне падаецца, тады будзе нешта не вельмі, ну, такое цікавае, зноў жа таленавіта. А я думаю, што ўсе тэмы можа беларуская культура пакрываць смела. Ось, ну тады скажу, мы недавно пачалі знялі пілот серыяла «Свінгеры». Ну і падаецца, ну як бы а з іншага боку, а чаму не? Ну, гэта ж мне падаецца, трэба, каб была культура жывая, і мусіць быць правакатыўныя рэчы, смелыя рэчы, не толькі пра які так можна вось нават. Гэтым культурным вось месцы распавесці. Знізоў шмат чаго будзе, ну як знізоў, не як бы не сацыяльных, а вось як бы сказать, як это сказать, з народа, вось так. Музыка, спектаклі. Часам, напрыклад, ну я вось разумею дакладна, што, можа, трохі вось у тэму, якую вы абмяркоўвалі, што, канешне, ёсць росквіт, ёсць шмат чаго, ёсць шэраг фестываляў. Напрыклад, гэтым летам вось мы паездзілі па фестывалях, ну кожны адметны, кожны класны, кожны са сваім тварам, але вось пытанне без нейкай падтрымкі, колькі гэта можа працягнуцца на такіх маральна-валявых, на ініцыятыве людзей, не ведаю. І я адчуваю, што есть такая патрэба рабіць нешта, што можа быць, ну, это цікава не толькі беларусам, не толькі нашаму колу, не толькі людзям, які па-за сеттынгам Беларусі, па-за кантэкстам, па-за нават тэмай 20-го года і не толькі 20 года. Мне падаецца, гэта толькі шлях рабіць жывое і моцнае, яркае. Дзякуй вялікі. Паралельна адказваючы, вы закідваеце як бы новыя тэмы да нашай далейшай размовы. Пытанне да Вольгі. Вольга, вось ваша вопратка як дызайнера заўсёды можна, яна пазнавальная, так? Калі бачыш брусла, то адразу можна здагадацца, хто аўтар. Як вам здаецца, наколькі важнае захаванне спадкаемнасці, наследавання у гэтым новым культурніцкім прадукце, каб гэта была, напрыклад, не толькі стылізацыя, так, пад нешта, не толькі намёк на беларускую культуру ці нейкі вядомы сімвал, наколькі важна вось гэтыя здзейсненыя дзесяцігоддзямі, стагоддзямі у фальклоры, у культуры набыткаў, каб яны праяўляліся і захоўваліся ў нашай культуры тут і цяпер? Я буду говорить по-русски, надеюсь, никто не против. Мне так комфортнее. Я считаю, что современная белорусская культура, которую мы сейчас видим, и которая, как мои коллеги сказали ранее, сейчас отражение ее, только потому, что она начала выходить из музеев. И культура начнет жить, когда вот мы ее носим, мы ее слушаем уже в современном ключе, только тогда, когда она появится в нашей рутине, в нашей жизни, через все возможные проявления ее. Але наколькі важна захоўваць гэту традыцыю, то бок Очень важно, потому что это часть нашей идентичности, и я, уже работая в эмиграции, это еще больше поняла, потому что, работая в Беларуси, я имела много клиентов, которые эмигранты, белорусы, которые приезжали раз-два раза в год в Беларуси, приходили ко мне, им было важно купить что-то современное, что будет в их жизни сейчас, а не как выйти на Купалле один раз надеть вышиванку. Ну, ничего против не имею. Вот, но сейчас я это вижу, и это важно, чтобы это было в формате современном, который мы хотим видеть каждый день. Дзякую, Вольга. Пытанне да Дзяніса як прадстаўніка такой сучаснай беларускай культуры: як вам здаецца, чым цяперашняя маладая, юная, так, генерацыя адрозніваецца ад папярэднікаў, ці ёсць нейкія своеасаблівасці развіцця беларускай культуры тут і цяпер? Вітаю. Так, мне падаецца, што, ну, я бы не сказаў, што мои калегі, які тут сядзяць, не прадстаўнікі сучаснай культуры таксама, але калі казаць пра менавіта вось моладзь артыстаў беларускіх, з якімі я стасуюся, якія вось тут і зараз робяць, з андэграунда вылазяць, то мне падаецца, перадусім гэта нейкая адкрытасць розуму вось да ўсяго, да гэтага свету, шмат энергіі ўнутранай нейкай, якую яны гатовы трансліраваць праз сваю творчасць і несці да людзей. Пра адкрытасць нейкую я кажу, пра тое, што вось мяне часамі здзіўляе, што даводзіцца дагэтуль выбачацца, на якой мове ты размаўляеш там ці казаць там. Спадзяюся, што это камусьці не замінае. Вось у нас такой праблемы няма, мы все ставімся да гэтага нармальна, мы усе раслі ў адным краі з тымі самымі як бы правіламі, з тымі самымі культурнымі, як бы культурным наследствам і гэтак далей. І зараз просто не паўстае такого пытання. Вось ёсць людзі, якія робяць по-беларуску. І яны не стаяць на гэтым прынцыпова, што кожны калега па цэху павінен рабіць па-беларуску. Пры гэтым можа быць які-небудзь умоўны Макс Корж, які учора сабраў 70 тысяч чалавек у цэнтры Варшавы. Ён таксама прадстаўнік беларускай культуры. І асабіста для мяне і шмат для каго з маладых артыстаў і ўвогуле дзеячоў культуры гэта выклікае толькі гонар, таму што ён сапраўды беларус, які шмат разоў падкрэслівае, што ён беларус на сваіх канцэртах. Вось. І мне падаецца, што это вельмі моцна адрознівае нас ад пакалення, якое дагэтуль разбіраецца, спрабуе разабрацца ў тым, хто беларус, хто не беларус, чаму трэба рабіць па-беларуску, чаму не трэба рабіць па-беларуску. Па-мойму, трэба проста рабіць все, што прасвятляе беларускую культуру, так ці інакш гэта беларуска. І тое, што мы гэта разумеем і спрабуем гэта несці, гэта вось, напэўна, галоўнае адрозненне. Я стрымліваю шмат вострых пытанняў, якія нараджаюцца ў мяне на гэты конт, бо мы пагаворым яшчэ пазней трошачкі пра гэта. Але раз Дзяніс тут расказваў, то пачнем наступную тэму таксама з вас. Мне б хацелася, каб кожны з вас агучыў сваё меркаванне наконт стану, цяперашняга стану беларускай культуры тут і цяпер. Дзе яна знаходзіцца? Гэта заняпад, гэта вось пачаў Зміцер расказваць, небывалае развіццё і адраджэнне, ці гэта спроба папросту захаваць яе? Якое вашае бачанне? І ў мяне таксама просьба да панелістаў, да калегаў: калі вы не згодныя ці ёсць што дадаць, то калі ласка. Добра. Я цалкам згодны са Змітром, што наша культура зараз знаходіцца ў росквіце, я гэта так адчуваю і бачу. І пры гэтым, нават калі мы ўжо падзяляем на эмігранцкую і беларускую культуру, то што ў Беларусі ўнутры зараз з'яўляецца вельмі шмат цікавых таленавітых творцаў, артыстаў, гуртоў, мастакоў і гэтак далей. Не буду пералічваць імёны тут, але сапраўды, каму калісь цікава, то можна знайсці вельмі шмат рознага. Таксама і ў эміграцыі вось, што ёсць магчымасць даваць канцэрты, шмат артыстаў нарэшце ўжо выходзяць са сваёй гэтай нейкай, магчыма, вось першай там трохгадовай дэпрэсіі эмігранцкай і пачынаюць нешта зноў рабіць. Вось, мяне гэта вельмі моцна цешыць, і да гэтага, напэўна, яшчэ хочацца сказаць, што мяне вельмі падабаецца, што зараз з'яўляецца вельмі шмат выбару у тым, што як бы яны робяць. Напрыклад, калі раней я слухаў шмат гуртоў і песен, і вельмі часта, на жаль, так было, што гэта былі альбо песні пратэсту, альбо вельмі вузка скіраваны сэнсавы як бы тэксты нейкія, то зараз, напрыклад, можна знайсці трэк там пра звычайнае жыццё, там можна знайсці пра што заўгодна літаральна, і у тым ліку дзякуючы гэтаму, як па мне, наша мова жыве і развіваецца, і я бачу это як вялікі росквіт у параўнанні таксама з апошнімі там 30 гадамі. Хто з вас бачыць заняпад, калі ласка, калегі, далучыцеся. Добра, у мяне такое хутчэй трошачкі перафармулёўка гэтага пытання. 90-е гады. Ніл Гілевіч, Рыгор Барадулін, Алесь Марачкін, вядомыя, так, знакавыя купалаўцы таго часа. Я памятаю, я была там малёнкам, дашкалёнкам, но для мяне гэта былі такія постаці, аксакалы, так? І вось яны таксама тады лічылі, што іх небывалы росквіт, і здавалася, ў прынцыпе, што так і ёсць. Вольга, вось гэты, ці згодныя вы ўвогуле, што ў нас росквіт культуры, і калі так, то з якімі асобамі, падзеямі, супольнасцямі вы можаце гэта павязаць? Пытанне. Слухайте, но я таксама лічу, як і мае калегі, што зараз адраджэнне беларускай культуры. Я это бачу, працуючы з другімі дызайнерамі ў рамках свайго House of Storks. І ну, для мяне это вельмі важна. Я в рамках сваёй місіі лічу даць магчымасць і каб больш людзей маглі бачыць сучасную беларускую культуру. Ну, то бок я падзяляю, што такое дызайн і мерч. І вот калі быў 20-ы год, то я магу сказаць, што было больш марак таких, которые вот продвигали беларускасць. Это маркі, якія наносілі надпісы, рабілі цішоткі з айдэнтыкай беларускай пратэсту і так далей, то зараз ўсё больш я бачу марак, якім, ну, важна прадвігаць сваю спадчыну, все, што яны пазнаюць, калі вывучаюць более глыбей тое, што у нас засталося. І, ну, то бок я не толькі пра сабе рассказываю, а пра тых, з кім я працую, і это вельмі важна. І калі ты з'ехаў, я не магу сказаць для тых, хто застаўся, таму што я тут, но для тых, хто з'ехаў, з кім я працую побач, для них это вельмі важна, і у них у саміх унутры вельмі важна захаваць тое, што ў нас ёсць, і паказаць гэта праз сучасны погляд. Дзякуй вялікі. Міхась, ці вы лічыце, што вось мы сабраліся там прадстаўнікі беларускай культуры, таму нам здаецца, што такое адраджэнне і ўзрост. Ці магчыма, гэта ўсё ж такі кропкавыя прыклады, ці сапраўды гэта тэндэнцыя, на ваше меркаванне? У мяне такое адчуванне адначасова пазітыўнае, як у моих калег, што ідзе шмат чаго, шмат працэсаў. Вось з плюсам могу сказаць, што, напрыклад, беларускія гурты, якія тут існуюць за мяжой, ну, вось у Польшы, яны даюць, па маім асабістым адчуванні, больш канцэртаў і збіраюць больш гледачоў, чым гэта было у Беларусі. Вось мой самы любімы прыклад — Сергей Пукс, як у Мінску, ну, мы на яго хадзілі, яго слухалі, але тут он збірае, ну, мне падаецца, большая колькасць людзей, часцей у яго канцэрты. Гэта ўсё добра, это все класна. Цэнзуры няма, там тут трубу прорвала, то, выбачайце, Так, але класу ехаў. Ёсць нейкая цікавасць просто як бы апрыоры да беларускіх праектаў, яна захавалася. Але у мяне такое адчуванне, што гэта адраджэнне, ну, я так акуратна скажу, на мяжы выжывання часам. Ну, то бок мы адраджаемся, але калі штосьці пойдзе не так, то ось эвалюцыя нас можа сцерці. Таму што ось асабіста мы, калі шукаем магчымасці для нейкіх праектаў сваіх, які пішам гранты, пішам заяўкі, увесь час адчуванне, што ты як тая жабка вось у гэтым, ты увесь час гэта малако дзяўбеш, каб не патануць, і няма адчування, што ты праз год зможаш займацца сваёй справай. Вось у мяне такого няма адчування. Я прыглядаюся да ўсіх вакансій, думаю, ну, а калі што, вельмі лёгка як бы прыйсці да таго, што жыццё прымусіць цябе займацца не тым, чым ты хочаш. Вось, у мяне такое. Я вось таксама хацела звярнуць увагу менавіта на тое, што можна сказаць, што адраджэнне, што ўсё выдатна, калі ты займаешься сваёй прафесіяй і ты за гэтыя сродкі можаш існаваць. Вось, і мала хто цяпер з беларускіх творцаў можа ганарыцца тым, што ён існуе выключна са сваёй як бы прафесіі, са сваёй абранасці, з той, якая супадае з яго ўнутранай місіі. Зміцер, у вас такі аптымістычны погляд быў, то можа, у вас гэта атрымліваецца? Ну, я апошнім часам увогуле не выступаю, таму як бы, канешне, з гэтага я не жыву, таму што у мяне таксама спецыфічная сітуацыя атрымалася, што я там в эміграцыі даўно, я в эміграцыі 12 гадоў жыву. Мяне выгналі з Беларусі пасля фільма «Жыве Беларусь», які выйшаў в 11 годзе, калі краіна яшчэ ў летаргічным сне спала. Але гэта вельмі важна — рабіць культурніцкія прадукты, замест таго, каб крычаць просто «Лукашенко» там 500 мільёнаў разоў, можна зрабіць один раз фільм і гэта як бы 500 мільёнаў разоў крыкнуць «Лукашенко», таму што культурніцкі прадукт, ён дзейнічае доўгай хваляй, ён дзейнічае дзесяцігоддзямі, і гэты фільм дагэтуль людзі глядзяць. Вось таму вось то, што Міхай сказаў, што, напрыклад, яны пішуць заяўкі і гэтак далей, то я заклікаю нейкія фонды і скажем так, мецэнатаў падтрымліваць беларускую культуру, таму што гэта доўгая хваля дзейнасці. Культурніцкі прадукт дзейнічае значна даўжэй, чым некая кароткая палітычная кампанія. І што у нас як бы вось чаму, Міхась, вот вы адчуваеце, што на вас як бы не ходит? Таму што у нас няма пазіцыі. У нас Як бы і гэта, і Макс Корж. Макс Корж — гэта не беларуская культура. Песні па-расейску — гэта расійскія песні. Песні па-польску — гэта польскія песні. Чаму мы вось лічым, што это ніколі не будзе беларускім? Калі б Янка Купала па-расейску пісаў, ці былі бы гэтыя вершы сёння? Вот мы кажам, вот ёсць Янка Купала у нас. Калі б ён па-расейску пісаў, ці быў бы ён народным паэтам, вот такім, кім ён ёсць зараз? Не быў бы. І Корж таксама не будзе. А вось ёсць гурт Ланклен, з которого пачынаў Максім, потому что мы давно знаёмыя. І гэта быў беларускі рэп, рэп на беларускай мове. Ну, ён паглядзеў, што гэта яму невыгадна, это мала людзей слухае. Вось, і пачаў рабіць па-расейску для шырокіх масаў, скажем так, і гэтак далей. І пачаліся гэтыя наратывы. Ну, мы же такие самые, эй, пацаны, давайте сделаем движ, вот это все, эти мастерки. Это не наша культура. Ён показвае, што вот вы украінцы, вы такія самыя, вы беларусы, вы расейцы, і зноў аб'ядноўвае, паказвае там нумары, то есть, ну, яго задача як бы павялічыць аўдыторыю. Мы не можам паддавацца на гэтую як бы, ну, не то что правакацыю, но зразумейце, ну, гэта не будзе праз 100 гадоў беларускай культурай. Таксама як і Адам Міцкевіч, вершы Адама Міцкевіча — гэта частка польскай культуры. Ну, можна 300 вот разоў гаварыць, што Адам Міцкевіч беларускі пісьменнік, будзе спрачацца беларус і паляк, прыйдзе немец, ну, ён запытае: «Ну, а на якой мове пісаў Міцкевіч?» «Ну, па-польску». Ну, все ясно. І в Вікіпедыі паўсюль ён напісаны як польскі пісьменнік. Таму нам трэба быць канкрэтнымі. Беларускае — гэта тое, што па-беларуску, і гэта павінна падтрымлівацца. І хадзіць трэба на спектаклі, которые па-беларуску. І толькі гэта ёсць часткай беларускай культуры. А то, што зараз у Беларусі адбываецца, што кажу, ну, паказваць эту песню года. 30 песен па-расейску і одна па-беларуску. Ну вот таму мы і жывем, разумееце, вот так вот, як ёсць. Калі бы мы размаўлялі, разумееце, калі бы мы размаўлялі размаўляйце па-беларуску, рабіце па-беларуску, не трэба будзе хаймарсы вам покупать. Вось. Будуць у вас межы нармальныя. Ну, чаму мы вот тут сядзім? Таму што мы ў Польше сядзім, вы падумайце самі, чаму мы тут маем магчымасць, дзякуй польскаму народу, дзякуй польскай дзяржаве, што мы тут маем магчымасць быць. А чаму мы тут маем магчымасць быць? Таму што на мяжы стаіць польскі памежнік і ахоўвае нас ад рускага мира. Вось. А калі бы палякі па-расейску размаўлялі, ці была бы Польша бяспечная, ці была бы Польша ў Еўрасаюзе, ці бы была бы Польша в НАТО? Яна бы не была, тут была бы Расійская імперія, разумееце? Вось. Таму мова, колькі можна ўжо гаварыць. Прыйдуць на гэта інтэрв'ю, там сидзеў 5 гадоў палітвязні. Я гэтага не перажыў, канешне, так, вельмі вялікая павага. Але выйдуць і зноў кажуць: «Ну, Лукашенко мне забіў ну, это Лукашенко виноваты, что я по-беларуску не размаўляю». Ну, не виноваты Лукашенко, ну, я при лукашызме нарадзіўся і вырас. Но я в 14 гадоў, калі інтэрнэт правялі мне в хату, я стаў беларусам, потому что я в інтэрнэце прачытаў, як бы, все факты, як бы, ў галаве там суаднёс і гэтак далей. А калі вы 5 гадоў, ну, вы в 20-м годзе прачнуліся, вы 5 гадоў прыходзіце на інтэрв'ю Еўрарадыё, вам Лукашук па-беларуску пытанні задаёце, вы яму все роўна па-расейску адказваеце. Зміцер, Ну, Зміцер, вы зараз все раскажаце, нічога не застанецца. Таму слухайце, і гэты чалавек, ён хоча там балятавацца, ён там хоча быць мерам Мінска, но я не хочу такого мэра, который мне будзе тое самае, што сёння. Як бы я хочу, чтобы у Беларусі прэзідэнт па-беларуску размаўляў і мэр Мінска па-беларуску размаўляў. Я не кажу, што там калі да вас журналіст па-расейску звяртаецца, ну, адказвайце, калі ласка. Я ж не кажу, што там трэба быць настолькі там прынцыповым, як бы, хаця, напрыклад, у Варшаве, вот навошта ў Варшаве па-расейску размаўляць? Ну, тут расейцаў як бы няма, тут ёсць беларусы, украінцы і палякі і куча іншых народаў, як бы. Зміцер, дзякуй. Вы Таму апошняя фраза. Вось што нас яднае. Нас павінна яднаць беларуская культура, беларуская мова і беларуская дзяржава, якая базуецца на беларускай культуре і беларускай мове. Таму што гэта адзіная дзяржава ў свеце, якая можа на гэтай мове і на гэтай культуре базавацца. Ніякая іншая дзяржава не будзе беларускай, а не беларускамоўнай. Дзякуй вялікі, шмат што адгукаецца, апісалі ідэальную малюнак, карціну, да якой нам трэба імкнуцца, а цяпер нам трэба разабрацца, як датуль дайсці да нашай гэтай Беларусі, якую мы усе разам прыкладна аднолькава хацелася б, каб уяўлялі. Хто ці што для вас асабіста з'яўляецца беларускім брэндам? Уладзімір Някляеў, Святлана Алексіевіч, Макс Корж, тое імя, якое ведаеце не толькі вы, так, якое можа адгукнуцца і людзям на вуліцах і беларускіх гарадоў, а цяперака ўжо і еўрапейскіх. Міхась. Складанае пытанне. Я трохі запаліўся думкамі і анансую, што ёсць чым паспрачацца. Мне ёсць чым паспрачацца, што магу адразу. Дарэчы, ну, хочацца, каб трошкі павысіць градус. Я цалкам згодны, што беларуская культура на беларускай мове — гэта тое, што мусіць быць. У сваім жыцці некалькі разоў, два разы прынамсі, гурт, які пачынаў на расійскай мове спяваць, пераходзіў на беларускую мову, і я асабіста адчуваў у сябе такое павышэнне ўзроўню майго адчування да сваіх жа песень. Просто я разумею, што я хочу пісаць па-беларуску. Гэта асабіста так. Але калі ідзе такі радыкальная, ну, фармуліроўка, што толькі па-беларуску гэта беларуская, то з Максам Каржом, я думаю, што тут лягчэй будзе. Але што зрабіць з пятлёй прыхільнасці? Вы што, гэта беларускі гурт? Для мяне абсалютна ну, беларускі. Беларускамоўныя альбомы — гэта частка беларускай культуры, расійскамоўныя альбомы — гэта частка расійскай культуры. Все просто, як і ў Макса Каржа, разумееце, Лонклан, ведаеце, был такі гурт Лонклан, Макс Корж рабіў, пачынаў па-беларуску. Вось ён прыхадзіў, я жыў у хаце там на Сухарева, ён у мяне записываўся там у шафе в это мікрафон. І вы зразумееце, я не супраць яго як чалавека. Гэта наш хлопец, лунінецкі хлопец, скажем так. Я просто оцениваю факт. То, что ён сабраў стадыён у Варшаве, это, ну, як бы добра для яго як для артыста, кожнаму бы такі поспех, это неверагодны поспех і гэтак далей. А для нас гэта дрэнна, таму што ён паказвае, што это беларусы, яны не спяваюць па-беларуску, это па-расейску, значит, там это невядома хто гэтыя людзі. Вот палякі, напрыклад, вот вы разумееце, вы жывеце ў сваім. Выбачай, выбачай, мы трохі адышлі, потому что Макс Корж — это асобная тэма, можем выдзяляць і рабіць, гэта вельмі цікава, правда. Просто хацеў такі больш неадназначны прымер, напрыклад, петля прыхільнасці, петля пристрастия, «Срэбнае вяселле», я не ведаю, ну, шмат ёсць гуртоў, якія ўжо ну, у ДНК нават тых, хто пераехалі, яны не могуць сказаць, што это частка расійскай культуры. Вось для мяне. Міхась, я выдатна. Я ж і кажу, што яны, калі в 2012 годзе мы ў Менску па-беларуску спявалі, яны казалі: «А, это Винсент, этот оппозиционер, он по-белорусски поет, и все это, нам у Москву трэба, надо ехать», вот это. Цяпер яны ў Варшаве, яны ўжо самі па-беларуску спяваюць і самі як бы это. Я быў недавно на канцэртах, вот люди, которые раней казалі, что Винсент — это оппозиционер, а вот надо по-русски делать и там у Москву, в Тверь. Все, теперь яны все по-беларуску спяваюць, потому что яны сюды приехали, и оказывается, что можно жить як бы ў сваёй культуры, потому что яны таксама глядзяць на палякаў тых жа самых і наших людзей тут больш сведамых, і оказывается, што не трэба рабіць па-расейску абавязкова, каб мець нейкі поспех і гэтак далей. То бок, але ў гістарычнай перспектыве вот песні, напрыклад, «Петлі», зробленыя па-расейску, будуць часткай расійскай культуры, а песні, которые зробленыя па-беларуску, будуць часткай беларускай культуры. І я тут не улажу асабліва ў некія палі там, ну, в тэатральную, напрыклад, вот таксама спектаклі тэж Цікава, там, цікава. Это цікава. Но я вось быў на вашым спектакле недавно, «Радзіва прудок», это безумоўна частка беларускай культуры. Тут ну, не паспрачаешься. Вось. Але калі мы будзем, скажем, больш прынцыповымі ў гэтым пытанні, то мне здаецца, мы хутчэй просто прыйдзем до таго, як бы, што мы хочам збудаваць, потому что, ну, у жыцці все значна прасцей, чым нам здаецца. Часам не трэба будаваць нейкіх цяжкіх канструкцый. Яно, як правіла, так і ёсць. Польскі рэп — гэта тое, што па-польску зроблена. Ну, нема такого, што вот па-французску чалавек будзе рэп чытаць, і яна говорит: «Ну, это ж польскі, то есть польскі рап». А он Мне Такого не здаецца, бывает. што пазіцыя Змітра абсалютна акрэсленая, чёткая і зразумелая, і акурат без асобаў з такой пазіцыі беларуская культура б дакладна загінула. І знішчылася, а погляды сапраўды могуць быць розныя. Давайте яшчэ шмат тэмаў, але пытанне мовы закранем такім чынам, што ці ўсё створанае на беларускай мове цяперака мае палітычны акцэнт, ці увогуле можа быць культура цяпер беларуская апалітычнай? Паразважайце на гэтую тэму са мной. Вольга, давайте пачнем з вас. А чаму палітычнае ўсё, што па-беларуску? Я запыталася, ці вы так лічыце, ці ёсць палітычны акцэнт у тым, бо за беларускую мову зараз і садзяць, і знішчаюць, і гэтак далей. То бок беларуская мова — гэта з аднаго боку зброя, з другога харугва, з трэцяга прынцыповая пазіцыя. Якое ваше меркаванне? Ну, маё меркаванне, што так, калі ты размаўляеш па-беларуску і можаш так вот усе свае творы рабіць па-беларуску, як вот музыкі і ў тэатру, то это пазіцыя зараз. Але так не павінна быць. Не павінна быць што? Ну, то павінна быць ад сэрца. Ну, то бок я ведаю, што ў Беларусі мне вот расказвалі некалькі выпадкаў, калі ты где-небудзь можаш размаўляць па-беларуску, то на цябе могуць так паглядваць. То бок ты які інакшы, як правильно, прабачце, іншы. Так, я вельмі блытаю беларускую, польскую. І мне здаецца, што гэта важна, так, усё, што сябры сказалі, але я расла у двух мовах. У маей сям'е размаўлялі па-расейску. І мне вельмі цяжка уяўляць. Глядзіце, вы перайшлі на беларускую. Я перайшла, а я размаўляю па-беларуску, але я не так много, не такі вялікі набор слоў. Я стараюся, вывучаю. Дзякую. Цуды пасля прамовы Змітра адбываюцца. Дзякую. Ну, пасля Дарэчы, прамовы ну, Змітра цудоўна размаўляе па-беларуску. Хочаш, не хочаш, Десь, як загаворыш. нашы людзі да таксіста сядаюць і пачынаюць па-расейску, потым аказваецца, што і таксіст па-беларуску можа размаўляць, і ты можаш па-беларуску. Ну вось, і я пра што? Пра то, што, напрыклад, калі я расла ў двухмоўным асяроддзі, і ў маёй сям'і не было беларускай мовы вот так вот, ну, на кожны дзень, то мне, напрыклад, вельмі цяжка. Ну, я павінна вымушаць сабе. І ну, я, напрыклад, не лічу, што беларускія гурты, якія спяваюць, напрыклад, час ад часу па-расейскі, што гэта частка расійскай культуры. Бачыце, ўжо лаяльная пазіцыя час ад часу пайшла. Ну, я час ад часу, таму што ёсць гурты, якія перайшлі, напрыклад, на беларускую мову не так даўно. Ну, это, ну, для мяне, як беларускія, ўсё, што яны рабілі, ну, па-расійску, таксама частка беларускай культуры. І мне здаецца важна, каб так мы стараліся захаваць беларускую мову і ўсё, што всю спадчыну, якую мы маем, і праз свае творы, праз усё, што мы робім. Дзякуй. Дзяніс, у мяне да вас такое пытанне. Скуль у вас узялася беларушчына? На якіх беларускамоўных хіп-хоп выканаўцах вы выраслі? Увогуле, адкуль гэта з'явілася у вашай дзейнасці музычнай, у вашай творчасці, якая, у прынцыпе, першапачаткова ў Беларусі яна не схільная да беларускамоўнасці? Можна яшчэ апошнюю частку пытання паўтарыць, якая? Можете адказваць на любую, якая легла на сэрца. Беларускамоўны хіп-хоп, дарэчы, цікавостка такая для Змітра будзе, напэўна, больш за ўсё. Не, давайте пачнем так. Ось у тэму пра беларускамоўнасць і рускамоўнасць. Можете падняць рукі людзі, якія нарадзіліся ў беларускамоўнай сям'і і першае слово сказалі па-беларуску і размаўлялі па-беларуску? Вось все, хто такі ёсць. Ну, Франака я ведаю, залічым. Вось вы наш скарб, але, як бачыце, на жаль, такіх людзей вельмі мала ў адсоткавым параўнанні. Таму гэтая тэма для мяне ўвогуле вельмі недарэчная. Хто Не, нарадзіўся ў рускай сям'і і размаўляе па-беларуску? Ну-ка, падыміце ўсе. Вон, Ну Пал вось, Палыч. это круто, але я кажу про тое, што так ці інакш наша краіна, это я зараз адсылаюся да таго, што Зміцер сказаў, што трэба сказаць дзякуй польскім памежнікам, якія стаяць на мяжы і ахоўваюць нас ад рускага мира. І у меня ёсць пытанне, на якое я папрасіў бы адказаць толькі так ці не. Зміцер, цябе. Ці для цябе все, што то бок не, вось як, мяжа беларуска-польская для цябе гэта мяжа Польшы з рускім миром, так? То бок Беларусь — гэта русский мир. Конечно. І людзі, які Ну, жывуць на у Беларусі, сённяшні это дзень, русский безумоўна. мир. Дзяржава, гэта частка рускага мира. Ну, але ў дзяржаве гэтай жывуць людзі, яшчэ 8 мільёнаў, там 9 чалавек, якія засталіся. Ну, яны ж на мяжы не стаяць, на мяжы стаяць прадстаўнікі дзяржавы і гэтак далей. Добра. Не, Не, чакай, гэта русский мир ці гэта канцлагер просто рускага вы миру? разумееце, вот у чым сэнс, калі ў Польшу прыязджаеш, ну, ты вот заходзіш у кантор, так, обменник валют, ну все, с тобой уже по-польску размаўляюць. Ну, ты разумееш, что ты в Польшу приехал. Я аднойчы в Брест ехаў, калі яшчэ ездзіў у Беларусь, я ў 20-м годзе апошні раз быў. Вось, в Брест заезжаю автобусом з Тересполя, значит, ночью, вот цікава, сонны такі, едешь, ни одного слова по-беларуску нема, ни одного слова. Все вывески по-расейску, одна только вывеска по-беларуску была во всем городе, ведаеце, якое? Библиотека. То есть заезжаешь, як у Россию реально. Вот моўная такая ситуация. В Польшу заезжаешь, ты в Польше знаходзішся. И любая краіна Еўразвяза де-факто размаўляе на сваёй мове. Такога няма, як у нас нідзе. Добра, то я, вяртаючыся да пытання, пра каго я пачуў беларускамоўнага артыста першага хіп-хоп. Я таксама з сям'і рускамоўнай. Я прыйшоў да беларускай мовы, калі мне было 15-16 гадоў. Але так склалася, што у майго брата быў такі MP3 плеер, і калі я ў 6 гадоў выпадкова знайшоў яго ў шуфляцы і ўключыў музыку, якая там была, там быў трек «Вінсент, я працягваю жыць». І гэта быў першы беларускамоўны хіп-хоп, які я пачуў. Але нягледзячы з усёй павагай да творчасці і да пазіцыі у тым ліку, я вельмі шмат з чым зараз не згодны. Пра Каржа ўжо не будзем размаўляць, таму што я бачу, што там людзі каментары пішуць нават, што іх забаўляе, што нават тут пра Каржа размаўляюць. Я магу шмат пра гэта казаць, але мы тут не за гэтым сабраліся. Вось, калі казаць не толькі пра хіп-хоп, і калі казаць яшчэ, мне хочацца вельмі моцна адказаць на пытанне, ці беларуская мова — гэта палітыка, ці творчасць, якая робіцца по-беларуску, гэта палітыка. Я лічу, што тут збольшага так, тут я кажу у эміграцыі, у Беларусі абсалютна не, таму што ты зараз не можаш рабіць на беларускай мове у Беларусі пра палітыку ці з нейкім палітычным кантэкстам. І менавіта гэтая творчасць, якая наражаецца тут і зараз, тут і цяпер у Беларусі по-беларуску, для мяне гэта вось той самы росквіт культуры, таму што людзі, знаходжуся ў цяжкіх умовах свабоды слова, могуць дазволіць сабе прыдумаць нейкія тэксты, якія могуць у сабе уключаць нейкія адсылкі, нешта асцярожную, нейкую пазіцыю, якая не будзе счытвацца вось так наўпрост у лоб, як бы мы ўсе хацелі, магчыма, чуць. Вось, але пры гэтым яны гэта робяць і яшчэ ж па-за гэтым укладаюць вельмі шмат цікавых звычайных людскіх чалавечых сэнсаў проста вось звычайнага жыцця. Дзякуй вялікі. У мяне яшчэ так, калі ласка. Наконт того, што мы размаўлялі зараз, што того, што я бачу і што важна для мяне асабіста, это беларуская мова і культура, якая ёсць у нас. Это тое, што вот хочацца, ну, насамрэч, а не то, што ты пераехала ў Польшу, таму ты можаш гэта рабіць. Не, это увесь час хацелася это рабіць, размаўляць і там вывучаць і пісаць по-беларуску і так далей. І, ну, таму я лічу, што гэта так, это часткова это палітычна, але это павінна ісці ад сабе. Дзякуй вялікі. У мяне вялізная просьба да нашых панелістаў трымацца рэгламенту, так, каб некалькі хвілінаў было на адказ, потому что иначе мы не паспеем дайсці да галоўнай думкі, да якой мы ідзем усе нашу размову. І яшчэ такі асабісты каментар да прамовы Змітра, якая мне збольшага на 95% вельмі адгукаецца. На 97. На 97, окей. Хацелася б сказаць пра людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі. Я просто з многімі кантактую, многіх падтрымліваю, з многімі камунікую і хочу сказаць, што беларуская культура ў Беларусі ёсць. Яна развіваецца. Хтосьці гэта робіць някідка, нягучна, таму што немагчыма зараз гэта рабіць гучна. Хтосьці гэта робіць увогуле ў стол. А ёсць вялікі спіс людзей, якія захоўваюць усё тое, што трэба захаваць, усе гэтыя архівы, усе гэтыя кнігі, каб гэтая сувязь, повязь культуры, пакаленняў беларусам там і тут не парвалася, не разарвалася. Таму хочацца ўсё ж таки тут адзначыць, што гэта ёсць, гэта не русский мир, гэта ўсё ж таки акупаваная тэрыторыя, на якой нават на ўсіх акупаваных тэрыторыях працягвала захоўвацца культура, а калі б не, яна просто не дайшла до нас цяперашніх. Вернемся да нашай размовы, да нашага наступнага блоку, які все роўна закранае пытанне беларускай мовы тым ці іншым чынам. Зноў жа нагадаю пра рэгламент. Такое цяжкое, складанае пытанне. Працуючы са сваёй аўдыторыяй, вы адчуваеце нейкія складанасці, цяжкасці, калі ствараеце свой прадукт, сваю творчасць на беларускай мове, і ці не ёсць гэта адной з прычынаў, як гаворыць, гавары па-руску з правільнымі ідэямі, каб больш людзей далучыліся, а пасля будзе ўжо культура на нашай мове? Вось пытанне: ці складаней ствараць культуру па-беларуску для беларусаў? Давайте са Змітра пачнем. Ведаеце, ну, мне здаецца, калі мы кажам пра культуру, тут цяжка за там ацэньваць як гэта як механізм некі. Ну, яно ж як бы прыходзіць вось, і я ж калі пісаў нейкія патрыятычныя тэксты, я ж не думаў: «О, давай зараз напишу: Бог, радзіма, воля», там ці што то, «Наша слова ў небяспецы», ці што. Яно, ну, просто прыходзіць, і ўсё. І калі я таксама кажу пра гэтую беларускамоўнасць, я беларусам стаў у 14 гадоў, ўжо пачаў размаўляць па-беларуску. Я нарадзіўся ў расейскамоўнай сям'і. Вось, але ў 14 гадоў у мяне з'явіўся інтэрнэт, я пачаў чытаць, і ў мяне вось гэта неяк, ну, на генетычным узроўні просто было гэтая мова, мне было цікава і гэтак далей. І калі мне нешта прыходзіць у галаву, нейкія тэксты ці мелодыі, то яны просто так прыходзяць, я не задумваюся, то бок, ну, мне не складана, напрыклад. Вось. І калі я кажу вось пра гэтую беларускамоўнасць, вы зразумееце, я як бы не то што агрэсіўна там крытыкую, я просто показваю факт, які будзе, на маю думку, зноў жа такі, праз шмат гадоў. Таму што мы зараз глядзім, ну, як бы сёння, так, вот мы бачым, вот Макс Корж там, «Хлопец наш», вот, ну, учора як бы просто быў, як бы і шмат шуму, і добра. Но праз шмат гадоў гэта просто не будзе беларускай музыкай. Гэта як бы я сцверджую факт без канкрэтнай агрэсіі там да Максіма і гэтак далей. Таму яму-то прыходзілі песні па-беларуску ў галаву, ён жа пісаў іх в Ланклане, і вельмі добрыя, цудоўныя песні, дарэчы, пісаў. Вось. Ну, потым ён вырашыў пераключыцца. Таму тут я бы сказаў, што гэта не складана. Каб пісаць па-беларуску, трэба просто размаўляць па-беларуску, і можна размаўляць на трасянцы. Вот вы размаўляеце па-расейску, вот пачалі на трасянцы размаўляць, у вас мова ўсё лепей і лепей. Вот мова, яна же з часам прыходзіць, яна не прыходзіць за адзін дзень. Это трэба 3 гады на трасянцы лупіць, і на чацвёрты год размаўляеш па-беларуску, і тады яно не складана. Дзякуй вялікі. Калі кранаць тэму трасянкі, хочацца звярнуцца да Міхала. Ну, Цяна, Хіт ну. «Шчучыншчына» На беларускай мове чысцюткай. Там ручаі, як рушнікі. І танчаць дзеўкі ў карагодзе. Это ўсё ў ДНК ўжо. Ну. Наколькі больш набіраюць кліпы на трасянцы і рускай мове, чымся на беларускай, і агулам наколькі больш аўдыторыі зацікаўленыя у праекце на трасянцы альбо расійскамоўным, чым беларускай? Вось, дзіўна, што у мяне няма праекта на трасянцы. Ну, вось, я не У удзельнічаю. нашай сям'і. У нашай сям'і, ну так, то бок нават чын-чын channel. Вось таксама цікава, ці частка гэтай беларускай культуры, таму што ён па-расейску, але ён не можа быць на іншай мове, таму што мы там перадаем чыноўнікаў, які не могуць размаўляць па-беларуску. Але гэта, ну, для мяне, я разумею, што розныя меркаванні, гэта пра Беларусь. Это Это пра Беларусь стосоткава. А якую мову вы в Ютубе выбираете, калі заливаете, русская ці беларуская? А я не ведаю, гэта специально обученный человек это делает. Вось. А, ну, наконт складанасці, вось, падхаплю трохі так. Ёсць, напрыклад, калі пісаць песню, мяне зараз няма пытання пісаць па-расейску. Ну, няма просто такого. Я по-беларуску, мне это абсолютно натуральна. Але, напрыклад, калі пісаць сцэнары, тут ты стукаешся з рэчаіснасцю. І тут ты такой, ты робіш такую настройку над рэчаіснасцю, напрыклад, ты здымаеш ці прыдумляеш нешта пра Беларусь. І у цябе, напрыклад, усе персонажы размаўляюць по-беларуску. Я б хацеў глядзець, напрыклад, такія фільмы, серыялы, але гэта трошки такая, як бы, ну, так няма насамрэч. Так не ёсць. А кіно ўсё ж такі гэта больш такая, мне падаецца, форма культуры, якая, ну, мусіць быць трошки бліжэйшая да рэальнасці. Вось, напрыклад, «Працэсы» таксама, ён збольшага па-расейску, але зноў жа, ну, персонажы, які там ёсць, гэта амонаўцы. Ну, я не хачу даваць у рот амонаўцу беларускія словы нават, каб ён там не трымаў іх, ну, няма. Можа, якраз і трэба. Ну, можа, трэба, можа. Але, ну, я не ведаю, як у этой сітуацыі выкруціцца. Не трэба. Не, гэта немагчыма, натуральна. Ці там зноў жа ты ж там чыноўнікі ці ведущие беларускага телевидения. Ну, а як яны размаўляюць, так яны размаўляюць. Вось гэта калі казаць пра нейкую складанасць. А што тычыцца прасоўвання, ну, не так шмат досведу просто наконт нейкіх там кліпаў, прынамсі на трасянцы. Ну, «Шчучыншчына» дагэтуль больш заняла, чым сабрала праглядам, чы «Дзегаць», якая напалову на беларускай, а напалову на ангельскай мове. І а «Узда» зусім ніжэй. То бок «Узда» пакуль не дацягнула да «Шчучыншчыны». Зараз папрашу адказваць просто вот зусім тэзісна на пытанне адразу тады Міхалу. На вашу думку, чаго бракуе, каб стварыць паўнавартасную беларускамоўную індустрыю у шырокім сэнсе слова? Першым, што мне падаецца, што гэта трэба, каб шмат чаго ўзнікала натуральным чынам. Другі складнік — гэта грошы. Потому что калі мы кажам пра індустрыю, ну, гэта грошы, а што калі не? Я думаю, што і нават без індустрыі будуць стварацца і беларускамоўныя гурты, праекты, творы, гэта, мне падаецца, не забіць. Але калі мы кажам пра такое, ну, больш масавае нешта, нешта камерцыйнае, то гэта мусіць прыйсці нейкія грошы, нейкія, ну, супраца творцаў з нейкімі бізнесоўцамі, напэўна. Ці ёсць што дадаць, шаноўныя панелісты, да гэтага, што яшчэ неабходна? Каб люди шанавалі. Потому что вот, ну, я думаю, что тут усім это ўсё цікава, ценнасць у кожнага ёсць да твораў па-беларуску, для твораў ад беларускіх мастакоў. Але у большасці я много з кім сутыкаюся ў сваёй працы, і людзі не разумеюць, как бы, для чаго. Добра, ёсць што дадаць, Дзеніс? Так. Як по мне, то ад беларускай культуры, таксама як Зміцер на самом пачатку сказаў, трэба просто адчапіцца і даць ёй свабоду развіцця, і ў тым ліку адчапіцца з нейкімі кансерватыўнымі поглядамі на тое, як яна павінна развівацца. Мне падаецца, што як і беларуская мова, так і беларуская культура — это просто жывы арганізм, які, ну, вось ён абрастае там чымсьці, скурай, мясам і гэтых далей, і трэба просто рабіць, дапамагаць тое кожны, што можа сам ад сябе грашыма, ці рабіць нейкі прадукт і гэтак далей, і все, і праз 10 там 15 5 3 гады то мы побачым гэтыя вынікі. Дзякуй вялікі. У нас застаецца не так шмат часу, і літаральна ад кожнага я папрашу заключнае слово па хвіліначцы. Вашае уяўленне, што мы ўсе альбо кожны з нас можа зрабіць для захавання нашай культуры і тамака, і тутака. Зміцер. Літаральна хвілінка. Рабіць патрэбна тое, што вы хочаце рабіць, але памятаць трэба пра Беларусь і памятаць трэба пра тое, што Беларусь у нас адна. І Беларусь яна не тут, яна там, я хочу сказаць. І звяртаючыся, скажем так, да таго боку, да апанентаў нашых, Да ўлады сучаснай беларускай. Слухайте, мы вам не ворагі, па-першае. Вы павінны думаць таксама пра Беларусь у першую чаргу і падтрымліваць беларускую культуру, потому что пакуль там існуе беларуская культура, там існуе Беларусь. І беларусаў за мяжой, яны ўсё роўна застаюцца беларусамі. Іх трэба падтрымліваць, а не ціснуць. Так як улада, напрыклад, забараніла мяняць пашпарты за мяжой. Вот это абсалютна нейкі безглузды крок, на мою думку. Вось. Ну, яны нас змушаюць, каб мы атрымлівалі замежныя пашпарты просто. Таму што вот я, напрыклад, ніколі не атрымліваў замежны пашпарт, ну, у мяне скончыўся пашпарт, яны мяне як бы вымусілі, ну, каб я атрымаў просто замежны пашпарт, хаця я ніколі не хацеў гэтага, я 12 гадоў жыў под гэтым пашпартам. Мяне цікава, як бы, прычым я яго яшчэ падоўжыў на 2 гады штампам, як бы, ось для мяне прынцыпова было. Ён ужо скончыўся як бы 2 гады таму, і штампам яго падоўжылі, потым забаранілі. Зміцер, у нас Ось. 3 хвіліны на ўсіх. Так, 3 хвіліны. Поэтому я бы хацеў звярнуцца да ўсіх беларусаў, якія з таго боку, мы павінны памятаць, што Беларусь там і беларуская ўлада. Думайце, калі ласка, у першую чаргу пра Беларусь, а потым пра сябе, і що-небудзь для гэтых беларусаў хаця бы трохі рабіце і падтрымлівайце, потому что пакуль яна ёсць, пакуль беларуская культура ёсць, пакуль ёсць беларусы, пакуль існуе беларуская дзяржава, трэба пра гэта памятаць. І гэта тое, што нас аб'ядноўвае, беларуская культура. А палітычныя погляды ёсць розныя, у дэмакратыі нават ёсць розныя погляды. Таму нам пажадана больш увагі надзяляць палітычнай у беларускай культуры і падтрымаць беларускую культуру. Дзякую. Дзякую. Застаецца цяпер ужо па 30 секундаў. Тое ж пытанне, так? Так. Я скажу коротко. Так, Не, Михаил, ставце мы лайкі хацелі пачуць. І падтрымлівайце усіх творцаў, так як магчыма вам асабіста. Рэгламенту Усё ж мусіш такі, сказаць. Вельмі проста, мне падаецца, калі ты творца, калі ты з культуры працуеш, просто рабі, ну, рабі і як мага лепш. Просто і рабі так, каб то, што ты робіш, было цікава не толькі твайму блізкаму колу, каб па-за кантэкстам, па-за сеттынгам Беларусі, як я ўжо сёння казаў, гэта было цікава, гэта, мне падаецца, адзіны шлях. Дзяня. Так, я лічу, што в целом таксама трэба проста рабіць сваю справу ўсім творцам, артыстам. Адзінае, напэўна, што хочацца сказаць, каб людзі, у якіх ёсць на гэта магчымасць, падтрымлівалі як бы фінансава творцаў, культуру, таму што, як казаў Міхась, вось ён піша гранты, там яшчэ штосьці і не ведае, ці ён праз год будзе займацца сваёй справай. Не павінна быць так, каб чалавек, які нешта робіць, сам шукаў на гэта, просто выбіваў гэты там грошы і гэтак далей. Вядома, што індустрыя ў нас так зараз не працуе, але так не павінна быць, не павінна чалавек пра гэта думаць. Ён павінен думаць пра тое, які тэкст яму скласці, пра тое, што там, які сцэнар напісаць для спектакля і гэтак далей. Вось, і мне хочацца просто звярнуцца, што калі у вас ёсць магчымасць нейкім чынам падтрымаць, это не абавязкова фінансавая падтрымка, любая абсалютна падтрымка, то рабіце гэта. А калі вы нешта робіце з творча-мастацкага, то працягвайце это рабіць і не спыняйцеся, калі ласка. Дзякуй вялікі, шаноўныя калегі, шаноўныя панелісты, і за ваш радыкалізм, і за вашу талерантнасць. Гэта ўсё ёсць у нас, і я вельмі спадзяюся, што дзякуючы гэтаму беларуская культура і застанецца. Калі мы кажам «новая Беларусь», то вельмі хочацца, каб мы памяталі, што менавіта культура з'яўляецца душой гэтай новай Беларусі. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, паважанае спадарства, дзякуй нашым панелістам. Я прашу вас, спадарства, не разыходзіцца, таму што ўжо вельмі хутка мы зараз практычна пачнем цырымонію ўзнагароджання, а таксама цырымонію закрыцця нашай канферэнцыі, спадзяюся, вельмі прадуктыўнай. Давайте яшчэ раз падзякуем всім нашым спікерам. І ведаеце, што раз яшчэ тут таксама вось все толькі даходзяць, просто падзялюся рэфлексіяй, што мы насамрэч вельмі плённа правялі гэтыя 2 дні. Дыскусіі таксама былі, як вы бачыце, вельмі гарачыя. І я спадзяюся, што ўсё ж такі з іх з усіх вынікне пэўны рух наперад і пэўны пазітыўны вынік, вось той пэўны аптымізм, пра які мы казалі сёння на пачатку дня, які быў, так бы мовіць, галоўным уражаннем ад дня учорашняга, ўсё ж такі будзе нейкім штуршком наперад. Хочацца спадзявацца менавіта на гэта. Ну і ведаеце, таксама ў завяршэнне, да, вось просто каб нагадаць одну важную рэч: мы калі размаўлялі пра тое, як выглядае сённяшні дзень і як выглядае тое, што адбываецца, мне зноў жа узгадваецца тая самая метафора, ад якой мы гэты дзень пачалі і пачалі всю канферэнцыю. Вось нам таксама 5 год, і ведаеце, як дзеці, которым 5 год, таксама праходзяць розныя перыяды. І вось мне таксама ўзгадалася мой уласны сын, калі яму было 5 год, ён навучыўся адной рэчы. Гэта з'яўляецца таксама характарыстыкай вельмі шмат якіх дзяцей вось гэтага ўзросту і нашага руху, як выглядае таксама. Ён часам таксама, калі яму штосьці не падабаецца, ён пачаў казаць: «Всё, я зараз встаю, сыходжу і буду сам жыць». І вось гэта, мне здаецца, вельмі яскравая характарыстыка часам тых паводзінаў, якія мы бачым, але мы таксама з той же самай псіхалогіі ведаем, што гэта крызіс, які пераадольваецца, і ў выніку ўсё становіцца добра, людзі далей фармуюць думкі правільна, аналітычна падыходзяць да сітуацыі, развіваюцца, і сітуацыя не застаецца такой, якой яна была. Так што мне здаецца, што вот хочацца пазычыць нам, нават не то што здаецца, вось галоўнае, чаго б варта, да чаго варта імкнуцца, каб все гэтыя дзіцячыя хваробы перарасці і пайсці далей. Так што вось гэтага мне хацелася б вам усім пазычыць. І дзякуй вялікі. А цяпер прапаную перайсці да ўрачыстай часткі. У нас ужо дыскусіі, так бы мовіць, все скончыліся. І давайте все ж таки важная сімвалічная рэч, якая нас всіх аб'ядноўвае. Калі ласка, прашу ўсіх крышачку увагі. Давайте праслухаем гімн, ваяцкі марш. Мы выйдзем шчыльнымі радамі. Калі ласка. Мы выйдем шчыльнымі радамі на вольны родны свой прастор. Хай воля вечна будзе з намі, а гвалту мы дамо адпор. Няхай жыве магутны, смелы наш беларускі родны дух. Штандар наш бел-чырвона-белы пакрыць сабой народны рух. На бой за шчасце і за волю народу слаўнага свайго. Прабіцца хвілі бы даволі, на волю все до одного. Імя і сілу беларуса няхай пачуе, бачыць той, хто смее нам нясці прымус і першы выкліча на бой. Браты, да шчасця мы падходзім, хай гром грыміць яшчэ мацней. У крывавых муках мы народзім жыццё рэспублікі свае, жыццё рэспублікі свае. А зараз для афіцыйнай цырымоніі ўзнагароджання, а таксама закрыцця нашай канферэнцыі хацеў бы запрасіць на трыбуну Паўла Баркоўскага і ўрачыста перадаць яму слова. Калі ласка, спадар Павел, і таксама хацеў бы запрасіць Святлану Ціханоўскую для ўзнагароджання, для цырымоніі ўзнагароджання. Калі ласка. Шаноўнае спадарства, Урачыстая цырымонія ўручэння ўзнагарод Аб'яднанага пераходнага кабінета Беларусі пачынаецца. З вітальным словам да вас цяпер звернецца нацыянальная лідарка, прэзідэнтка-элект, старшыня Аб'яднанага пераходнага кабінета спадарня Святлана Ціханоўская. Традыцыйна на канферэнцыі мы ўручаем узнагароды беларусам і беларускам, якія зрабілі асаблівы ўнёсак у беларускую справу. Гэтыя ўзнагароды прызначаюцца адмысловай камісіяй, якая складаецца з вядомых беларускіх дзеячоў. Заяўкі на ўзнагароды падаюць прадстаўнікі шырокай беларускай грамадскасці. Як правіла, ўзнагароды атрымліваюць дзеячы культуры, журналісты, палітыкі, былыя палітвязні, добраахвотнікі і валанцёры. Сённяшнія лаўрэаты прадстаўляюць як Беларусь, так і Польшчу, а адна сённяшніх узнагародаў, на вялікі жаль, пасмяротная. Гэтыя медалі форма удзячнасці ад беларусаў другім выбітным беларусам. І я б хацела пачаць цырымонію узнагароджвання. Что дальше? Я куда? Шаноўнае спадарства, урачыстая цырымонія працягваецца. Пастановай за подпісам кіраўніцы Аб'яднанага пераходнага кабінета спадарні Святланы Ціханоўскай 21 сакавіка 25 года нумар 16 узнагароджваецца спадарня Ксенія Луцкіна медалём няскораных Ларысы Геніюш за актыўную дзейнасць, якая спрыяла абароне і ўмацаванню ў Беларусі ідэалаў дэмакратыі, правоў чалавека, развіццю беларускай грамадзянскай супольнасці. Дзякуй. Па пратаколе можна пры жаданні казаць пару словаў ад узнагароджаных, таму калі захочаце, можна этой опцыяй карыстацца, можна не карыстацца. Я спадзяюся, што гэты медаль, гэта вялікі гонар, дзякую. І мы там усе сядзелі не за медалі і не за ўзнагароды, а за волю, за тое, каб там не сядзелі нашы дзеці. І нашы, і вашы, і каб нашы дзеці жылі ў вольнай Беларусі, каб яны мелі права голасу, каб яны мелі голас. Я вельмі спадзяюся, што ўсе нашы палітзняволеныя, якія сёння знаходзяцца там, праз год, а хутчэй, а лепш раней будуць трымаць гэта, мець шанец вас усіх абняць, а вы абняць іх. Дзякую. Жыве Беларусь! Працягваем цырымонію. Пастановай за подпісам кіраўніцы Аб'яднанага пераходнага кабінета спадарні Святланы Ціханоўскай ад 21 студзеня 25 года нумар 13 узнагароджваецца пан Рафал Дзенцялоўскі медалём за плённую працу на карысць Беларусі. Пане Рафале, вітамы. Szanowni Państwo, To dla mnie wielki zaszczyt i wyróżnienie. Podejrzewam, że ta nagroda dotyczy całej działalności Fundacji Solidarności Międzynarodowej, czyli Fundacji Rządu Rzeczypospolitej, która wspierała Białoruś w krytycznym momencie po roku 20, realizując mnóstwo, mogę to teraz powiedzieć, nie chwaląc się, broń Boże, projektów na rzecz społeczeństwa demokratycznego i też społeczeństwa podziemnego na terenie Białorusi. Ale chciałbym jeszcze podziękować za jedną rzecz, która nie jest taka oczywista dla Was, a dla mnie jest osobiście doświadczona. Za możliwość kontaktu z walczącym narodem białoruskim, który nam, Polakom, przywraca właściwy moralny porządek rzeczy. Że polityka jest służbą, że ona odbywa się w imię kardynalnych, podstawowych wartości, że cynizm, egoizm, oszustwo to nie jest żywioł polityczny. My w wolnych, demokratycznych krajach dawno już o tym zapomnieliście, a wy nam przywracacie swoją walką nadzieję. I bardzo, bardzo wam za to w imieniu Polaków dziękuję. Працягваем цырымонію. Пастановай за подпісам кіраўніцы Аб'яднанага пераходнага кабінета спадарыні Святланы Ціханоўскай ад 21 сакавіка 25 года нумар 16 узнагароджваецца Зміцер Лукашук медалём за плённую працу на карысць Беларусі. Дзякуй вялікі ўсім. Ведаеце, калі мы у 2018 годзе пачыналі сваю праграму пра нацыянальную ідэю, пра яе пошукі, мы не думалі і не верылі, што гэтая тэма будзе цікава вялікай колькасці беларусаў. Зараз мы бачым, што і там на тым баку спрабуюць нешта там пра нацыянальную ідэю казаць. Мы бачым, што тут у нас таксама людзей захапляе гэтая тэма, і апроч таго, як на Еўрарадыё пра гэта кажа і Мікіта Мелказёраў перыядычна, гэта тэма гучыць на іншых пляцоўках. Сёння таксама тут спрабавалі на тэму нацыянальнай ідэі разважаць, і гэта прыемна. Жарты пра тое, што ў цябе адбіраюць свой хлеб, гэта толькі жарты, таму што сапраўды чым шырэй гэта тэма будзе абмяркоўвацца, чым шырэй яна будзе ахопліваць і захопліваць беларусаў, тым хутчэй мы прыйдзем да сваёй беларускай Беларусі. Жыве Беларусь! Цырымонія працягваецца, і дазволю сабе на секунду адысці ад пратакола, каб сказаць, што з аднаго боку хочацца сэканоміць час, каб не пералічаць заслугі тых людзей, я думаю, яны відавочныя. З іншага боку, гэтым разам мы будзем зараз узнагароджваць медалём, пра які не мусілі нібыта казаць, таму што гэта былі пастановы не публічныя, ёсць і такія у аб'яднаным пераходным кабінеце. Але абставіны трохі змянілись, і людзі змаглі сабе дазволіць выйсці, ужо публічна атрымаць гэтыя ўзнагароды. Проста каб все разумелі, што ёсць як публічныя, так і непублічныя ўзнагароды аб'яднанага пераходнага кабінета. Пастановай за подпісам кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета спадарыні Святланы Ціханоўскай ад 21 студзеня 2025 года нумар 13 узнагароджваецца спадар Мікіта Забуга медалём за плённую працу на карысць Беларусі. Дзякуй, шаноўныя мае браты і сёстры. Я вельмі дзякую за ўзнагароду. Яна заўсёды прыемна атрымоўваць нейкія знакі. Я хацеў гэту ўзнагароду, гэта ўзнагарода перш за ўсё каманды, Это нашых найлепшых творцаў, спадара Дзядыка, спадара Гельмязова, спадара Герона. А в сваю чаргу хацеў бы сказаць, што мы толькі такі прайшлі шлях, вялікі шлях. Сотні тысяч людзей прайшлі засценкі турм, зневагі, катаванні, канфіскацыі, дэпрэсіі нашых землякоў. Нам нельга зараз здавацца. Нам нельга зараз здавацца. Нам трэба вяртацца ў Беларусь. І трэба рабіць свае нацыянальныя падроздзелы, свае нацыянальныя вайсковыя падроздзелы. Это адзіны шлях нам вярнуцца да хаты. Таму жыве Беларусь! Працягваем цырымонію. Пастановай за подпісам кіраўніцы Аб'яднанага пераходнага кабінета спадарні Святланы Ціханоўскай ад 21 студзеня 2025 года нумар 13 узнагароджваецца спадар Алесь Чэчыс медалём за плённую працу на карысць Беларусі. Спадарня прэзідэнт, шаноўныя сябры, гэта вялікі гонар, за які я вельмі, вельмі ўдзячны. Гэта вельмі вялікая ацэнка сціплай працы, якую мы робім з нашай невялікай каманды, якую мы працягваем рабіць і будзем рабіць далей да самай перамогі Беларусі. Літаральна адно слова, што я хачу сказаць: я зычу ўсім нам еднасці і мудрасці, і бачыўшы сёння таксама і учора дыскусіі, гарачыя дыскусіі тут, я хачу ўсім пажадаць, каб гэтыя адрозненні ў меркаваннях, каб яны ўсё роўна не разбуралі нашай адчування супольнай важнай мэты, дзеля якой мы ўсе робім нашу працу і займаемся нашай дзейнасцю. І каб гэта яднала нас усіх, там, іх хрысціянаў і феміністаў, левых, правых, усе былі каб аб'яднаныя гэтай мэтай. Гэта я усім вельмі моцна хачу пажадаць, каб з гэтым усе жылі і дзейнічалі далей. Вялікі дзякуй, жыве Беларусь! Да. Працягваем цырымонію. Пастановай за подпісам кіраўніцы Аб'яднанага пераходнага кабінета спадарні Святланы Ціханоўскай ад 7 жніўня 2025 года нумар 21 узнагароджваецца спадарня Зоя Белахвосцік медалём Францыска Скарыны за шматгадовую працу, унёсак у захаванне і папулярызацыю беларускай мовы і культуры. Ведаеце, у мяне ёсць такое цудоўнае званне, я купалаўка. І я вельмі ганаруся сваімі калегамі, сваімі партнёрамі, сваімі сябрамі, таму што Купалаўскі тэатр — гэта была адзіная дзяржаўная установа Рэспублікі Беларусь, якая ў жніўні дваццатага года, выйшла з гэтага статуса, мы пакінулі гэты дзяржаўныя карані і сказалі не. Мы ніколі не думалі ні пра ніякія званні, што мы героі нейкія і што Нам нешта патрэбна, бо купалаўцы страцілі абсалютна ўсё, але мы хацелі набыць нашу сапраўдную еўрапейскую Беларусь, і мы думалі толькі пра нашых дзяцей, нашых унукаў, праўнукаў і гэтак далей. Таму мы верым, заўсёды будзем верыць, і жыве Беларусь! А мы працягваем нашу цырымонію. Пастановай за подпісам кіраўніцы Аб'яднанага пераходнага кабінета спадарні Святланы Ціханоўскай ад 7 жніўня 2025 года нумар 21 узнагароджваецца спадар Алег Гарбуз медалём Францыска Скарыны за шматгадовую плённую працу на карысць развіцця беларускай культуры, значны асабісты ўклад у нацыянальнае мастацтва і актыўную грамадскую пазіцыю. Ой, дзякуй вялікі. Ну вось у мяне ўжо ёсць медаль. Гэта першы, дарэчы, медаль у маім жыцці. Ну, то я раблю ўсё тое, як і заўсёды, што рабіў. Ну, ось адзіны такі ўчынак, такі, ну, грамадзянскі, который мы зрабілі, гэта Зоя ўжо яго агучыла. А так, ну, жывем, працуем, і працягну тут, не ведаю, за што мне далі менавіта за што. Але калі за тое, што мы зрабілі ўсе разам, то тады і я думаю, што гэта вялікая доля ў гэтым таго, што мы зрабілі разам з купалаўцамі, ёсць. І гэта наша агульная ўзнагарода. Дзякуй. Для спадара Алега, які не пачуў за што, я скажу: за значны асабісты ўклад у нацыянальнае мастацтва і актыўную грамадскую пазіцыю. Працягваем цырымонію. Пастановай за подпісам кіраўніцы Аб'яднанага пераходнага кабінета спадарні Святланы Ціханоўскай ад 24 лютага 2025 года нумар 14 узнагароджваецца пасмяротна спадарыня Марыя Зайцева медалём «Гонар і годнасць» за выяўленыя ў крытычнай для айчыны сітуацыі асабістыя адвагу і годнасць у змаганні за свабоду, нацыянальныя каштоўнасці, дэмакратыю і правы чалавека з рызыкай для жыцця і здароўя. Для ўручэння медаля запрашаем на сцэну давераную асобу Марыі Зайцевай, кіраўніцу Офіса дэмакратычных сіл у Празе, Чэхія, Крысціну Шаянок. Я не планавала прамаўляць, але у працяг апошняй дыскусіі сённяшняй канферэнцыі хацела пазначыць, што да таго, як здарылася трагедыя, Маша перайшла свядома ў сваім жыцці на беларускую мову. Дзякуй, спадарства. Можна лічыць гэта знакам павагі да ўсіх добраахвотнікаў, якія змагаюцца зараз і дапамагаюць Украіне ў іх барацьбе за незалежнасць і свабоду. Пастановай за подпісам кіраўніцы Аб'яднанага пераходнага кабінета спадарні Святланы Ціханоўскай ад 24 лютага 2025 года нумар 14 узнагароджваецца спадар Алесь Юркойць медалём «Гонар і годнасць» за доўгатэрміновае годнае спрыянне ў грамадскай прафесійнай дзейнасці, умацаванню ідэі рэспубліканскага дзяржаўнага ладу і дэмакратыі, за стварэнне структур грамадскага супраціву тыраніі. Свабода — гэта найгалоўная каштоўнасць, найважнейшая, якая даецца чалавеку ад Бога ад нараджэння. Ніякі Лукашэнка я не мае права забраць. Вось гэта, напэўна, самае галоўнае, што я хачу сказаць, вось гэты пасыл. Што беларусы, якія жывуць у вольным свеце, гэта выдатна разумеюць. А тыя нашыя землякі, якія засталіся ў Беларусі, яны як мінімум вольнымі ўнутры павінны заставацца. І пра гэта трэба памятаць заўсёды. І свабоду трэба заўсёды абараняць, адстаиваць. І ў маленькім, і ў вялікім. І з дзяцінства трэба вучыць дзяцей гэта рабіць. І тады ў нас ўсё атрымаецца. І жыве Беларусь! Мы набліжаемся да заключнай часткі нашай цырымоніі. Пастановай за подпісам кіраўніцы Аб'яднанага пераходнага кабінета спадарні Святланы Ціханоўскай ад 21 студзеня 2025 года нумар 13 узнагароджваецца пан Яўген Вапа крыжом Адраджэння Беларусі братоў Луцкевічаў за шматгадовую працу, значны ўнёсак у нацыянальнае адраджэнне і развіццё Беларусі праз сваю дзейнасць у сферы культуры. Спадарыня прэзідэнт, шаноўныя прысутныя, гэтае прызнанне я лічу прызнаннем дзейнасці, жыцця, актыўнасці, змагання, перамагання, пройгрышаў для ўсёй беларускай нацыянальнай меншасці ў Польшчы, якая, нягледзячы, ці ёсць межы, ці няма межаў, яна заўсёды хацела быць беларусамі і хацела бачыць вольную, незалежную, дэмакратычную Беларусь. І гэта тое, што браты Луцкевічы, якія пачалі думаць у катэгорыях палітычнага беларускага народа і дзяржавы, гэта той знак, гэта тое пасланне, ад якога права наш абавязак, ад яго мы не маем права адступіць. Гэта запавет бацькоў нашых, якія думалі ўжо ў палітычных незалежніцкіх думках і пасылах, што за змаганне за Беларусь трэба ахвяраваць усім. Так што вялікае дзякуй. А хачу сказаць яшчэ, калі мы вось маем, учора мелі гадавіну нараджэння Ларысы Геніюш, то я маю такую прапанову. Ларыса Геніюш, як ведаеце, адмовілася ад савецкага грамадзянства і менавіта пражыла ў Беларусі, ў Зэльве, без савецкага грамадзянства. Таму я прапаную гаспадарыні прэзідэнт, каб яна прызнала пашпарт новай Беларусі менавіта незалежнай для Ларысы Геніюш. Хай яна будзе з беларускім пашпартам. Гэта проста моя прапанова. Пашпарт новай Беларусі для Ларысы Геніюш. Яна не можа быць беспашпартная. Я ёсць нашая незалежная беларуская. І гэта наш абавязак і маральны менавіта пахіл галовы. А калі хачу сказаць, што тут менавіта Ларыса Геніюш у 85 годзе, гэта 40 гадоў тому назад, яна мне натхніўся я яе адзіным вершам, які называецца Ларыса Геніюш, верш «Цуд». Я яго просто зачытаю, бо ён мяне ва ўсіх цяжкіх хвілінах, якія мы перажываем, якія ўсе перажываем і пасля 20-го году, а яна гэта перажывала, яшчэ жыццё гэта было перажыванне за незалежную Беларусь. Так што гэты час Ларысы Геніюш ёсць часам нашых мараў, ідэяў і каб мы не зняверыліся. Яна напісала верш «Цуд». Весяліўся, смяяўся агонь, чырванеў, як зара зараніца, і згарэў на ім белы мой конь, і згарэў на ім мужны мой рыцар, як з паганскіх курганных часоў ішлі ўдовы на вогнішча смерці. Я найболей няшчасная з удоў, свайму рыцару кінула сэрца. Узняўся ў небе ахвярны мой дым, рос з сэрца майго агнявіцай, і скрозь слёзы бачыла ў ім, як ажыў і зноў конь белы і рыцар. І сярод найцяжэйшых пакут я паверыла сэрцам гаротным, што з ахвяраў нам зродзіцца цуд, што наш рыцар і край несмяротны. Жыве Беларусь! Шаноўнае спадарства, дазвольце лічыць цырымонію ўзнагароджання завершанай. Дзякуй усім прысутным і запрашаем усіх лаўрэатаў на калектыўны здымак на сцэну з гаспадарыняй прэзідэнта. Всех прысутных просьба не разыходзіцца. Зараз мы пераходзім к фінальнай частцы канферэнцыі. Запрашаю спадарыню прэзідэнт да мікрафона. Яшчэ раз віншую ўсіх узнагароджаных і вечная памяць нашым героям. Дзякуй за ўсё, што вы робіце для Беларусі. Дарагія сябры, як вы ведаеце, напярэдадні канферэнцыі ў Каардынацыйнай радзе адбыліся слуханні дакладаў прадстаўнікоў Аб'яднанага пераходнага кабінета. 2 дні прадстаўнікі АПК распавядалі пра сваю працу, адказвалі на пытанні, часам не вельмі прыемныя, але па выніках галасавання Каардынацыйная рада вырашыла ухваліць працу ўсіх прадстаўнікоў. Я вас віншую. Але гэта не нагода расслабляцца. Неўзабаве мы чакаем рэкамендацыі ад Каардынацыйнай рады, як палепшыць працу кожнага прадстаўніка. І прашу прадстаўнікоў гэтыя рэкамендацыі улічыць. Таксама па выніках слухання я прыняла рашэнне зацвердзіць Паўла Баркоўскага на пасадзе прадстаўніка Аб'яднанага пераходнага кабінета ў пытаннях нацыянальнага адраджэння. Пасля пераходу Аліны Коўшык на новую працу спадар Павел некалькі месяцаў быў выканаўцам абавязкаў і выдатна праявіў сябе на гэтай пасадзе. Ён прафесійна, сумленна, адказна забяспечвае такі важны накірунак працы. Таксама прызначаюцца два намеснікі прадстаўніка па нацыянальным адраджэнні: Ірына Кацяловіч намесніцай па пытаннях культуры і Андрэй Лаўрухін намесніках у пытаннях адукацыі і навукі. Віншуем. Хай вас пабачыць. На рэкамендацыю Каардынацыйнай рады Аліса Рыжычэнка прызначаецца прадстаўніцай па эканоміцы і фінансах. Вы ўжо маглі бачыць спадарыню Рыжычэнку учора ў дыскусіях і ведаеце яе выступы ў прэсе. Яна мае для гэтай пасады як досвед, так неабходныя веды, але і энергію. І я хацела б, каб у бліжэйшы час прадстаўніцтва па эканоміцы, паміж іншым, папрацавала над дэталізацыяй усеабдымнага плану эканамічнай дапамогі Беларусі пасля дэмакратычных перамен у 3 мільярды еўра. Як вы ведаеце, учора прэзідэнтка Еўракамісіі Урсула фон дэр Ляен падкрэсліла, што гэтае абяцанне застаецца ў сіле. І гэта важны месседж беларусам і ўнутры краін таксама, што пасля перамен Беларусь атрымае ўсю неабходную падтрымку. Аліса, удачы вам у працы. Цяпер па замежных прадстаўніцтвах. Святлана Шаціліна прызначаецца кіраўніцай місіі дэмакратычнай Беларусі ў Кіеве. Святлана Шаціліна будзе разбудоўваць беларуска-украінскія адносіны і дапамагаць беларусам ва Ўкраіне. На гэтай пазіцыі яна заменіць Геннадзя Манько, які працягне працаваць у камандзе са Святланай, а таксама ў Каардынацыйнай радзе. Святлана Шаціліна будзе каардынаваць працу з прадстаўніком па бяспецы Вадзімам Кабанчуком і яго камандай. У Італіі, у горадзе Флорэнцыя, пры падтрымцы мясцовых уладаў мы адкрываем цэнтр беларускай дэмакратычнай супольнасці. Ён будзе займацца дапамогай беларусам, падтрымкай уцекачоў, прамоцыяй беларускай культуры. Кіраваць цэнтрам будзе Юлія Юхно, якую вы ведаеце як прадстаўніцу народных амбасадаў у Італіі. У Гішпаніі мы адкрываем місію, ужо пятую, пасля Таліна, Прагі, Брусэля і Кіева. Кіраўніцай місіі будзе Тацяна Марыніч. Цяпер мы чакаем афіцыйнага пацверджання ад іспанскіх уладаў. І ўрэшце у Брусэлі мы плануем запусціць беларускі грамадскі хаб на базе місіі ў Брусэлі, якой кіруе Владзімир Астапенко. Дарагія сябры, наша праца працягваецца, праца складаная, няўдзячная, але вельмі-вельмі важная. Мы памятаем тое, што мы робім для Беларусі і беларусаў. Учора мы бачылі прэзентацыю сацыялогіі ад Геннадзя Коршунава і Цэнтру новых ідэй. І ў гэтых лічбах я не пабачыла апатыі, я не пабачыла фрустрацыі, а наадварот, гатоўнасць працягваць барацьбу. Беларусы па-ранейшаму вераць у перамены, і многія звязваюць гэтую надзею менавіта з дэмакратычнымі сіламі. І наша задача цяпер утрымаць Беларусь у міжнароднай павесцы. А ў міжнароднай павесцы тэма зараз адна — бяспека. І дзеля гэтай мэты мы падрыхтавалі і прэзентавалі на канферэнцыі чырвоную паперу, Red Paper. У гэтай справаздачы мы паказваем, як Беларусь інтэгруецца ў еўрапейскую сістэму бяспекі. Мы тлумачым, што Беларусь — гэта не толькі пагроза, але і патэнцыйны партнёр. Таксама сёння мы прэзентавалі вялікую справаздачу па культурнай дыпламатыі, справаздачу па ўдзелу рэжыму ў вайне, распрацаваную Белполам, а таксама брашуру па структуры дэмакратычных сілаў, якая дапаможа беларусам і замежнікам лепш арыентавацца ў цэлай экасістэме беларускай дэмакратычнай супольнасці. Таксама канферэнцыя прынята некалькі рэзалюцыяў. Яны былі падрыхтаваныя аргкамітэтам і падтрыманыя Каардынацыйнай радай. Гэта рэзалюцыі аб дасягненні справядлівасці, аб вызваленні палітвязняў, рэзалюцыя па пытаннях бяспекі, аб моладзі, аб еўрапейскім выбары, рэзалюцыю ў падтрымку нацыянальнай ідэнтычнасці, аб супрацьдзеянні гібрыднай агрэсіі з боку Расіі, аб недапушчальнасці парушэння свабоды сумлення і асноўная палітычная рэзалюцыя з пазіцыямі дэмакратычных сілаў. Таксама напярэдадні канферэнцыі кабінетам прынятая пастанова аб падтрымцы беларускіх ветэранаў, а таксама ухваленая канцэпцыя кампенсацыі шкоды рэпрэсаваным. АПК падрыхтаваў канцэпцыю правядзення круглага стала для выхаду з палітычнага крызісу ў Беларусі. Такім чынам, мы звяртаемся да чыноўнікаў, грамадскіх груп, якія падзяляюць каштоўнасці суверэнітэту і дэмакратыі, і заклікаем іх да дыялогу. Рэжым не вечны, і нам цяпер трэба ўжо думаць, як мы будзем рухацца да нацыянальнага прымірэння. Мы працягваем узмацняць нашыя інстытуты, нашу суб'ектнасць і нашыя структуры. Працягваем працаваць над праектам пашпарту. Першыя пашпарты ўжо выдаюцца, пакуль у пілотным рэжыме. Як я і казала, гэта доўгатэрміновы праект, мэта якога — узмацніць нашу супольнасць, але ў перспектыве і дапамагчы ў вырашэнні практычных праблемаў. Чым больш будзе выдадзена пашпартоў, тым больш шансаў на яго прызнанне. Але цяпер, конечно, найперш трэба вырашыць тэрміновыя пытанні легалізацыі, выдачы пашпартоў замежнікаў, тым ліку праз імплементацыю люксембургскіх рашэнняў, ухваленых Парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Мы працягнем кампанію прамоцыі еўрапейскай будучыні для Беларусі, каб паказаць альтэрнатыву. Мэта кампаніі, з аднаго боку, папулярызаваць еўрапейскі выбар сярод беларусаў, а з другога — тлумачыць еўрапейскім партнёрам, чаму Беларусь заслугоўвае таго, каб аднойчы стаць часткай еўрапейскай сям'і. І калі камусьці здаецца, што гэта відавочна, паверце, гэта не так, гэта трэба тлумачыць. І нарэшце, самае галоўнае на сёння — гэта падзякі. Я дзякую ўсім валанцёрам і арганізатарам, якія зрабілі неймавернае. Практычна без рэсурсаў падрыхтавалі і арганізавалі на такім узроўні вялікую канферэнцыю. Дзякуй вам. Дзякуй камандзе офісу, прадстаўнікам кабінета і Каардынацыйнай рады, народным амбасадам, якія дапамагалі ў арганізацыі. Вялікі дзякуй перакладчыкам, Варшаўскаму універсітэту і Цэнтру даследавання Усходняй Еўропы, шаноўнаму Яну Маліцкаму. Дзякую. Дзякуй усім. Удзельнікам. Дзякуй нашым міжнародным гасцям, дыпламатам, урадам, якія падтрымліваюць Беларусь. ЗША і Еўразвязу, уладам Польшчы. Мы цэнім вашу салідарнасць і вялікі дзякуй за ўсе словы падтрымкі, якія мы учора пачулі з нагоды пятай гадавіны нашых пратэстаў. І, канешне, дзякуй усім, хто учора выйшаў на вуліцы, нягледзячы на страх і запужванні у Варшаве і па ўсім свеце. Нагадаць свету пра Беларусь. Акцыі адбыліся амаль у 20 краінах свету. Дзякуй за вашу смеласць і вашу годнасць. Ну, гаспадарства, сёння у нас на канферэнцыі была такая атмасфера, як у сапраўдным дэмакратычным парламенце. Гарачыя дэбаты, нават дэмаршы, напрыклад, Роза Турарбекова вучыла Змітра Шчыгельскага дыялогу, а Владзімир ледзь не купіў Івану квіток у Менск. І тое, што мы спрачаемся, паказвае, што нам не ўсё адно. І тое, што ў нас розныя ідэі, розныя пазіцыі, гэта таксама добра. І хай будуць спрэчкі, хай будуць эмоцыі, а не так, як у рэжыму, калі ўсе паслухмяна ківаюць галавой. Бо наша сіла у нашай з вами разнастайнасці. Але давайте не толькі спрачацца, давайте таксама адзначаць і хваліць адно аднаго, заўважаць пазітыўнае і старацца хаця б глядзець у будучыню з аптымізмам. Гаспадарства, калі мы выстаялі 5 год, то мы выстаім і далей. Далей да перамогі. Яшчэ раз дзякую вам усім за ўдзел. Мы разам і працягваем наш шлях, шлях да новай Беларусі. Жыве Беларусь, і жыве яна вольна. Дзякуй. Паважанае спадарства, яшчэ хацелася б запрасіць всіх на сумеснае фота, всіх намі прызначаных. Так, спачатку кабінет, менавіта. Запрасіць менавіта прызначаных і раней прызначаных сяброў аб'яднанага пераходнага кабінету для сумеснага здымку. Так, каго яшчэ не хапае? Псіха. Не бойтесь спадара Кабанчука, что вы. Ласка. Не конференция, то мемасик.